Так, слімачкі, усіх вітаю, дзе хто тут? Да, зараз павінен быць ужо гук. Тут пакуль што ідзе налада стрыма, таму ж, скажем так, з ОБС пэўныя праблемы, нават не ў мяне. З тым, што, кажам так, ОБС на стрыме калегаў не ідэнтыфікуе маю вэбку. Таму я прашу трохі пачакаць. Так, Маргінеза таксама вітаем, прыемна бачыць цябе сярод нашых гледачоў сёння. Да. Напэўна бы не рэкамендаваў бы гэтага рабіць, кажам так, з мэтаў бяспекі пэўных людзей. Спадарства гледачы, з якога часу, карацей,
Калі ты стрыбіш камеру на ОБС праз карту захопу, яе нельга і перастрымліваць у ДС. Я вось гэтага моманта радыкальна не зразумеў. Так, у меня менавіта што сцэна і гэта ўсё вось. Ну, праз акно, ну, так. Веб-захоп, так. Окей. Окей, зараз тады што? Зараз я тады... Так, я зараз. Я тут тады просто павыдаляю гэты ўсе са сцэны.
Так, гледачы, паколькі мне тут зрабілі аператыўна падказку ў тэлеграме, то што нельга адначасова выводзіць камеру ў Discord і ВБС, зараз будзем, карацей, адключаць камеру ДБС і выводзіць яе адразу, кажам так, у трохі іншую прыладу для відэасувязі, і вы зможаце нарэшце пабачыць маё, кажам так, мой непаголены твар. Так, і тады. Гледачы, вы пакуль там не плакайце, таму що да, сапраўды смаўжыны стрым запускаецца патрохі паволі па-смаўжынаму. Банальна з-за таго, што ну, першы стрым заўсёды так павольна. Да, канешне, бываюць забаўкі ў нас. Да. Канешне, трэба будзе калісьці падумаць, як з гэтай камеры ў будучыні. Ёсць, канешне, варыянт яе пасля выводзіць праз эмуляцыю так званую. Але мне для гэтага патрэбна, каб у маёй камеры было 2 USB раз'ёма, а не адзін, таму што ў мяне адзін раз'ём, гэты раз'ём літаральна зарадны для сваёй камеры, так, каб яна не разраджалася падчас стрэму. Ну вось. Ну ці трэба пераходзіць для стрыму ўсё ж такі на нейкія бюджэтныя вэбкі. А. Шу
захоп акна один, захоп акна, каб мяне одна опера была нормальная, чалавечая. Да, правда. Ай, да. Так, только где это другое окно? Ага. Так, тут все повинно быть нормально. Во, що. Расцягваю сваю выяву і зараз вас яшчэ закіну в акошачка. Акошка Продакшн быў вось канал такой і ёсць. Так, ить. Так, неяк так, пакуль. Unexpected. Ну да, те у меня, те меня не... Ну, а, да? Не, я, ну я могу повернуть у браузер тады. Ну, я не веду. У меня на зараз у браузер по-нормальному. Ну, так, яно то у меня так, да, то бок. Ну так... Зелененькое. Так, только у меня зелененького ничего няма. Ну, не, в общем, у меня там, где ВДО Нинья, это у меня ничего няма. Да. Ясно, окей. А, рефреш. Ну, я вот зайшоў, да, все. Так, Mirror Video, Rotate Video, Show Control, Picture, Full Window, Record to Disk. А, Full Window, ну окей. Ну, оно и так у меня в общем окне. А вот пытанне ў тым, што няма. Я вось там вот сам вебку, ну, дэмку могу уключыць. Дзе дэмка? Во, дэманстрацыя. Во, у меня у версіі нічога няма. Да. Так, picture, record to disk, snapshot clip-do, save frame to disk, show stats, picture, no. Хоть бяры і просто ў дыскордзе ўключай гэтыя вебкі і ўсё. Да, ты лучше. Я кажу, меня прикладання не любить.
Опера, да. Ай, ну ладно, давайте тады паспрабуем не опера, окей. Можа быць, тады і лепей будзе. Мгм. Ой, так, нет, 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 нет. Потому что тут-то у меня нормально еще, да? Где опера, да. Тут нават по-руску уже. Що? Hello, visiting the site. Ошибка не удалось. Так, нет, у меня это USB. О, що? Праз... Ну що, і ВГУ. Але тут так само лінка няма, калі што. А я не ведаю. Але вось, карацей, змяніў. Блин. Не InOBS, то бок. Ну, яшчэ раз, ну окей, рело, да, вось. Так, ну вот, то бок. Тут поделись, USB. Так. Окей, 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 окей. Так, так, так. Так, Google. Як он меня бесить у Гугле это автопереклад, так зеркально поверну, скрыть, картинка в картинке, картинка полноэкранная. Нет. Так. Окей. Эм. Ой. Опа. Ничего отбывается? Нет? Нет. Ну так. Ну, я могу яшчэ раз, то бок Андо, во, ши. А, шер. Ну во, я вось. Угу. Тут варианта два. А, окей. Ай, ёшкин кот, лив. Тук ну во, всё. Так, ну типа полноэкранный еще. Угу. Так, такі. О, що? Ура! Нарэшце перамаглі гэта. Що? Так, и мне что теперь? Так, да скинул в ДСик, так. Так. Так не, тут з вебкай праблема, гледачы ведаеце якая, то што зноў жа гэтымі потокамі тут трэба ўсё ж такі праз нейкія скамплікаваныя для мяне прыкладанні, якімі я, кажам так, не карыстаўся асабліва. Вось. Як карацей гэта будзем гатовыя, то я падключу нашага суразмоўцу шаноўнага. Таму давайте пакуль там гэта ўсё тэхнічна робіцца, з вами прынамсі так паразмаўляем. Вось. Выводь праз дыскорд, ё-маю. Ну я такі варыянт прапанаваў, але ўсё ж такі вырашылі пайсці цяжкай дарогай. Вось. З...
Запрашай Фрэна. Ну, ён можа нас сёння паглядзець, і мы можам яму на нейкія пытанні паадказваць, калі вы хочаце, каб Фрэн ўсё ж такі з намі ў тэкставым варыянце быў. Ці будзе відэа па Dead Space? Відэа па Dead Space будзе ў кантэксце некаторых іншых гульняў, але не бліжэйшым часам. Таму што я зараз, як я казаў, раблю відэа па магіі. Вось. А да гульняў, якія, кажам так, разважаюць на тэму рэлігіі, але ў якіх трансцэндэнтнае не прысутнічае, мы будзем размаўляць, не ведаю. Калі мой план па відэа будзе ісці так, як я хацеў бы, то мы будзем гэтае відэа здымаць недзе ў верасні, а то і кастрычніку. Вось, калі па Dead Space. Угу. Так, я тады пакуль запушчу гэтую сваю выяву. Дзе гэты? Хромыч. Так, що. Так, да. Калі вы скажаце, калі вас выводзіць, то я вас пасля выведу. Ну так, я тут пакуль размаўляю з гледачамі. Што Смоўж думае пра гульню Фрэда з ягоным рытуальным шэйкерам? Ну, увогуле, ведаеце, нават у мастацкам кіне, я наколькі ведаю, былі, кажам так, такія спецыфічныя рытуалы, якія былі звязаны з, кажам так, пэўнымі рэчывамі, з іх ужываннем. Яны сустракаліся нават у хрысціянскім гнозісе левай рукі, дзе, карацей, гэтыя прадукты яны ператалочваліся разам з спецыямі і пасля ужываліся ў харчаванне. І як у харчаванні? Гэта сапраўды прыносілі ў такіх вялікіх келіхах і казалі, то есть цела Хрыстова. Вось. Таму, кажам так, такія рытуальныя гульні і з шэйкерам, яны могуць быць часткай нью-эйджаўскіх рэлігійных практыкаў. Вось. Квазіхрысціянскіх. Ці пойдзеш госцем заўтра на стрым Фрэна? Заўтра не ведаю. Таму што я хачу дапісаць за заўтра сцэнар да відэа, таму што я да новага відэа ўжо напісаў 2/3 сцэнара, і заўтра планую яго дапісаць. Вось. А здымаць яго буду ўжо пасля 11-го, таму што 11-го я еду ў Беласток з лекцыяй. Вось. Я летом буду рабіць беларусізатар гульні Dead Space, гэта вельмі добра, таму што беларусізатары для гульняў нам патрэбны. Ось. Там вельмі цікавы свет. Ну, сусвет у Dead Space цікавы. Я ўвогуле, калі, лор Dead Space даследаваў год таму, і мне ён спадабаўся. Ось, таму што там сапраўды ёсць аб чым абмеркаваць. Нават не год таму, нават больш. Таму што я памятаю, калі я ў Беларусі планаваў пісаць дысертацыю кандыдацкую, я хацеў яе пісаць увогуле на тэму неаплатанізма і квазі-неаплатанічных маністычных момантаў у відэагульнях. І, кажам так, Dead Space і, кажам так, вучэнне юніталогіі, яны павінны былі туды трапіць. Вось. А навошта я хату развярнуў? Захотел. Мне здаецца, што у беларусізатару няма хейтараў. Хейтары могуць з'явіцца толькі грамар нацыі, якія будуць прыкоплівацца да кожнай, кажам так, моўнай памылкі ў тым ці іншым беларусізатары. Вось, але паколькі, кажам так, наше асяроддзе геймераў, яно больш-менш
талерантныя да такіх рэчаў, то і беларусізатары ўспрымаюцца больш-менш нармальна. Праўда, існуе такая невялічкая праблема нават з беларусізатарамі, з украінізатарамі, што мы іх робім на, кажам так, такі максімальна легендарныя тайтлы пачатку нулявых і канца нулявых гадоў. Ну, то бок, ува што мы ў дзяцінстве гулялі, што мы лічым уже класікай геймдэва, на то мы і робім беларусізатары, так? Тым самым амінаючы сучасныя тэксты. А калі мы хочам, кажам так, беларускую мову даваць моладзі праз відэагульні, ўсё ж такі трэба аператыўна рабіць беларусізатары на новыя праекты. Вось. Як, дарэчы, калісьці быў з пірацкім геймінгам, калі рускія канторы пірацкія рабілі хто хутчэй гэты русіфікатары і знаёмілі з замежнымі прадуктамі гульня, утрымліваючымі аўдыторыю. Ось, таму, кажам так, мая-то ў гэтым пашана будзе. Але не факт, што з гэтымі беларусізатарамі будзе азнаямлівацца ўжо так званае пакаленне альфа. Ось. Хаця ўвогуле пакаленне альфа і геймінг, там ёсць вельмі шмат рэчаў да абмеркавання. Таму што у іх геймінг паступова, кажам так, мабілізіруецца. Мабілізіруецца не ў сэнсе мабілізацыя адбываецца, а ў сэнсе, што ён пераходзіць, кажам так, у фармат мабілак. Вось. І гэта я нават пакуль сваё даследаванне ў Беларусі рабіў, было вельмі заўважна. Што Зэтнік думае наконт нашага прадзеда, нашага правадыра? Ну, паважаная асоба была. Я дзядоў люблю. Давайте я яшчэ тут праматаю, што тут у нас было ў чаціку, таму што вы тут, вельмі шмат напісалі, я вельмі рады такой вялікай актыўнасці, хаця мы тут проста сядзім і вядзем барацьбу з ОБС-ам. Дакладней, не з ОБС-ам, а з камерай. Вось. Вось. Zoom. Ну, пра Zoom. Я, дарэчы, Zoom-ам апошні раз карыстаўся... Нядаўна, дарэчы, калі нейкая канферэнцыя была. Таму што чамусьці дзяды для канферэнцыі любяць выкарыстоўваць Zoom. Вось. ВК-выклікі. У меня быў досвед выкарыстання ВК-выклікаў яшчэ ў дэма-версіі 13-го года, калі мне адзін сябар праз ВК-тэлю і угаворыў мяне пайсці гуляць у Майнкрафт. І гэта было па-свойму і чароўна, і жудасна адначасова. Так, Слёны Фрэда, Skype. Ну, дарэчы, пра Skype я бы хацеў бы папілікаць, але не, ўсё. Microsoft Teams убірались. На стальной броне. Так, мы идем ночи. По змаўжынаму. Ну так, по смаўжынаму. Угу. Беларусізатар. Я зараз дайду до конца чатика, спадар Георгій. Я тут хочу ўсё прачытаць. А хтосьці думае, што гэта прамая трансляцыя? Ну так, то. Да. Так, далей. Гол. Так, ці будзе відэа па Dead Space? На гэта уже адказаў. Так, пра шейкер я адказаў. Я вось, напрыклад, гэта адказаў. Ого, новая волна. Мобильные телефоны. Ну так. Так. Ці чуў, што з'явіўся сайт беларусізатараў? Я шчыра не. Калі такі ёсць, то я бы нават бы з ім з вялікай ахвотай азнаёміўся. І нават больш. Паколькі я планую калісьці ўсё ж такі арганізоўваць для беларускага ніжняга інтэрнэта турніры па некаторым гульням, то для некаторых гульняў вельмі я бы хацеў бы беларусізатарам мець. А яшчэ лепей, калі б гэты беларусізатар былі бы з агучкай, пажадана не шыішнай. Напрыклад, Dawn of War 1, у які я апошнім часам актыўна гуляюся. Я б на гэтую гульню бы беларусізатар бы вельмі моцна хацеў. Ось. Так, нешта я, можа, прапусціў у чаціку, чы не? Так.
другое пришествие Мессии. Ну так, збольшага пакуль я готова агучваць. Наступоўца Фрэна. Вы бы адвечны наступоўцы, боже, у меня уже мозг плыне трохі з вашымі нікнеймамі. Калі вы бы зрабілі бы, кажем так, агучку на, кажем так, оркаў у Васе, то я бы на гэта бы паглядзеў бы. Як вы бы там агучылі, напрыклад, бігмека, ці як ён па-рускі быў перакладзены як старшы прапаршчык, старшы сваршчык. Дарэчы, а наколькі старшы сваршчык гэта спасылка на старэйшага прапаршчыка? Хто ведае? Я не ведаю. А ўвогуле старэйшы прапаршчык гэта адкуль? А то ў галаве гэты мем існуе, а адкуль ён, я не памятаю. Так. Я, дарэчы, пакуль што вас не чую. Там ідуць яшчэ налады, я так разумею. Не чую, не чую. О, все, цяпер чую. А то я просто хотел проверить, як там, что там. Да. Битрейт проверяете. Так, ну я просто хіба голосам быць гатовы не умею гэта ўсё усталёўваць. Ну так усталёўваць тебе і не трэба. Ты павінен будзеш наступоўца просто браць і агучваць гэта ўсё, а ўжо з кампаноўку хай робіць наш спадар, кажам так, беларусізатар. Ну, дарэчы, Георгій беларусізатар. Гучыць-то як? Ну што, госць прыйшоў, можа разыходзіцца. Зараз усё будзе. Так, дарэчы, а можна як зараблю-ка вось так. Так, знову гук прапаў. Ці я дурак? У чымсьці окей. Не, таму што я, напрыклад, не асабліва ведаю. У чым? Таму што, ну, у мяне адзін канал, Дыскорд зараз. Так. Самае галоўнае, каб я праз гэта акенца, якое зараз у браўзеры вас чуў. Угу. Так, карацей, зараз мы будзем выводзіць, кажам так, я не ведаю, хто ў каго ў гасцях, але буду пазіцыянаваць сябе як госця ўсё ж такі. Так, окей.
Захоп акна, так, значыць, у нас гэта будзе акно, так, не гэтае, ці гэтае? Я зразумеў, якое, таму што у нас тут мільён окон. Так, окей, допустим, только я гляну. Окей, так, ОБС, тык. Я спадзяюся, што у меня ўсё ж таки перабівацца адно адным не будзе, таму што у меня то знікае моя пікча чамусьці, то знікае чамусьці пікча іншая. Вось, таму ладно. Так, я уключыў, калі што, гук, і ваша выява ўжо тут. Гледачы, скажыце, калі што, калі нашага, кажам так, не ведаю, ці госця, ці таго, хто прымае нас у гасцях, чуваць, а я пакуль гляну, што з камером маім. Так. Чамусьці яно ўвесь час перабіваецца. Так, окей, тады я таксама запускаюся. Типу, я запущена, але зараз все. Выводимся, девочки. Так, да. Таму можете пакуль сціпленька прадставіцца. Я, калі што, Сашка Смолш, кажам так, блогер, навуковец, рэлігіязнаўца, займуюся рэлігіяй у відэагульнях, ну і, кажам так, спрабую нешта, кажам так, цікавае пра рэлігійнасць у відэагульнях распавядаць. Крацей, для тых, хто мяне не ведае, а я думаю, мяне много хто не ведае, бо не ведаю, мне здаецца, я нейкі гэты, як гэта сказаць, пакуль я нейкі андэграунд, але мяне клічуць куточкі, яшчэ мяне клічуць, як ведаюць, як Кася. Крацей, я абітаем недзе там на задворках цудоўнага нашага тэлеграмчыка, як творца, стрымеры, я не ведаю, просто блогеры, якія час ад часам посцяць пра сваё жыццё, карацей, займаюся усім і адначасова нічым, ну і, так сказаць, з'яўляемся хостам маленькага падкаста «Закуліссе», якое апавядае пра розных, таксама, можна сказаць, андэграундных або не творцаў, і асабліва мы больш паглынаемся ў нейкія закулісныя моманты, магчыма, нейкія творчыя моманты, так далей. Карацей, каб мэта падкасту ў тым, каб матываваць іншых таксама займацца творчасцю, і каб усе зразумелі, гледачы, што гэта не так складана, як можа здавацца. Вось, неяк так. Ну, вельмі прыемна, і ўсё ж такі ўвогуле прыемна, што, кажам так, людзі, якія ствараюць кантэнт на беларускай мове, ўсё ж такі існуюць, таму што і так ці інакш, скажам так, існаваў, асабліва калі я быў там на 10 гадоў памаладзей, пэўны дэфіцыт у беларускамоўным кантэнце, які так ці інакш зводзіўся ўсё ж такі да гісторыі, кажам так, гісторыі Беларусі, але ж ну не на гісторыі Беларусі ўвесь кантэкст зводзіцца, так? Хацелось бы ўсё ж такі абмяркоўваць і больш жыццёвыя тэмы, і больш сучасныя тэмы. Хочацца абмяркоўваць нешта, акрамя беларуская мова жыва, і мы... І дзякуй на гэтым. Ну, менавіта, таму што ўсё ж такі я вось, калі пачынаў на вот сваю такую дзейнасць, так, я вось ставіў сябе мэтой менавіта пашырэнне тэкста, беларускамоўных тэкстаў, так ці інакш, так, таму што ўсё ж, ну, і кантэнта цалкам, каб усё ж такі можна было абмяркоўваць, ну, і сучасную лічбавую прастору у больш, скажем так, блізкіх сэрцу словах і гэтак далей. Вось, але патрэба гэта ў пэўны час не замыкалася, а зараз усё ж такі, як я адчыніў сябе такую рэч, як беларускі ніжні інтэрнэт, гэта праблема пачала паступова замыкацца. Вось. І я нават скажу, што вельмі паспяхова, таму што як апынулася праз тэлеграмы гэтыя папачкі, апынаецца, існуе вельмі шмат нас такіх людзей, якія хочуць нешта ствараць, але не знайшлі яшчэ сваю аўдыторыю. Ну, так.
сапраўды, мне здаецца, мы зараз жывём у такі цудоўны час, калі мы адначасова і з'яўляемся часткай гэтага працэсу, і адначасова мы можам яго, скажем так, спажываць. Тое, што беларуская мова, яна цяпер выходзіць за межы гэтага тыпу проста гутарка пра мову. І цяпер беларуская мова рэальна становіцца тыпу мовай, не пра якую апавядаюць, а на якой апавядаюць пра розныя тэмы. Не тое, каб дагэтуль з гэтым была праблема. Гэта была, я б больш сказалі, што была праблема ў тым, што пра гэта мала хто ведаў. Але зараз гэта стала, мне здаецца, больш мейнстрымным, чым было дагэтуль. І цяпер на нейкай сваёй цікавасці лягчэй знайсці кантэнт на беларускай мове, чым было дагэтуль. Ну так, хаця зноў жа лічу, што гэты, кажам так, контент, он усё ж таки таксама пакуль трохі, ну паколькі ён утвараецца, он усё ж таки абмежаваны трохі ў тэмах, таму што я вось калі так глядзеў, якія папачкі існуюць і які контент існуе ў папачках, вельмі моцна дамінуюць два кірункі, гэта літаратура і IT, у якой я, кажам так, таксама пэўным сэнсам уваходжу, хаця я асабіста сябе прылічваю больш да гуманістыкі, чым да IT. Я просто ўсё ж таки відэагульні для мяне гэта ў першую чаргу гэта тэксты, чым, кажам так, код. Вось. Але ёсць нейкія нішы, якія, ну, до сих пор, кажам так, не замыкаюцца, хаця я вось не ведаю, што я бы вось, напрыклад, вось хацеў бы яшчэ бачыць на біомове, таму што гульнявыя каналы, якія проста робяць нешта там, ну, звязаны з гульнямі, там агляды і гэтак далей, яны ёсць. Нейкія каналы з аглядамі на літаратуру ёсць, а вось нешта такое больш нефармальненькае, на жаль, пакуль толькі ўтвараецца. Можа быць, усё ж таки вось наша размова, яна да гэтага тычыцца, да такога, кажам так, жыццёвага толкінга. Ну, так. Так, ну што ж, з гледачамі павіталіся, пазнаёміліся, цяпер, я думаю, можна паціху пераходзіць у гэты да асноўнай тэмы нашай гутаркі. Яшчэ раз папярэджваем гледачэй і так далее. Вы можаце пакідаць свае каментары да мяне, да нашага госця таксама, у чаціку, зноў ж такі, да яго ў стрыме, у мяне да стрыму, і у асобнай рубрыцы мы праглядзім і ўсё абмяркуем. Поэтому слухайце уважліва і таксама прымайце ўдзел. Вось, гэта такі плюсік онлайн-эфіру. Ну так, да, таму што нашы гледачы, яны могуць стаць, кажам так, часткай лічбавай гісторыі ў той ці іншай ступені. Так. Вось. Так, зараз я знойдзем свае запісачкі. Запісачкі. Так, ну, запіскі гэта карысная рэч. Ну так, асабліва з маёй памяццю як у рыбы, гэта прям мяне ратуе, што трындзец. Так, ну, пытанне, з якога я, магчыма, заўсёды пачынаем, і ад якога ўсё ідзе, магчыма. Як ты прыйшоў да беларушчыны? Калі ты зразумеў, што беларуская мова, яна мне патрэбная? Ну, наогул я да беларушчыны прыйшоў як? Усё ж такі амаль не адразу, таму што ўсё ж такі трэба разумець, што ў мяне сям'я, яна была цалкам рускамоўнай, і я пра існаванне ўвогуле такой штукі, як біомова, даведаўся вельмі позна. У гадоў 7, толькі калі я ў школу пайшоў. Але ў мяне ўвогуле ўяўленне аб сусвеце было вельмі дзіўна на той момант, таму што я думаў, што мы жывём у ЗША, а ЗША гэта Савецкі Саюз, што ёсць адно і тое. Вось, а ў ЗША кіраўніком з'яўляецца, ну, наш прэзідэнт, а ён адначасова з'яўляецца кіраўніком Totally Spice, вось гэтым Джерри. Вось, нешта у меня такая каша была ў галаве, і я з гэтай кашы ў галаве існаваў прыкладна да часоў школы, пакуль я ў школу не трапіў. Вось, а калі я трапіў ужо ў школу, ну там пачаў з гэтай беларускай мовы знаёміцца, але ну просто думаю, ну вось існуе нешта такое, да. Але чым больш дарослым апынаўся, тым больш меня гэта беларушчына, яна прываблівала менавіта як сродак самавыяўлення і выяўлення свайго так
званага невымоўнага нішто, калі уже рабіць спасылкі на філасофію у дадзеным выпадку на Макса Штырнера, да? Вось, таму што я просто адчуваў, што ну гэта менавіта тая форма, праз якую я хачу сам сябе выяўляць і праз якую я адчуваю сябе больш-менш паўнавартасна сабой, так, у якой моя сашковасць, кажам так, адчувае сябе максімальна утульна. Вось. Ну і далей неяк у меня ўсё былі ідэі неяк, кажам так, перайсці на беларускую мову ў штодзённым жыцці. Такіх спробаў было дзве. Адна у 16 год, калі я паступіў у ліцэй, свой улюбёны ліцэй нумар 2 горада Мінска. Вось. А чаму толькі тады? Таму што я хацеў, кажам так, пачаць сябе пазіцыянаваць у якасці новага я для новага сацыяльнага асяроддзя. Таму што я ведаю, што тыя людзі, якія мяне ведалі яшчэ як рускамоўнага, наўрад ці маю гэтую беларускамоўнасць прымуць не ў сэнсе крытыкі, а ў сэнсе таго, што для іх гэта будзе чымсьці такім дзіўным, і яны не будуць мяне ўспрымаць такім, якім ёсць я, так? То бок, ну, таму што ідэнтычнасць чалавека ў вачах яна ўсё ж такі моўны фактар на яе таксама вельмі моцна гуляе. Вось, але ў ліцэі ўсё ж такі, кажам так, моўных скілоў яшчэ на гэта не хапіла. Вось, але калі я ўжо паступаў в інстытут, мне моўных скілоў хапала, і па выніку, калі я трапіў в інстытут, шмат хто з выкладчыкаў нават думалі, што я рускай мовы ўвогуле не ведаю. Я таму, не гледзячы на то, што ў нас адукацыя рускамоўная, я ўсё пісаў па-беларуску, усе працы і гэтак далей. Я пісаў курсавыя сваю дыпломку на беларускай мове. Вось, размаўляў з усімі, ну і ўсё, і так і пачалося. Ну і адпаведна навуковы артыкул таксама пісаў збольшага па-беларуску, хаця калі я выдаваў нейкія публікацыі ў Расіі ці в Украіне, я іх пісаў па-руску часам. Вось, хаця і украінскай мовы на пісьме валодаю той ці іншай ступені. Сапраўды дуже цікава, бо магчыма твой шлях у нейкім сэнсе ён таксама рэзануе з маім, бо ну мне здаецца увогуле шмат хто можа сказаць, вот ведаеш, з разряда я пазнаёміўся з беларускай мовай дуже даўно. Гэта было і ўсіх тыпу такі, калі я пайшоў у школу, літаральна, мне здаецца, большасць, мне здаецца, сутыкнулася з беларускай мовай якраз такі ў школе. І пры гэтым у мяне таксама путь да беларускай мовы, ён быў многаступовы, я таксама спрабавалі перайсці на беларускую мову некалькі разоў. І у мяне таксама гэта было звязана з нейкім адчуваннем таго, што з такім таксама дысанансам ідэнтычнасці ў нейкім моманце. Вот так. Так, да, гэта быў дысананс з ідэнтычнасцю, дакладна чаму, тыпу, што беларуская мова гэта не проста мова, гэта частка маёй ідэнтычнасці, якая са мной рэзануе, і у нейкі момант я проста зразумелі, што я не можам без гэтай часткі сябе больш сябе ўяўляць. І нават як бы гэта не было складана, мне патрэбна, скажем так, праз гэтыя складанасці перайсці. Мне з гэтым пашанцавала, бо калі я вучылася в універсітэце, а дакладна тады я пачалі ўжо тыпу сур'ёзна пераходзіць на беларускую мову, мне пашанцавала з гэтымі аднакурснікамі, настаўнікамі, бо яны да гэтага ставіліся нармалёва. І ніхто не ўспрыняў гэта як нейкі штык. Таму мой пераход, ён атрымаўся даволі простым, калі мы кажам пра пераход на беларускую мову, як такі, ну скажам так, сацыяльны канструкт. Бо мне здаецца, самае праблематычнае ў пераходзе на іншую мову гэта больш не тое, як цябе складана праз словы тыя ж, а больш складана праз тое, наколькі іншыя будуць да гэтага ставіцца. Мне так здаецца. А гэта, дарэчы, прыкладна ў якой клясе в узросце гэта ўсё адбылося? Гэта адбылося, здаецца, калі мне было божухна. Магчыма, калі мне было 20-21, вось так, прыблізна. Не, першае мо сутыкненне, тыпу, мой першы пераход, ён быў, магчыма, калі мне было... Калі былі ў 9 класе, так. А потым ужо ва ўніверсітэце
у 2021 я ўжо тыпу ну, пачалі пераходзіць сур'ёзна, тыпу без вось гэтых вось тыпу Мгм. свёртываем назад, девочки, назад идём. Окей, окей. Не, ну, дарэчы, 20 год, ну, я не сказал бы, что прям овер поздно, я просто, калі браць усіх маіх знаёмых беларускамоўных таварышаў, так, яны калі пераходзяць, ну, дарэчы, прыкладна вось гэты, скажем так, прамежак часу атрымліваецца недзе 14-22. Можа быць, ён Мгм. занадта шырокі, але менавіта недзе ў гэтым прамежку часу. Ось, а так, каб нехта раней пераходзіў, ну, я такога на сваім досведзе не сустракаў, хаця я Мгм. ведаю людзей, якіх выхоўвалі прям з дзяцінства па-беларуску, але Мгм. я такіх людзей, напэўна, за жыццё толькі 3 людзей ведаў. Мгм. Так, цікава. Мне здаецца, увогуле гэта дужа перакрэсліваецца, ведаеш, з перыядам, калі ты шукаеш сябе ўвогуле і ставішся, ну, ведаеш, такі пытанні з разрада «Хто я? Не, Што я?» ну так, Таксама, да. так, ну таму што ж усё ж такі працэс самаідэнтыфікацыі, ён ж будуецца як? На Ну апазіцыі так. я іншыя, так? І каб усё ж такі сябе ідэнтыфікаваць, то ўсё ж такі шукаеш у сябе нешта такое, што цябе робіць не такусей. Вось. Я бунтую супраць сістэмы. Ну, бунт не бунт, але ўсё ж такі асоба яна і складаюцца з бунта. Ўсё ж такі, а гэты Мгм. бунт, ён, дарэчы, вельмі гуллівы, што для мяне, дарэчы, вельмі важна, як для гульнязнаўцы, таму што нават як Бахцін пісаў гульня, гэта ўсё ж такі спроба інверсіі, кажам так, Мгм. актуальных сацыяльных парадкаў. А Мгм. гэтая інверсія, як мы ўжо ведаем з псіхалогіі той жа, яна Мгм. фармуе асобу. Вось, яна менавіта Мгм. што фармуе асобы і фармуе чалавечае я. Калі тут яшчэ адна такая невялічкая сувязь, калі Мгм. звязаць гульню з метафарай магіі, а магію як любілі Мгм. псіхолагі апісваць, як сродак, праз якой чалавек спрабуе адасабіць сваё Мгм. індывідуальнае я ад іншага сусвета. То бок гульня рэвалюцыйная, яна апынаецца формай самапазнання і самазацверджвання. Дуже цікава, сапраўды. Так, ну што ж, далей. А, так, я цябе ведаем як, тыпу, ну, скажем, назовём гэта, рэлігазнаўца Так, і, ну, як бы сацыёлага, вось. так. А, дык вось, якое месца ўвогуле сама вера займае ў тваім жыцці? Наколькі яна табе блізка, можа быць? Ну, я, кажем так, я праваслаўны, я нават быў у 21 годзе хератысіраваны ў чатары беларускай праваслаўнай царквы нашым мітрапалітам Веніямінам. Вось. Таму што я нават задумываўся над тым, каб стаць святаром, але ўсё ж такі зараз я бачу то, што маё, кажам так, карысць, якую я магу несці для людзей і для царкоўнай супольнасці, яна палягае не ў тым, што я буду кадзілам махаць, а ў тых інтэлектуальных прадуктах, якія я ствараю. Вось. Ну і таму я пакуль на тэмы святарства больш не задумляюся. Ну, то бок, ну, не асабліва актуальна. Вось. Ну, да праваслаўна, ну, таму што да праваслаў я прыйшоў свядома, напэўна, як 2 разы гэта было. У 11 год і ў 17 паўторна, скажем так, вось. Але і пасля ўмацоўваўся, але менавіта з-за таго, што я проста праваслаўе, можа быць, успрымаю трохі па-асабліваму, менавіта што? Як найбольш персаналістычную рэлігію, то бок рэлігію, для якой менавіта важна суб'ектнасць чалавека, яго я, то бок не сацыяльныя Мгм. ролі, не датычнасць да калектыву, а вось менавіта ты, якім ты ёсць. Мгм. Гучыць цікава. Як бы, ну, увогуле, мне здаецца, шлях да веры ён для ўсіх ён дужа асабісты, і ён не можа быць аніякім іншым, і гэта дужа класна, што ты знайшоў свой асабісты шлях. Усё ж такі у той жа веры, і зноў ж такі знайшоў свой асабісты шлях, паказаць, сваю, магчыма, такую, ну, любоў да веры, у дужа такім цікавым і крэатыўным шляху.
Не, ну я Ну, гэта ўсё ж такі як ну ўсё ж такі для мяне гэта крэатыўнасць яна тут усё ж такі з'явілася як пэўны дадатак для выражэння маёй веры маіх пачуццёў і гэтак далей так але ўсё ж такі гэта быў менавіта выбар тому что не хацелася бы сябе атаясамляць з інстытутам для якога моя індывідуальнасць якая ўжо праяўляецца ў гэтых творчых штуках так яна прыцясняецца вось якая будзе шанаваць гэта як частку мяне але частку якая не цалкам маю сутнасць не апісвае мгм. ось. Дуже файна, дуже файна. Я гэта дуже паважаю, бо ну, дуже цудоўна, што можна адначасова мець свае погляды, верыць у нешта і пры гэтым не быць часткай некага калектыўнага розуму. Н- Бо, ну, скажем так, і знайсці сваё месца і, ну, скажем так, быць сабою пры гэтым і не адчуваць сябе нейкім ну ізгоем там або адчуваць нейкія такі ну негатыўныя пачуцці звязаннем з нейкай сістэмай. Менавіта так, таму што звычайна ж праваслаўе ж уяўляеце як такі трохі рэпрэсіўны інстытут, і ўсё ж такі тут часам вінаватыя і пэўныя святары, кажам так, якія не зусім разумеюць тое, што яны, кажам так, прапаведваюць. Так? Таму што калі святар вельмі добры, ён будзе цябе ўвогуле прымаць, якім ты ёсць у любых тваіх праявах, таму што ён будзе ў першую чаргу цаніць тваю душу. І ўжо спрыяць яе, кажам так, яе збаўленню потому что шлях да збаўлення да тэосіса то бок абагаўлення у кожнага чалавека ён своеасаблівы. Ось цікава, цікава. Калі што, я асабіста ну больш такіх атэістычных поглядаў, але я з павагай заўсёды адносімся да людзей, якія тыпу во нешта вераць, бо я таксама па факту ў нешта верым. Так. І для мяне заўсёды рэлігія, яна заўсёды мяне цікавіла як такі больш гістарычны і культурны феномен. Разумею. Вось. Так, ну, зноў ж такі рэлігія, кім бы ты не быў, атэіст, пратэстант, праваслаўны, каталік, так або інакш, рэлігія — гэта частка нашай гісторыі, нашага жыцця, і яно будзе ўплываць на соцыум вакол цябе і на тое, як цябе выхоўвалі. І так або інакш ты будзеш з гэтым сустракацца. Проста ёсць людзі, якія спрабуюць зрабіць цябе, магчыма, лепш, або яны спрабуюць зрабіць свет вакол цябе лепш і іншых. А ёсць некаторыя, якія выкарыстоўваюць, ну, заўсёды, як мы кажам, сілу, рэлігію, скажам так, сябе на карысць. Вось. У гэтым вялікае адрозненне, і першых людзей я асабіста паважаю, а другіх я бы пра них так бы не сказалі. Ўсё ж такі ўсе сацыяльныя інстытуты яны так ці інакш могуць усё ж такі выкарыстоўвацца, кажам так, з дасягненнем сваіх, кажам так, мэтаў. А калі казаць так пра сутнасць рэлігіі, так у максімальна абстрактных катэгорыях, то рэлігія гэта заўсёды інстытуалізацыя досведа нуміноснага, то бок што, кажам так, выклікае трымценне так званае і страх павагі. Вось то, што мы нешта, кажам так, адчуваем, вось то, што ў нас нешта выклікае гэты досвед, і пасля гэты досвед он інстытуалізуецца ў выглядзе розных практыкаў, вераванняў, якія апісваюць гэты досвед і гэтак далей. Вось і інстытуты яны звычайна што яны павінны ўпарадкаваць гэты досвед і гэтак далей. Але калі інстытуты гэта ўжо пачынаюць інструменталізавацца і выкарыстоўвацца, кажам так, у іншых трохі мэтах, кажам так, супрачалавечых, гэта мы заўсёды будзем асуджаць. Вось. Так. Далей. Чым прываблівае рэлігійныя матывы ў медыа, канкрэтна цябе? Ўсё ж такі, паколькі я рэлігіязнаўца, а медыа гэта ўсё ж такі, кажам так, медыа, носьнік літаральна, носьбіт інфармацыі, так, то я медыа ўспрымаю менавіта як носьбіта гэтай інфармацыі, які можа нам нешта сказаць. І мяне цікавіць менавіта тыя спосабы, якімі новыя медыа яны аб відэагульнях нам могуць сказаць нешта. Аб відэагульнях рэлігіі. Вось, таму што яны робяць гэта
трохі спецыфічным спосабам. Як я, напрыклад, у апошнім відэа казаў, яны, кажам так, паколькі яны з'яўляюцца, кажам так, носьбітамі так званых гіперкапіталістычных структураў, які пераўтвараюць усе, кажам так, тавары, ствараемыя ў лічбавай прасторы, у, кажам так, у аб'ект канкурэнцыі, і аб'ект канкурэнцыі, які змагаецца з увагу і тым самым патрабуе сацыяльнай акцэптацыі і вельмі хутка абнаўляецца, то гэта ўплывае і на саму рэлігійнасць, якая транслюецца праз гэта. Таму што, груба кажучы, рэлігійнасць, яна праз новыя медыа, кажам так, наканавана на тиктакізацыю, то бок пераўтварэнне ў такое, кажам так, максімальна спрошчаны прадукт, які будзе забаўляць, візуальна быць прыемным, заахвочваць яго спажываць, але без той глыбіні, таму што сэнс рэлігіі ў новых медыа змяняецца, скажем так, з такой гнастычна-пазнавальнай, такой на гнастычна-пазнавальную прастору замест, скажем так, такой класічнай эсхаталагічна-збаўленчай. Мы праз новыя медыа асабліва не збаўляемся, акрамя асобных унікумаў. Мы звычайна проста глядзім нешта цікавае, ну і гэтым натхняемся. Здаецца, такую тэндэнцыю можна праследкаваць з усімі тэмамі, не толькі з рэлігіі. В прынцыпе, зараз шмат... Гэта, дарэчы, дуже такая акрэсленая праблема. Многія гэта заўважаюць, што шмат таго, што раней было, так сказаць, глыбокім, доўгім, зараз спрабуюць падаць у больш упрошчаным выглядзе, якраз такі праз тое, што і контент становіцца у такім больш кароткім фармаце. І пры гэтым мы зараз сустракаемся з тым, што зараз самі новыя пакаленні, яны патрэбна захопліваць іх увагу. А каб захопліваць іх увагу, павінна ўсё быць кароткім, яскравым, і толькі так можна нешта прадаць, нешта данесці. Ну, гэта збольшага зноў ужо праблема не колькі саміх медыа, а колькі, кажам так, структураў у грамадства, у якім яны былі створаны. Я бы гэта так апісаў бы. Вось, хаця зноў жа гэтыя структуры, яны ўсё ж такі, чаму яны адчуваюць сябе ў лічбе вельмі добра? Таму што лічба, яна сама па сябе пабудавана так, то што ў лічбе ўсё публічна. І як бы ты бы контент у лічбе не, кажам так, не спажываў бы, ты ўсё роўна будзеш пакідаць за сабой гэты лічбавы след, так званы сацыяльныя пабочныя дадзеныя. Вось, таму, дарэчы, кажам так, спажыванне контенту ў лічбавых медыа называецца празумпцыяй. Ну, то бок, калі ты і кансумуеш нешта, і прадуцыруеш нешта адначасова. Вось, і каб гэтая дынаміка ішла максімальна хутчэй, так, і каб ты максімальны гешэфт атрымліваў, ну, павялічваецца хуткасць гэтых усіх працэсаў. А каб працэсы адбываліся хутчэй, ну, прасцей, умоўна кажучы, рабіць максімальна дэбільную, але яскравую рэклямку. Так. Цудоўна. Так, а чаму ты выбраў засяродзіцца дакладна на відэагульнях? Ну, ўсё ж такі геймер з 7 гадоў, нават можа быць з 5, не з 5 нават. І у меня тут, кажам так, гэта ад сям'і маёй, таму што у меня баця геймер, дядя геймер і дедушка ў ладарстве яму нябёснай геймерам быў. І тут, дарэчы, у нас у чаціку прыгадвалі Крайзіс першы, пакуль мы ўсё гэта наладоўвалі, дык у меня дедушка любіў у Крайзіс гуляць вельмі актыўна. Вось. І у меня неяк так гэта пайшло, то што, ну, гульні сталі такой вельмі важнай часткай майго жыцця, а з узростам я і зразумеў, што гульні гэта найбольш, кажам так, пажаданы для мяне кшталт медыя, вось, які я, кажам так, мне зручней яго спажываць, чым нават тыя ж кнігі. Вось, хаця кнігаў вельмі шмат чытаю, і сёння для навуковай дзейнасці і гэтак далей, але я разумею, што я за кнігамі не адпачываю, я за кнігамі працую, і гэта адчуванне са мной было і ў школе, і на працягу ўсяго жыцця. І толькі гульні я магу іх спажываць, ну, для нейкага свайго задавальнення. Хаця зараз, калі яны сталі навуковым аб'ектам, часам гэтая магія іх, яна знікае, на жаль. Ну так, патрэбна быць больш засяродзеным на нейкіх дэталях
і быць более, ну скажем так, адносіцца да гэтага не як нейкаму адпачынку. Ну, таму что так, таму что калі ты аналізуеш гэта, ну ты сапраўды гэта типа записываешь гэта, недзе там на ўскрайках памяці гэта пакідаеш, хаця Так. тут яшчэ справа ў прафесійнай дэфармацыі, то што ты ўжо наратывы гульняў не ўспрымаеш як цэльныя гісторыі, а ты іх адразу Ну уже так, ты так. гуляеш і ты адразу іх расшчэпліваеш там на мноства, кажам так, элементаў, якія ты ўспрымаеш асобна, ты іх уже пасля гэта ты іх пасля, кажам так, спрабуеш ім даць нейкую адзнаку пазітыўную, негатыўную, і у цябе, кажам так, гульня як тэкст просто ў вачах рассыпаецца, а самі па сябе часткі яны, кажам так, не самыя вясёлыя. Зразумел. Вось здаецца, гульні, ну што гэта? Дужа проста сеў, адпачыў, і навіть, я не ведаю, навіть я пачалі заўважаць за сабой, калі я там, ну, у меня бываюць, тыпу, я гуляем для стрыма. Ну, тыпу, чыста тэарэтычна гэта адносна, ну, можна лічыць так працай, назовём гэта так. Тыпу, патрэбна не толькі гуляць, а патрэбна яшчэ хі-хі-ха-ха, нейкія каментарыі там смешныя даваць. І я пачалі заўважаць, што калі гуляем, тыпу, нават з сабою, тыпу, проста без запісу, без нічога, мне бывае цяжка проста вот сесці, адпачыць, пагуляць у ферму проста. Я ўсё роўна такі, тыпу, напружаны сидзім, хаця што я, як бы гэта звычайна ферма, што можа быць такога, ну, трывожнага у гульне ў ферму? Ну, ўсё ж такі фермы, гульні фермы, яны ўсё ж такі клікера, яны, кажам так, трохі, кажам так, уяўляюцца як такая форма працы, і нават такая праца за ўвагу, я бы гэта так характарызаваў. То бок гэта, ну, механіка грында літаральна, а грынд, ён же ж з'яўляецца падставай для лічбавай працы, для здабычы лічбавых рэсурсаў, якія пасля так ці інакш канвертуюцца ў сапраўдныя грошы пры вельмі вялікім жаданні. То бок, ну, напрыклад, у тым жа World of Warcraft і іншых ММОшках гэта з'ява вельмі добра была апісана, калі існуюць вось гэтыя цэлыя кагорты, там, кажам, усходнеазіяцкіх геймераў, якія сядзяць па 16 гадзінаў і проста фарміць мобаў за грошы, і прытым гэтыя грошы там літаральна капеечныя. Вось, ну, таму што гульня апынаецца працай, і такая манатонная гульня, якая апынаецца працай, яна, дарэчы, у сацыялогіі лічбавага дасуга, яна апісана быццам як з'ява, калі ў цябе лэйжа, вось гэтай сферы, яна пераходзіць у межы лейбар, і атвараецца такое паняцце як лэйжбар, калі я не памыляюся. Вось, то бок, калі ты, здаецца, ты адпачываеш, але на самой справе ты працуеш. Чаму? Таму што твой адпачынак з'яўляецца працэсам вырабу вось гэтых пабочных сацыяльных дадзеных, то бок самога гэтага лічбавага кантэнта. Ну так, так. І з улікам гэтага любы геймінг ён можа так ці інакш стаць працай, а любая лічбавая праца, яна цягнецца, кажам так, да гэтай гейміфікацыі так званай, якую, дарэчы, Ян Богас, такі даследчык відэагульняў, адносна папулярны, нават я бы сказаў бы класік сучаснага гульнязнаўства, назваў па-англійскі bullshit. Ось, таму што ён меў на ўвазе, што гэта гейміфікацыя, яна не зробіць вам працу прыемную, яна проста замаскіруе працу гэтымі гульнявымі механікамі. То бок, ведаеш, напішы 10 табліц у Excel і атрымаеш там ачыўку. Ачыўку, так. Так. Гэта, ведаеш, як сімулятар офіснага працоўніка. Ну, менавіта так. І ўся, кажам так, наша, кажам так, сацыяльная жытуха у лічбе, яна вось такое апынаецца, што вось нават мы пакуль как бы размаўляем, здаецца, мы проста адпачываем прыемна, размаўляем на пэўныя тэмы і гэтак далей. Але свядома, але ж паралельна мы ж ствараем лічбавы тавар,
якія іншыя людзі будуць спажываць, і тым самым мы і ў Ну пэўнай так, форме так. працуем. Так, так. І і патрэбна, да, стварае напругу трошачкі ў целе, да. Ну, але, дарэчы, гэта забаўная такая калізія, я бы гэта так бы апісаў, таму што калі мы звернемся да больш старажытнай літаратуры, то ў старажытнай літаратуры такога паняцця як лэйжа, чы па-беларуску часабаўленне, да, дарэчы, гэта мой, кажам так, тэрмін, таму што рускае слова дасуг звычайна перакладаюць проста як баўленне, але мне гэта не падабаецца, вось, таму я ўжываю часабаўленне. Вось, так, і вось, раней ж гэта канцэпцыя ў сярэднявеччы, напрыклад, не існавала, гэта прадукт новага часу, канцэпцыя часабаўлення, так? Таму што менавіта тады з'явілася канцэпцыя, то, што ёсць час на працу і ёсць час на адпачынак. А ў сярэднявеччы было як? Усё было, кажам так, прасторай дзейнасці, просто была адна дзейнасць накіраваная, кажам так, на штодзённасць, так званую ванітас-мітусню, і быў час на рэлігійныя рытуалы менавіта што. То бок то, што было, ну, то, што калісьці было адпачынкам, так званым, тады гэта быў час цалкам прысвечаны на рэлігійны рытуал, літургіі і гэтак далей. Вось. І ў гэтым забаўна то, што у лічбе знову вось гэтая мяжа паміж працай і адпачынкам яна пачала размывацца. Вось. Неблага, неблага. Я спадзяюся, што не занадта складана кажу, тому што я часам разумею, што калі я, кажам так, накідваю адразу столькі інфармацыі, яна ад яе можа галава так бабах. Ну, так, так, так. Ну зато гэта затое будзе дужа насычаная гутарка. Мне наадварот асабліва падабаецца слухаць і ну, тыпу, нават дазнавацца пра розныя рэчы, пра якія дагэтуль не ведалі. І, ну, я, як чалавек, які таксама цікавіцца псіхалогіяй, тыпу, гэта было дужа даўно і няпраўда, але ў нейкай разумнай кніжцы я прачыталі, што лепшае, што ты можаш зрабіць да свайго гэтага суразмоўніка, гэта яго паслухаць. Таму я абожніваю гэтай тэхнікай карыставацца. Так. Не, ну, дарэчы, я вось так проста яшчэ кіну сябе гэта думку наконт тэхнікі і яе, кажам так, ролю ў ўсіх гэтых часабаўленчых гісторыях, да? Забаўна то, што тэхніка, якая была спачатку выклікана, каб спрасціць чалавеку жыццё і ствараў прастору для часабаўлень, па выніку стала тым, што з аднаго боку стварыла прастору толькі для гэтага часабаўлення, толькі для адпачынку, але знішчыўшы гэтую граніцу, яна стала адначасовай прасторай татальнай працы. Ну так, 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 так. У гэтым ёсць нейкая кропля праўды, так. Іронія сучаснага Так, і жыцця. іронія. Іронія. Усё, што мы не робім, усё робім для працы. Так, ці помніш ты сваю першую гульню? Я памятаю, што іх было некалькі, я проста не памятаю, якая была першай. Я сапраўды не памятаю, якая была першай, таму што што, першыя гульні я паспрабаваў яшчэ з бабушкінага кампа, ну, з бабушкіна, з дзедушкінага, і гэта было 3 гульні, але ў якой чарзе яны былі, дакладна не памятаю. Я памятаю, што гэта быў Need for Speed, Most Wanted, здаецца. Вось. Пасля гэта было Painkiller, польскі, кажам так, мясны шутер. А пасля гэта было Call of Duty, і пасля гэта было Rome Total War першы. І вось гэты досвед першых 4 гульняў, ён трохі дэтэрмініраваў, кажам так, мае ўсе далейшыя гульнявыя ўпадабанні ў будучыні. Чаму? Таму што гоначкі я тады не зразумела гулам, то бок гэта было вельмі складана даваць рады гэтай фізіцы машынаў, і я таму узненавідзеў шчырай ненавісцю і агнём гэтыя гульні гоначкі.
да гадоў 11 ці нават 10, калі я там пасля пачаў ставіцца да іх больш талерантна, але вось шутаны як найбольш такі, скажем так, Мгм. яскравыя, я пачаў іх больш любіць. А і стратэгіі, таму што я не ведаю, я нават калі быў малы, я вельмі любіў гульні такія як шахматы, дзе трэба падумаць, асабліва такія шахматы М. складаныя. Вось, а Total War ўсё ж такі я гуляўся не проста гэты баталіі, так, я ж у глобальную кампанію папёрся ў 5 гадоў. І я ну, гэта было вельмі складана для Мгм. 5гадовага мозга, але, блин, я пачынаў разбірацца і нават, я здаецца, калі ўжо з'явіўся свой асабісты комп у гадоў 7, я, здаецца, нават яго Рым першы прайшоў 2 разы. Ну, першы Мгм. раз гэта быў за гэты зялёны дом у Рыме, Total War, гэта быў чый. Я вось не памятаю, гледачы падкажыце, а другі раз гэта я ўжо гуляўся за гэты Карфаген. Вось. Хацеў за Сельфкідал, але чамусьці не атрымалася. Таму што у баталях я Сельфкідал вельмі моцна любіў. Мгм. Дуже цікаво, що ну, ось ти мені показував ті гульню, які ти гуляв, і можна навіть типу зрозуміти нейку, я не ведаю, типу гэту, як гэта слово називається, божухна, типу нейкую паралель з тим, що у тебе ти шмат за увесь час гуляєш у стратегії, Мгм. типу, у ты шутары або нешта звязанае з тым, што некага забіваць. Нават не праз гэты пісталет, Мгм. але ну просто типу ручны бой, так далей, Мгм. типу асасінаў і так далей, вось. І у цябе там няма практычна і там няма гонак, М, мне здаецца. Ну так, там гонак То есть Там гонак няма, ну як, не, там можа быць іх штук 5 будзе, таму што во флотаут нейкі, ці вось, напрыклад, гэты спліт-секонд, які я хацеў паспрабаваць, я ўсё ж такі, нават нягледзячы на то, што он мне на камп'ютары не запусціўся, я яго ўсё ж такі неяк там праз некалькі гадоў запусціў, вось, але там сапраўды гонак няма, і там збольшага ідзе, скажем так, ухіл менавіта на шутары, таму што шутары гэта вельмі працяглы тэрмін часу быў, ну, скажем так, мой улюбёны жанр гульняў, вось, а пасля ішлі там, здаецца, ралявыя гульні типа Oblivion, які зараз мой, кажем так, больш, кажем так, улюбёны сэнсоўны жанр, ну і стратэгія, але стратэгіі я, кажем так, зараз гуляю часта, вось. Мгм. А табе падабаюцца ралевыя гульні больш? Ёсць жа некалькі разнавіднасцяў. Тыпу больш такія ў бок стратэгіі, якія, напрыклад, як Dragon Age Origins больш. Ага. Або як такі больш як тыпу ад трэцяга аблічча, Ага. калі ты ходзіш, рубаеш усіх. Ну, Тыпу вечара або Ну, агулам усё ж такі у меня улюбёная РПГшка гэта серыя РПГшак The Elder Scrolls, і улюбёная гэта ўсё ж такі Oblivion, а гэта экшен RPG. Вось, таму яна хутчэй па, скажем так, класіфікацыі, якая была агучана, яна хутчэй у гэтую где рубаць. Хаця Dragon Age мне як РПГшка вельмі моцна падабалася, хаця я гуляўся менавіта ў Origins і спрабаваў у другі, але я, здаецца, другі цалкам і не прайшоў. Вось, такая справа. Адзіна, што з РПГшак я не люблю, гэта типа каля японскі гачі. Ну, не ведаю, мне просто я з імі пазнаёміўся вельмі позна, і гульнявы працэс там мне не так паўстаўляе. Хаця вось, напрыклад, за Stick of Truth South Park, яго глядзець было вельмі класна. Вось, ну, гэта сапраўды было Ну, такая так, прикольная. Ну, яна не душная, таму што гачы яны Мгм. чым грашаць, то што яны вельмі часта душныя. І яшчэ я не толькі прям аматар, але 50-50 стаўлюся да гэтага, да такіх РПГшак з ізаметрычным графонам, якія збольшага вырабляе студыя, якая зрабіла, напрыклад, Baldur's Gate 3, то бок там Divinity, Original Sin, Divinity 2, Baldur's Gate, нават ізаметрычны Fallout, то бок я да іх так 50-50, і гэта, дарэчы, звязана з досведам першага Fallout, таму што я памятаю, як мне падарылі ў дзяцінстве
анталогію Fallout, я запусціў з гэтага дыска Fallout першы. Ну і ён мне вельмі цяжка даўся. Вельмі, і за гэтага ну і плюс яшчэ ж візуал усё ж такі Falloutаў старых, ён такой спецыфічненькі, да? Таму мой, кажам так, графа-дрочарскі, выбачайце за словечка, мозг гэта не ўспрыняў, і я таму Fallout першы, другі асіліў толькі значна пазней. Хаця пры ўсім гэтым Fallout Tactics, якой быў уже на гэтай ж анталогіі, мне, ну, больш-менш зайшоў. Хаця ён складаней яшчэ быў. Ну, сыходзячы з таго, што ты пачаў свой шлях увогуле са стратэгій складаных, гэта даволі лагічна, мне здаецца, што табе больш чапляла нешта паскладаней і нешта больш, ну, зноў ж такі, нападумаць, напабудаваць. Ну так. Ну, дарэчы, я ж нават у Сімсы так любіў гуляць. Кажам так, ну, я, праўда, чыт-коды не пісаў, таму што я лічу, што чыт-коды пісаць нельга, але калі ёсць уразлівасць нейкую, то трэба ёй карыстацца. Так я як рабіў у Сімсы 3. Я проста перасяляў сябе чальцоў багатых сем'яў, а пасля іх высяляў. Вось, ну і так я скалочваў нейкі базавы капітал, там у 1200-300, будаваў дом, ну і пасля, карацей, гэта займаўся такім агародніцтвам. А у меня яшчэ Sims быў з нейкімі аддонамі, там, напрыклад, на гэта на падарожжы замежжа, Sims 3, калі што. І я там любіў вось гэты, кажам, там данжыны нейкія праходзіць, а пасля на падставе таго, што я там праходзіў, там паляпшаць сваю хату, ну і ўсё. Хаця я любіў нейкія чэлленджы ставіць. У меня самы паехаўшы чэлленджы гэта быў, калі я стварыў дзяўчыну, якой я паставіў мэту ахмурыць усіх дзяўчын у горадзе і пасля іх сябе падсяліць у хату. Дык, а у Сімсе многія тыпу людзі тыпу проста ўвесці Sims Challenge, і там яны цэлыя чэлленджы навыдумывалі сябе, якія можна выконваць і проста браць ідэі з гэтых чэлленджаў з інтэрнэта. Гэта прям, ну, класна. Ёсць такое, але ўсё ж такі Sims у меня ён быў, кажам, такую эпоху геймінга безінтэрнэтовага, кажам так, эпоху геймінга самага такого для мяне шырага. Вось, калі ты атрымліваў ад гульняў эмоцыі толькі сам, без, скажем так, меркаванняў і іншых людзей, без суаднашэння свайго досведу з іншымі людзьмі ў інтэрнэтах, так? І ён быў максімальна чароўны, таму што я да сих пор памятаю, я проста ўключаў Цоя тады там на плейлісты нейкі, асабліва гэты чорны альбом, здаецца, ці з якога гэтая песня была, типа гэта і сосны стаят на залатом берегу, нешта так, не памятаю ўжо дакладна. Я памятаю, уключаў гэта і проста будаваў там ледзь не палацы. Блин, я не помню, у меня была дуже дзіўная звычка ў дзяцінстве, я не ведам, як я дашлі да гэтага, магчыма, мне не дуже падабаліся гукі гульняў, але я ў дзяцінстве выключалі гук у гульнях да ноліка і ставілі на фон сябе нейкі серыял. І звычайна гэта былі серыялы, якія, тыпу, я глядзелі, можа, разоў 10. І я проста, тыпу, яны ў меня былі скачаны на кампуктары, і я проста ставілі іх на фон і слухалі. І гулялі ў гульні пры гэтым. Ага. Не, ну, дарэчы, наконт гульняў і гукаў у гульнях страшных, так? Я магу што сказаць? То, што сапраўды нейкія гукі, яны саспенс такі наводзілі раней, да? І калі гэта, напрыклад, было зараз. Я просто памятаю, былі нейкія гульні, у якіх я нават далей не мог праходзіць вельмі працяглы тэрмін часу, просто таму, што было страшна. І гэта, дарэчы, здаецца, першы Вядзьмар. Таму што там, вось, пакуль ты ў першай гэтай лакацыі кавыряешся, не Каін Мархен, а вось гэта, кажам так, вёска каля Вузіна. Вось, там ж там цябе так ці інакш, рана ці позна трэба будзе спусціцца ў склеп, каб там знайсці, кажам так, вось гэту забітую дачку гэтага вартаўніка Вузіма. Так я памятаю, ну, блин, так страшно было туды лезці, ну, таму што гэта... Цябе нават не самі гулі пужалі, колькі асвятленне, якога там літаральна не было, і самі гэтыя гукі.
Ну вось. Памятаю, такі Э, ж саспенс навадзілі гукі ў Аблівіоне, калі ты ўжо на вялікіх левелах бегаеш, гэты алейцкія руіны зачышчаеш. Здаецца, ты ж ужо мгм, павінен быць дасведчаным, але не мгм, пужала, таму што ты за гэтых гукаў не чуеш гукі вось гэтых там на хай-левелах пачынаюць з'яўляцца вось мгм, гэтыя типа князі-прывіды, якіх мгм, яшчэ вельмі цяжка затыкаць з улікам мгм, баёўкі Аблівіона. І цябе было там хутчэй страшна, то што ты прапусціш гэтага, а яны ж калі мгм, выскокваюць, яны ж там яшчэ так аруць. А! І ты такой, мгм. божа, што ты арэш? Ідзі маме сваёй пакрычы. Ну. Я не ведаю, у меня такі же момант быў, калі я, магчыма, першы раз селі гуляць у FNAF. А, я... Да, у меня был больш страх не ў тым, што тыпу, па-перш, там дужа саспенс гэтага гука тыпу офіса, які гучыць, і гэта тыпу нагадвае. І мне больш было ўсяго страшна прасто не ад таго, што я там сидзім і не можам нікуды сысці. У меня быў страх, што гэтыя тварукі прыйдуць і пачнуць на мяне араць, бо яны крычаць проста як чортавы, я не ведаем. Яны у них віск дужа тыпу дужа такі як гэта высокі, Мгм. быццам яны просто пішчаць. І гэта мяне пугала больш, і ад гэтага я баяліся, і да гэтага я не маглі граць. Бо мне было так страшна, і ў выніку яны прыходзілі і на мяне крычалі. І гэта быў цыкл стражданняў. Бо я баяліся не нават, калі яны прыходзілі, а тыпу я ведалі, што яны прыйдуць, і яны на мяне пачнуць крычаць. І гэта мяне пуджала больш. Я, дарэчы, таму хорар гульні я іх увогуле ненавіжу ўсёй душой. Таму що, ну, я ўсё ж такі такі хлопчык шуганы. Я вельмі шуганы хлопчык, і мяне сапраўды такімі, кажам так, скрымерамі, а FNAF ён цалкам пабудаваны на скрымерах, мяне Ну было так. вельмі моцна напужаць. Я таму памятаю, калі была вось гэта эпоха інді-хорараў, там 12, 13, 14 Мгм. год, і калі быў яшчэ актуальны, кажем так, Джесуса ВГН у якасці ютубера, а не стрімера, так? Я памятаю, глядзеў, ну мне сапраўды было страшна глядзець тую ж амнезію і ці нават Мгм. самому спрабаваць гэтага Слендера, таму што я памятаю, калі я катаў у Слендера, боже, я прытым катаў яго ў гасцях, мне нават Мгм. сэрца ў гасцях балела ад гэтага. Боже, як жудасна. Ну, таму я не, таму я у інды-хорары намагаўся сам не гуляць, а калі хацеў у іх пагуляць, то мне было прасцей паглядзець таго ж Хесуса, яшчэ тады Ну маладога. так. Вось. Дарэчы, тут можа быць трохі автоп, але тут Мгм. адзін мой глядач хацеў запытацца, а як вы ўсё ж такі прыйшлі да ідэі стрыміць і ўвогуле да лічбавай дзейнасці. Вось, можа быць, ён прапусціў гэта. Тыпу, увогуле, да лічбавай дзейнасці я прыйшлі дужа проста. Я заўсёды марылі быць такой. Я заўсёды марылі быць зорачкай. Тыпу, мой шлях да блогінга ён пачаўся дужа рана. Пачалі там спрабаваць запісваць блогі, агляды, калі мне было, магчыма, 12. Мгм. І навіть былі сляды нейкай маёй публічнай дыяльнасці, якія, спадзяемся, выдалены з існавання інтэрнэта. Хаця я ведаю, інтэрнэт помніць усё, але я спадзяемся, што гэтыя штукі ніхто ніколі не знойдзець, бо гэта вот той самы момант, калі мне не то чтобы сорамна за гэта, бо мне было літаральна 12. Мгм. Ну, як бы, усе мы ў свае 12 робім нейкую крынжовую хрень. Але гэта проста паказвала, што мне хацелася гэтым займацца. І проста ў нейкі момант я вырашылі, што я пачнем зноў, я паспрабуем зноў, але у гэты тыпу на гэты раз маё жаданне стаць зорачкай стане такім другаступенным. Бо калі ты ступаеш на шлях беларускамоўнага кантэнта,
ты павінны трошачкі занізіць свае чаканні і тое, што ты станеш дужа папулярным, дужа знакамітым, табе патрэбна знайсці новую мэту. Я знайшлі сваю мэту папулярызацыю беларускай мовы, папулярызацыі Мгм. увогуле, ну, скажем так, распаўсюджваць беларускую мову як нешта, ну, не то чтобы папулярызаваць, а больш нармалізоўваць. Мне здаецца, гэта квота больш падыходзіць, нармалізоўваць беларускую мову. Бо тады Мгм. я і пачалі пераходзіць на беларускую мову. І для мяне гэта стала таксама такой часткаю маёй рэчаіснасці. Таму для мяне гэта стала больш лагічным. Мгм. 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 Вось чым крывадушна весці там блог на расейскай, і мне прыйшлось выбіраць, або я жадаем стаць зорачкай, або я жадаем усё ж такі пастарацца зрабіць боус, так сказаць. Тыпу і застацца, как бы пакінуць свой след у гісторыі і пры гэтым стаць зорачкай, так. І пры гэтым не тое, каб я зашлі ў мінус у гэтым выбары, бо мне здаецца, ідэя, што я пакінем след у гісторыі, больш як бы гэта жудасна не гучала, але шчыра, гэта больш ласкае маё эга, чым проста быць зорачкай. Мгм. Ну не, Гэ... ну ўсё ж такі калі ўспрымаць творчасць як гульню, а гульня, як мы выявілі, гэта ўсё ж такі спосаб Мгм. самазацвярджэння і кажам так, Ну усталявання так, сваёй ідэнтычнасці, то гэта цалкам усё справядліва, і тут нават я ну дакапацца да так, чагосьці не так. магу. Ну, тут сапраўды проста я не з тых, хто будзе неяк хаваць свае, ну, назовём так, карысныя матывы, бо мне здаецца, лепш быць чалавекам, які кажа, што ён хоча быць заўважным і папулярным, чым чалавек, які будзе казаць з разряда «Я жадаю, я раблю гэта ўсё проста праз тое, што мне падабаецца, каб людзям было весела. Я раблю гэта ўсё толькі дзеля таго, каб я жадаю, тыпу, каб людзі вакол мяне больш асвечанымі. Я такой белы і пухнасты анёлачак прыйшоў сюды». Не, я такім людзям ніколі не паверым. Я не верым, бо мне здаецца, у кожнага чалавека ёсць момант, асабліва які ён ідзе ў вось гэты энтэртэймент, так Мгм. або інакш. Усё роўна у яго ёсць гэты момант зацвярджэння. Мне здаецца, у такую індустрыю людзі не ідуць проста каб я не ведаем, дзеля нейкіх вось ну скажем так, толькі каб несці дабро людзям. Людзі не ідуць з такім матывам асноўным. Ну калі ты не Геннадий Горин, таму што я думаю, ён шчыра хоча дабро прынесці. Магчыма, ну усей праўды мы не ведаем. Ну, гэта Тыпу, сапраўды. Ой, тут у мяне бандзіт лезе пухнаты. оці бозе, Ну, мой, яго, напэўна, не бачна, але ладно. Калі будзе ну, мяўкаць, то вазьму яго на ручкі. ага. Мая бандытка, яна, здаецца, у іншым пакоі, і пакуль яна не мяўкае. Не, у меня гэта проста Слава ён богу. увагі любіць, вось. Эй, Вось яна, увага, гэта туша. класна. Типа, а до речі, коли убачили фоточки твого кота, типу, ён не британський випадково? Руская блакітная. Хаця мы яе ветліва называем беларускі блакітны кот Норык. М. Просто не ведам, ён трошечки падобны на мою коточку внешне. І я такі, типу, Ну, можа быць, не, не у меня, у сестры была брытанская, у іх падобны колер гэтай поўсці, але ўсё ж такі у поўсты, так. гэтага больш такой сярэбраны, вось, нават такой вось менавіта, што блакітнасцю аддае пры пэўным Ну асвятленні. так, А так. па-іншы у іх усё ж такі пыс не брахіцэфальная, не такая прыплюснутая, то есть у іх Так, больш выцягнутая, у так. іх, кажам так, пыса больш натуральна. Ну і цалкам гэта ж парода котак, яна лічыцца найбольш такой здаровай. Вось, і з гэтым катом увогуле праблемы у мяне няма, наогул, акрамя таго, што ў яго часам, кажам так, бывае страўнікавая агрэсія, бо калі ён пераядае, то ён Боже. ну, бывае, але гэта не крытычна. Ну так. Коткі гэта дужа весёлыя істоты. Так, ну што ж,
ці маецца нейкая відэагульня або серыя, якая цябе прям моцна зачапіла і дагэтуль не адпускае? Ну, як я казаў, гэта ну, старажытныя скруткі збольшага, таму што ну, я, па-першае, гэта гульня таксама з майго дзяцінства, але больш позняга, па-другое, гэта ўсё ж такі гульня прям сусвет, так? Сусвет, які вельмі быў багаты на розныя сэнсы, на розныя асобы і гэтак далей. То бок гэта Мгм. сапраўды была такая гульня, кажам так, не ў нейкай ступені лічбавай сацыялізацыі, вось, якая Мгм. цябе вучыла і пэўнага эскапізма. Вось. Плюс я ў ёй вельмі шмат нагуляўся, а калі ўжо паступіў у Мгм. універсітэт, я ёю пачаў займацца навукова, таму што ў меня ўсё ж такі гульнязнаўчая кар'ера як навукоўца, яна пачалася менавіта Мгм. з аналізу рэлігійных элементаў у гэтай серыі Мгм. гульняў. Вось, хаця яна з'яўляецца не адзінай маёй улюбёнай відэагульнёй, вось, і серыі відэагульняў, таму што я вельмі шаную таксама вось гэты сімулятар усяго спор. Ён для мяне ўвогуле вельмі шмат чаго Спор. зрабіў, асабліва з гэтым аддонам касмічныя прыгоды, там, дзе можна было Мгм. ствараць свае квесты, таму што я Ну так, так. праз гэтыя квесты я, карацей, нават сваю псеўдакніжку напісаў, то бок некае там, здаецца, квестаў было 25, якія паміж сабой былі звязаны сюжэтам. Вось, і які з'яўляліся працягам адной типа кніжкі, якую я напісаў у сшытку ў гадоў 10. Вау. Але ад гэтага зараз засталіся толькі файлы з назвамі саміх вось гэтых прыгодаў квестаў і некаторыя скріншоты Мгм. адтуль. Ну і адпаведна мадэлькі ўсіх істотаў, што там былі, таму што ў меня гэта ўсё засталося, ну гэта атрымліваецца з якога 2009, а касмічныя прыгоды, здаецца, 10 год. То бок гэтым файлікам уже Мгм. 16 год, і яно до сих пор са мной. Неблага, неблага. Гэта як я, ведаеш, я недзе, калі мне было магчыма, я не ведаю, 7, магчыма, або раней, я тыпу напісалі сваю першую кніжку. Тыпу, я проста узялі ну, тыпу, скрэпачкамі, вось, тыпу, стэплерам, скрэпілі паперу, намалявалі, напісалі там нешта, і тое гэта кніжка не скончаная. І тыпу Мгм. зараз я ў старым доме яе знайшлі, проста паставілі яе ў рамку. Тыпу, вось, маё першае дасягненне ў жыцці. Мгм, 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 мгм. Таксама цікавая рэч даволі такі. Хаця, нягледзячы на тое, што кніга не скончана і там было ўсяго 3 страніцы, але гэта таксама як бы, ну, Не, у меня яшчэ гэта коштуюць. мгм, мгм, мгм. Не, ну кніжкі, мне здаецца, хто не спрабаваў нешта напісаць там у пачатку падлеткавага ўзросту, той ні жыцця не бачыў. Таму што ўсе так ці інакш яны спрабавалі ці вершы пісаць, ці, Ну так. кажам так, не прозу пісаць і гэтак далей, але я ўсё ж такі сябе не ідэнтыфікую як празаік, вось, таму што я празаічныя творы зараз не пішу, максімум вершы, якія выкладаю у свае інстаграмы. М. Неблага, неблага. Ну, у меня ж нават ёсць тут такі прыкол зараз, карацей, мне падародачак такі зрабілі зборку вершаў з Вау! 16 па Офігеть! 23 год, здаецца, такая. Офігеть! Вось. І мне падабаецца, там і ілюстрацыі адзін вельмі мне шаноўны чалавечак зрабіў. Вау! Вось, таму, кажам так, і хацелось бы, канешне, гэта выдаць калісьці нармальным тыражом, але пакуль не атрымліваецца, таму што грошаў на самому гэта няма, а проста так грошы на гэта даваць не хоча па-за, кажам так, ну і гранты на гэта не хочуць даваць. Хаця б хацелось Мгм. бы атрымаць калісьці бы нейкую, кажам так, ахвяраванне на друк. Ну вось, таму Ну, што чыста тэарэтычна можна ж нейкі там а-ля не такі как гэта, кікстартер пачаць нейкі. на кікстартары можна, але я ўсё ж такі да кікстартараў і вялікіх данатных праграмаў не дарос, на жаль. Ну, як бы, тыпу, чыста тэарэтычна, ну, гэта можна і проста як такую мэту паставіць і паспрабаваць, бо, я помнім, што у нас нават тут, тыпу,
збірались тыпу ну магчыма чуў, магчыма ты тады не быў яшчэ у публічнай гэтай ну публічных гэтых аколах Мгм. нашы беларускія тыпу творцы тыпу Мгм. пісьменнікі і мастакі яны аб'ядналіся і разам яны зрабілі тыпу эксклюзіўны зборнік. Мгм. Вось там ілюстрацыі былі, аповеды тыпу пра розных міфалагічных істотаў. І тыпу Ага. яны гэта зрабілі літаральна проста за данаты. То бишь яны сабіралі грошы на гэта, здаецца, і М. яны самыздатам гэта зрабілі. Так, вядома, гэта было тыпу не адзін чалавек, але тыпу чыста тэарэтычна, калі тут гэта магчыма, так, гэта было доўга, і гэта было тыпу людзей многа, Мгм. але такой тыпу досвед быў, Мгм. і ў мяне нават гэты зборнічык недзе ёсць. Здаецца, ён недзе на лецішчы, але Мгм. яны нават выпускалі тыпу тым, хто перадзаказвае, тыпу М. налепкі яны дасылалі і так далей. М. Карацей, гэта хрень была, і гэта магчыма, што я можам сказаць. Не, Таму гэта не ну настолькі гэта клёва. дарэмная як бы ідэя. Не, То есть гэта таму клёва вельмі гучэць. І, дарэчы, калі гэта па нейкай беларускай міфологіі, я, напэўна, нават і ведаю, што за зборнік, хаця магу і блыты, таму што ў меня проста была калісьці ў Беларусі кніжка, звязана з беларускай міфалогіяй, але там хутчэй такая каля навукова-папулярна акадэмічная, там аўтар на «С» пачынаўся. «Міфалогія роднага краю» называлася. Вось, яна зараз у Мінску, праўда, знаходзіцца, вось, у аднаго, скажем так, чалавека. Да. А здаецца, так... М? гэта не яна, але ну я, здаецца, чулі, бо у меня таксама ёсць адна кніга па міфалогіі, але гэта не яна, на жаль. Ну, таму що агулам, ну, Тыпу такія кніжкі я ўсё люблю збіраць пра міфалогіі і гэтак далей. Вось, праўда, у меня іх зараз няма ад слова зусім, але б калі б у меня былі бы нейкія такія, кажам так, альманахі, назовем гэта так, то я бы гэта быў бы вельмі рады. Вось, таму што іх, прынамсі, можна прыгожа на палічку паставіць, каб Ну яна блін, упрыгожвала заднік для відосаў. я табе магчыма Божа, чыста тэарэтычна я можам табе ты вось якраз сказаў пра зборкі, я можам табе такое парадзіць, тыпу ну потым ужо гэта проста Окей. не да тэмы, але тыпу ну гэта беларуская штука, і наколькі яе зможна тыпу ну моманты дасылання поштай і так далей, гэта пытанне іншае, але я можам табе парадзіць, і Мгм. табе цябе гэта можа зацікавіць. Мгм. Бо Не, гэта якраз такі зборнікі звязаныя з больш не прям міфалогіяю, а больш такой тыпу звышнатуральная, скажем так. Не, ну, дарэчы, я быў бы максімальна, кажам так, не супраць. Я, кажам так, такія ініцыятывы падтрымліваю. Супер, клас. Так. Ну што ж, цяпер мы пераходзім з больш асабістага да прафесійнага. Зараз мы засяродзімся больш на пытанні, звязаныя з рэлігіяй. Окей. Окей? Тыпу, ці, на твою думку, ці лічыцца кожная гульня, дзе згадваецца вера рэлігійную? Ну, дарэчы, калі б было бы сфармулявана праз то, што ці лічыцца, кажам так, кожная гульня, дзе ёсць магія рэлігіі, то я тут мог бы падыскутаваць вельмі доўга, так? Таму што ўсё ж такі дзе вера, вось тут ўсё ж такі я вымушаны сказаць так. Чаму? Таму што калі глядзець на гэта выключна акадэмічна, то за ўплыву пратэстантызма, які, кажам так, адвергнуў рытуалістыку ў пэўнай ступені, так, у сваёй крытыцы каталіцызма, так, адбылося такое, што пратэстантызм звёў само паняццё рэлігіі да паняцця веры, то бок рэлігія ёсць вера без гэтага дзейнаснага фактара, так. Вось, і пасля гэтую тэйк падабрала, кажам так, антрапалогія ўжо 19 стагоддзя, якая спрабавала рэлігію як веру адасобіць, напрыклад, ад магіі, як не веру, нейкія такія, кажам так, практыкі. Вось, і таму, калі мы бачым, кажам так, праявы, кажам так, рэлігійнага пачуцця нават у тых жа НПСаў у гульне, і то бок калі яны
кажуць я веру, то мы маем кажам так Мгм. справу нават не з самой рэлігіяй, а з Мгм. ілюстрацыяй рэлігіі. Гэта, дарэчы, вельмі трэба адрозніваць метадалагічна, таму Мгм. што ёсць, кажам, просто калі мы аналізуем рэлігію, трэба адрозніваць, кажам Мгм. так, ідэю аб рэлігіі ў гульне, то, як гэту рэлігію аб гульне ўспрымаюць і спавядаюць НПСы, як гэта Мгм. ўспрымае гулец у самой гульне, Мгм. і тое, як пасля кам'юніці гульцоў гэта паміж сабой абмяркоўваюць і гэтак далей. То бок тут яно атрымліваецца як такі слаёны пірог. І гэта накладае пэўную складанасць. Таму у гульнях, дзе мы бачым праявы веры персанажаў ці нейкіх рэлігійных ідэяў як узоры, мы кажам, там ёсць выява рэлігійнасці, але пакуль Мгм. не рэлігія, таму што рэлігія, яна, калі, кажам так, яна з'яўляецца там, калі з'яўляецца жывы чалавек з Мгм. сваім досведам, таму што рэлігія гэта Мгм. ўсё ж такі жывы досвед, Мгм. спавядаемы тут і Мгм. зараз. Мгм. Добра, вяртаючыся да моманту з магіяй. Окей. Тыпу, ты сам пачаў гэта, таму Окей. я не ведаю, тыпу, я не ведаю, мне, ну, у тым ліку, у тых гульнях, у якія я гралі, браць на той же, я не ведаем, браць, я не ведаем, той же Dragon Age, Мгм. дзе, ну, мы возьмем Origins, бо я Так. гралі толькі ў Origins, Мгм, што мгм, там, мгм. мне здаецца, як і ва многіх медыа, мне здаецца, магія, яна больш, для мяне асабліва, асацыюецца больш з выгнанцамі. Тыпу, асабліва ў светах, дзе магія не распаўсюджана. У тым же Dragon Age там магаў літаральна заперлі у вялікай вежы. Іх Мгм. заперлі ў вежы і не выпускаюць адтуль літаральна. І поруч з імі яшчэ нейкія людзі-ахоўнікі, якія, дарэчы, з'яўляюцца прадстаўнікамі той же самай веры. Мгм. Ну, І мгм. яны якраз такі больш ўсё ж такі заўсёды, калі мы кажам пра магію, заўсёды гэты вобраз як вядзьмаркі, Мгм. заўсёды вось гэтых акультных штучак, яны заўсёды тыпу той же самай рэлігіяй, яны як бы, ну, класічна, тыпу, звычайна яны як бы наадварот неяк адштурхваюцца, то бишь яны ўсе акрэсліваюцца, што тыпу гэта не мы, гэта ўсё неправільна, і тыпу кажаш, што усе гэтыя акультныя штукі, чым чараўніцтва і з'яўляецца часткова, тыпу не асацыююцца, ну, яны стараюцца не асацаваць сябе з гэтым усім. Ну, цалкам гэта назіранне слушнае, і я прям не хачу вельмі шмат спойлерыць свой будучы відос, таму Мгм. што ён якраз такі гэтай тэме і якраз такі там Мгм. Dragon Age таксама будзе прыгадвацца, але вельмі коротенько так апішу, што Ты вось можаш гэта, ты можаш зрабіць такой анонс, каб гледачы такія: "Я абязательна схожу і пагляджу потым". Ну так, калі рабіць анонсік, то скажу вельмі коротка. У гульнях усё ж такі мы маем стаўленне, якое не характэрна для карціну сусвету, якая была характэрна для людзей там старажытных. Мгм. Яна ілюструе стаўленне менавіта сучасных людзёў, якія адасабляюць магію ад рэлігіі, і дзе магія яна працягвае быць, кажам так, такім негатыўным цэтлікам. Вось, а Мгм. улічваючы нейкія больш, кажам так, старыя карані, звязаныя са Мгм. словам магія, так, якой звычайна называлі людзёў, кажам так, хто учыняе нелегітымныя рэлігійныя практыкі, Мгм. менавіта так. З-за гэтага магія сама, яна апынаецца, кажам так, такой штукай, якой могуць карыстацца Мгм. натуральна людзі, нават не асабліва духоўныя. Вось. Ну і тут яшчэ гуляе ролю то, што анталогія, то бок як сусвет пабудаваны, ва ўсіх гэтых Мгм. гульнях ён ці панпсіхічны, то бок дамінуе татальная, Мгм. кажам так, псіхалогія ўсюды, ці пантэістычныя, ці не платанічны, то бок усюды прысутны Бог, таму што ці Бог ёсць сусветам, і ён прасякнае ўсе элементы Мгм. сусвета, ці сусвет і матэрыя, яны з'яўляюцца, кажам так,
прадуктам, звязаным з эманацыяй, то бок Мгм. памяншэннем дабрыні. Ну што такое эманацыя? Як мне выкладчык у інстытуце тлумачыў, вось ёсць гэтая шклянка, ну Мгм. кубак, да, ты ў яе наліваеш там воду ці піва. І вось то, што выліваецца праз шклянку, вось Мгм. гэтая пена піўная, гэта будзе эманацыяй. Мгм. А, Дарэчы, я толькі зараз задумалася, вось гэта тыпу карэляцыя як чараўніцтва, мгм, рэлігія. А, у свет і цемры, ну, мгм, тыпу ВТМ, мгм. з самага пачатку гэта была тыпу НРГ, А так. вось. Мгм, Так, і у света цемры ёсць там такое абасабленне, якое называецца чараўнікі. мгм, І тыпу у света цемры ёсць шмат тлумачэнняў, што такое Бог. мгм, І тыпу у кожнай тыпу адветвлення Бог ён свой. І мгм, адно з тлумачэння магаў мгм. гэта тое, што Бог ён сапраўды сам быў чараўніком. М, І то бишь ён зрабіў усе гэтыя цуды мгм. праз тое, што ён быў чараўніком сам. Вось, бо чараўніцтва ў гэтым свеце яно літаральна ва ўсім. Дарэчы, вельмі слушна. Чаму? Таму што менавіта з-за таго, што, кажам так, калі Бог прасякнае ўсё, так, ці нейкая энергія, да, богі, яны з'яўляюцца літаральна проста чараўнікамі, якія валодаюць гэтымі магічнымі энергіямі, прасякнаючы сусвет лепей за іншых. І таму звычайныя смяротныя могуць апынуцца таксама багамі, проста сябе па анталагічнай гэтай лесвіцы падняць Так, трошачкі так. вышэй. Як, напрыклад, у героях пятых быў вось гэты маг, не памятаю яго імя, і ён ж літаральна сам сябе ўзняў і стаў так званым сёмым драконам, сёмым цмокам. Мгм. Ну так, так, так. Пры гэтым чыста тэарэтычна мы можам стаць багамі, калі мы будзем гуляць у сімулятары жыцця. Таму усё Ну, магчыма, ну так, калі так, так. толькі запампаваць правільную гульню. Ну, гэта ўжо, кажам так, пытанне перспектывы, з якой вельмі моцна гуляюцца так званыя сімулятары Бога, дзе мы літаральна прымаем на сябе, кажам так, ролю Бога, які, нягледзячы на ўсю сваю абмежаванасць у сваём, кажам так, праяве і Мгм. выяўленні, але, ну, ўсё ж такі гэта такой Мгм. рацыяналізаваны досвед боскасці. Ну так, так. Ам, добра. Мы пагутарылі пра тэму так агульніка, але Мгм. цяпер больш канкрэтыкі. На якія тыпы дзеляцца рэлігійныя гульні? Ох, увогуле будаваць, так кажам, такую штыльную спецыфікацыю, катэгарызацыю, гэта справа вельмі неўдзячная. І заўсёды трэба зыходзіць з таго матэрыялу, які перад табой. Я ўсё ж такі, ну, у сваіх даследаваннях зыходжу, кажам так, з такой групы гульняў, якую калісьці, калі я пісаў магістарскую, адзначылі самі рэспандэнты. Гэта што за групоўка гульняў? Гэта групоўка гульняў, якія з'яўляюцца важнымі для гульцоў, то бок яны ў іх часта катаюць, яны ў іх там у топе Мгм. улюбёных, гэтак далей. Па-другое, яны ў гэтых гульнях ідэнтыфікуюць наяўнасць рэлігійнага кантэнта, і па-трэцяе, Мгм. яны кажуць, што менавіта гэтыя гульні паўплывалі на іх рэлігійны светапогляд. Усяго Мгм. такіх гульняў 36, але я да іх час ад часу дакідваю гульні, якія проста ў якасці кантраста могуць быць цікавымі. Вось. І Мгм. асобная катэгорыя гэта гульні, які ў гэты спіс 36 не ўвайшлі, гэта вось гэтыя годсімы. Чаму не ўвайшлі, гэта асобная вялікая размова. Вось. Што да гэтых 36 гульняў? Там звычайна можна выдзеліць наступныя гульні. Першыя гульні гэта які будуюць сваё ўяўленне аб рэлігіі ад магіі, то бок гэта звычайна Мгм. фантазійныя ці каля фантазійныя гульні, якія, кажам так, вызначаюць рэлігію праз магію, праз вось Мгм. гэтую, кажам так, апазіцыю, якая такая вельмі, ну, не старая, наадварот, яна, кажам так, 20 стагоддзя, Мгм. антрапалагічная, але яна, кажам так, не зусім карэктная. Вось праз гэту апазіцыю будуюць уяўленне аб рэлігіі. Другая групоўка гэта гульні, якія, кажам так, ілюструюць гульні праз ілюстрацыю, кажам так, рэлігійных інстытутаў, і вельмі Мгм. часта рэлігійных інстытутаў як такіх спецыфічных радыкальных сектаў, якія Мгм. супрацьпастаўляюцца
чаму еўрапейскаму персаналізму і індывідуалізму, то бок ёсць нейкая, скажем так, рэлігійная група са спецыфічнай тэалогіяй, якая з'явілася як там, напрыклад, вынік псіхічнай траўмы, напрыклад, ці вынік досведа з нейкімі машынамі і гэтак далей. Дарэчы, для спадара гледача Георгія Dead Space у гэтую катэгорыю ставіцца, вось, таму што там досвед ад тэхналогіі, ён апынаецца рэлігійным. Вось, гэта такая, скажем так, катэгорыя інстытуты ад спецыфічнага досведа, які супрацьстаяць нам як індывіду. І трэця катэгорія – гэта гульні стратэгічныя, якія ілюструюць менавіта рэлігійныя інстытуты, як такі, ну, што робіць інстытуты? Як інструменты. То бок інструменты там асягненця па-польску, чи дасягнення палітычных мэтаў сваіх. Вось. Чаму ў гэту катэгорыю не ўваходзяць... ну і гэты стратэгічны гульню, іх увогуле на два лепей падзяліць. Гэта гістарычныя, дзе, скажем так, інстытуты яны не пераасэнсоўваюцца, паказваюцца літаральна, што яны рабілі ў гісторыі. Ты што Талвар, гэта Crusaders Kings, Еўропа Універсаліс. А другая гэта ўжо так званы больш сацыяльныя, якія, не гледзячы на соцыум, яны не адлюструюць сучасны лад рэчаў, а адлюструюць уяўныя грамадствы, уяўныя сітуацыі, дзе яны спрабуюць, скажем так, уявіць, а як бы гэты феномен функцыянаваў бы пры такіх умовах. Ну і гэта фростпанк, гэта нават тая ж спор, Cult of the Lamp, яшчэ нейкія, вось, да гэтага кшталту тычыцца. Вось. Ну і пятая, як я сказаў, якую, праўда, гульцы не вызначалі як гульню важную у сэнсе уплыву на сябе рэлігійным, это сімулятары Бога. Цікава даволі-такі. Так, і адыходзячы ад гэтага пытання, як ты думаеш, якая канфесія больш прадстаўлена на гульнявым рынку? Ну, канфесія. Ну, калі... дарэчы, гэта добра, што прыгадана, гэта таму, што ёсць 6-та асобная катэгорыя гульняў, так званыя, скажем так, катэхізацыйныя гульні, то бок гульні, якія створаны ці каб ілюстраваць рэлігію, над ёй задумляцца, так? Ці як гульні, якія выкліканы, каб павучаць рэлігію. Вось, дарэчы, у маім папярэднім відосе аб праваслаўных гульнях я вось гэта пытанне катэхетычных гульняў, ну, максімальна падрабязна разжаваў. Вось. Але наконт гэтага, якая канфесія больш прадстаўлена, ну, калі мы задаемся так і абмяжуем сябе менавіта катэхізацыйнымі гульнямі, то відавочна, што ўсе пратэстанцкія дэнамінацыі яны будуць найбольш прадстаўлены, таму што яны проста цалкам акупавалі, скажем так, Play Store і рынок мабільных гульняў. Яны там проста не прайсці праз гэта. Вось. А іншыя яны ідуць уже там следам. Там каталікі, мусульмане і гэтак далей. Праваслаўныя найменш за ўсё з такіх вялікіх. Можа, акрамя проста гульняў, якія адлюстроўваюць рэлігію, магчыма, ты можаш заўважыць нейкі, я не ведаю, паттерн. То бишь, магчыма, ну, людзі же, калі яны ствараюць, напрыклад, свой там фэнтэзі свет, напрыклад, яны ж ад чаго-то натхняюцца. Магчыма, ты заўважыў нейкі паттерн, які бліжэй да нейкай рэальнай канфесіі. Магчыма, нават у тых жа фэнтэзійных гульнях. Ну, агулам, ну, звычайна, проста, калі браць нейкі правобраз, ну, напрыклад, калі мы хочам адлюстраваць нейкую арганізацыю, то звычайна бяруць у якасці прыклада хрысціянскія цэрквы. То бок тут гэты паттерн, ён звычайна вельмі лёгка счытваецца, так? Але калі браць так глобальна, а не проста ілюстрацыя інстытуцыі, тут трэба разумець, што першасна заўсёды ідзе досвед распрацоўшчыка ці нейкая яго ідэя, якая можа фармавацца ў якой заўгодна серадзе, але паколькі мы жывем, кажам так, у постсекулярным сусвеце, то бок, праўда, адзначу, секулярызацыю я тут разумею не як выцісненне рэлігію на перыферыю, а як працэс перафарматавання рэлігіі ў пазаінстытуцыянальныя формы. За гэта рэлігія New Age, якая зараз дамінуе, яна існуе проста у такіх, кажам так, наборах брыкаладжаў, аля «зрабі гэта сябе сам».
Вось, Мгм. і яны дамінуюць. І звычайна людзі яны проста з гэтага, кажам так, вось гэтай серады рандомных Мгм. ідэяў, што лунаюць, там бяруць некалькі, пасля іх спалучаюць разам, глядзяць, што з гэтага Мгм. атрымліваецца, а пасля гэта спрабуюць неяк падпасаваць пад актуальныя патрэбы рынка. А патрэбы рынка яны звычайна такія, што трэба стварыць рэлігійнасць, якая нікога не пакрыўдзіць. Гэта самае галоўнае. То бок, каб Ну так. нейкія, кажам так, веруны асабліва не пакрыўдзіліся. Мгм. Вось. І вось нешта такое пасля трапляе. Разумеў, што калі мы размаўляем, кажам так, пра нейкія асобныя, кажам так, элементы, як я сказаў уже, для ілюстрацыі інстытуту бярэцца за вобраз там хрысціянскі цырквы, за Мгм. вобраз сектаў вельмі моцна любяць браць нейкія радыкальныя, кажам так, Мгм. пратэстанцкія дэнамінацыі. Вось, то бок еўропацэнтрызм тут пэўна прысутнічае. Вось. І ён настолькі прысутнічае, што вось асобныя артыкулы, якія, напрыклад, даследуюць японскі геймдэв, яны вось падкрэслююць, што японцы яны вельмі шмат чаго злізваюць менавіта з, кажам так, еўрапейскай гісторыі рэлігіі, чым нават сваёй. Яны сваім прыпраўляюць гэта ўсё. Ад чаго там часам М. з'яўляюцца нейкія цікавыя, кажам так, развагі, як, напрыклад, в Нір Автамаце. Ось, напрыклад. М. Ось, ці там у іншых. Напрыклад, вось Dark Souls і ці Bloodborne. Гэтыя гульні, яны візуальна, яны ж цалкам еўропацэнтрычны, так ці інакш. Мгм. Але і канцэпцыі рэлігійныя, якія там яны сустракаюцца, яны ўсё ж такі карэлююць з еўрапейскай філасофскай думкай у той ці іншай ступені. Але яны прыпраўляюцца ўсё ж такі нейкімі, кажам, там элементамі японскага светапогляда. То бок, так ці інакш рынак гэты такі. Нягледзячы на то, што гэтыя гульні, Мгм. напрыклад, японскія, яны у геймплеі вельмі асаблівыя. Вось, і ў нейкім падыходзе. Ну, Metal Gear, усім Ну вядомы так, прыклад. так, так. Типу, свой, скажем так, свой унікальны стайл Ну, і таму що я, адапаўляў. дарэчы, нават адзначу так, то што мода, кажам так, на нешта такое нарадовае, national, яна пачала з'яўляцца толькі адносна нядаўна ў гульнявой сферы, і яна звычайна звязана хутчэй з пошукамі свайго я, і то бок яна Мгм. звязана хутчэй з працэсам фармавання свайго я. Мгм. І я магу тут выбудаваць пакуль што працоўную гіпотэзу на тэму таго, што ну чаму, кажам так, японскі папулярны геймдэв, ён, кажам так, не шмат японскага прасоўвае менавіта такога у візуале, не ў візуале, а ў Мгм. рэлігійным сэнсе, так? Хаця ён актыўна гэта прасоўвае на нейкіх малюткіх праектах. Ну таму што японцы яны, кажам так, не шукаюць сябе як я, яны ўжо сябе даўнейш адшукалі, вельмі Мгм. даўнейш. А вось нацыі, якія, кажам так, як бы Мгм. сказаў бы так, знаходзяцца ў працэсе, кажам так, свайго Мгм. national билдинга, яны Мгм. наадварот пачынаюць з гэтым часцей загульваць. Напрыклад, Мгм. ну вось украінцы, вось на украінскі геймдэв ён сапраўды зараз паўстае актыўна. Вось, таму што Мгм. ў іх зараз патрэба, кажам так, у самавыяўленні я. А вось беларусы ў гэтым кірунку намагаюцца Мгм. рухацца, кажам так, Shadow of Middle нядаўні рэлізік. Ну Мгм. як рэлізік, усё ж такі гэта пакуль дэмка. Вось. Ну ці ведзьмары. Ну, пры гэтым, мне здаецца, яшчэ та ж самая Японія, мне здаецца, яны больш да сваёй культуры, асабліва сваёй рэлігіі ставяцца, мне здаецца, больш сакральна. Тыпу, у них няма такой мэты з разраду мы пойдзем апавядаць усім пра Аматэрасу, і каб усе пачалі ёй пакланяцца. А у еўрапейскай, мне здаецца, светапоглядзе ёсць такая ўсё ж такі штука, што нам патрэбна, каб усе верылі ў тое, што нам падабаецца. Таму мы апавядзем усім пра нашу веру і так далей. Ну, І гэта было, тыпу, гэта было гістарычна адносна, і мне здаецца, гэта магло і перанесціся, ведаеш, нават неяк бессэнсоўна. Ну, Нават нейкая такая традыцыя ў нейкім ну, сэнсе. дарэчы, калі гэта звязваць з такім, кажам так, відэагульнявым празелітызмам, ну, гэта, дарэчы, цікавая гіпотэза. Я её, дарэчы, нават у літаратуры, а можа і сустракаў.
Ну, гэта гучыць прынамсі цікава, і таму над гэтым можна памысліць дадаткова. Вось. А тут, дарэчы, кажа адзін з гледачоў, то што гэта можа быць гучыць як левая канцэпцыя, але ну ўсё ж такі да, ўсё ж такі калі мы кажам пра такое культуразнаўчацтва, дзе дамінуе погляд на культуру з гэтым арыенталізмам, дзе умоўна кажучы мы маем, кажам так, культуры, кажам так, якія не любяць сябе празелітаваць, таму што яны знаходзяцца ў больш уразлівай пазіцыі, а ёсць культуры, якія наадварот сябе, кажам так, праяўляюць як такое навязчывае. Ну такое просто ёсць, і з гэтым трэба лічыцца. Але арыенталізм гэты нават ужо далейшая левая думка, яна крытыкавала. Чаму? Таму што арыенталізм ён навязвае ролю вось гэтым усходнім культурам як вось такіх ролю цярпілаў. Таму я і кажу, што трэба гэтым пытаннем, каб пацвердзіць і абвергнуць гэтую гіпотэзу, больш, скажем так, пільна пазаймацца. Ну, так, ну, як і любой гіпотэзы, тэорыі, патрэбна над гэтым дужа думаць і даследаваць, зноў ж такі. Так, гэта сапраўды, ну, правільна так. Так, далей. Мы вот, ці можа ёсць прыклады гульняў, прыклады канкрэтныя нейкія гульні, якія глыбока разважаюць на рэлігійную тэму? На рэлігійную тэму, ну, ўсё ж такі, кажам так, гульню, які ўтрымліваюць той ці іншай ступені вобраз рэлігіі, там іх ўсё ж такі 72%. А тыя, якія рэфлексуюць, я, дарэчы, статыстыкі нават і не бачыў. Вось, і не памятаю, ці было такога нямецкага даследчыка, як Олівер Штэфан. Вось, таму што гульні, якія разважаюць на тэму, ну, то бок так ці інакш, і гульні, яны разважаюць на тэму рэлігіі, калі яны прасоўваюць свой вобраз гэтай рэлігіі, так? Іншая справа, наколькі гэты вобраз ужо ў далейшым цябе, кажам так, спадвігае да думак нейкіх. Так? Таму што, умоўна кажучы, можна запіхнуць царкву, якая будзе проста стаяць фонам і не будзе ніякую, кажам так, сэнсоўную функцыю, акрамя дэкора гуляць. А можна, кажам так, размесціць царкву, якая будзе галоўным месцам падзеяў, якая цябе будзе нейкае паведамленне аб сабе, кажам так, даваць, то бок нешта пра сябе паведамляць праз геймплей. Вось, і пытанне, і калі пытанне палягае, колькі гульняў часцей паведамляе, чым выкарыстоўваюць гульні для фону, ну, я статыстыку не вёў, але я думаю, што ўсё ж такі даволі шмат. Вось, таму што нават мінімальна лорная апрацоўка і задзейнічанне вобразаў у светанарацыі, яно будзе гуляць нейкую ролю. Вось, хаця вельмі моцна рэфлексіўных, які вакол рэлігійнай ідэі ўвесь свой наратыў будуюць, ну, ўсё ж такі гэта будзе трохі меншасць. Хаця пытанне зноў жа вакол рэлігійнай ідэі як што. Таму што ёсць вось гэтыя катэхізацыйныя гульні і хрысціянскія гульні як індыка, якія паднімаюць пытанне суадношання, там, кажам, веры і справаў. Вось. А ёсць гульні, які проста прапануюць тебе вельмі складаную метафізіку і кажуць, ну вось падумай над ёй. Добра, я трошки выразую сваё пытанне. Можа быць, я разумеем, што цалкам, магчыма, нейкіх рэлігійных гульняў прям няма, або, магчыма, ёсць гульні з персанажамі, якія рэфлектуюць наконт рэлігіі свайго досведа у гульнях некаторых, якія, ну, ты бы мог парадзіць свайго досведа, бо, зноў ж такі, рэлігія, вера — гэта досвед у першую чаргу. Так. І мне здаецца, ён больш адлюстроўваецца праз персанажаў. А мне здаецца, многія геймдэвы, яны любяць якраз такі граць дакладна з, ну, уставіць некага персанажа, які ўсё ж такі прайшоў праз гэты досвед і нешта данесці. Вось, магчыма, такі досвед у цябе быў? Ну, кажам так, усё ж такі гульню, дзе ёсць рэфлексуючыя персанажы, хапае, гэта вельмі часта будуць ралявыя ці такія, кажам так, адвенчуры каротенькія. Але з апошняга, што мяне ўразіла, мяне забаўляе, што гэта чамусьці расійскія гульні ў той ці іншай ступені, але Pathologic 2 ці More Utopia абавязкова для праходжання ўсім.
і індыка, вось якую я прыгадваю. Таму што гэтыя гульні яны сапраўды можа быць у адрозненне ад паталоджыка індыка гэта хутчэй такое, кажам так, кінцо гульні утрымліваючае, але яно вельмі добрае. Яно вельмі добрае, я ўсім раю, кажам так, з ім усё ж такі азнаёміцца, таму што там сапраўды мы бачым менавіта вось гэты досвед, вось гэты манашкі індыкі, што яна перажывае. А вось, і калі да гэтага падысці, кажам так, больш-менш цвяроза, можна вельмі шмат чаго для сябе з гэтай гульні пачэрпнуць. Вось. А мор гэта, кажам так, яна ўсё ж такі больш гульнявая гульня, каламбур. Вось, і таму я яе магу параіць. А калі хочацца паразважаць проста над анталогіямі і іншымі такімі метафізічнымі сістэмамі, ну, залазьце ў The Elder Scrolls і чытайце ўнутрыгульнявую літаратуру. Але для кагосьці гэта можа паздавацца духатой. Ну, ёсць людзі, магчыма, якім падабаецца чытаць. Такія таксама людзі існуюць. Не, ну Таму ёсць, нормальна, безумоўна. да. Ось. Чытанне. Вось. Так, ну мы зразумелі, так. Запішам сябе ў спіс. Так, Спіс. абавязкова. Дадуць Так, яшчэ. Мы прайшлі пра тэму рэлігіі канкрэтна, але цяпер прыклады гульням з эстэтыкі рэлігійнай. Тыпу, дзе рэлігія гэта не тэма, але эстэтыка больш такое. Ну, іх вельмі бліскучкі. шмат, але першае, што мне прыгадваецца, гэта Хевентейкер, гэта, кажам так, такой, як яго пазіцыянавалі, праваслаўны рэмейк Хелтейкера. Чаму ў гэты спіс не выходзіць сам Хелтейкер? Ён жа таксама граецца з рэлігіяй. Не, ну яго можна таксама, але проста такая ёсць акалічнасць. У Хелтейкера я, на жаль, не згуляў у адрозненне ад Хевентейкера. Я ўсё ж такі да першай крыніцы не датарылам, ністэты. Ось, але, ну, вось Хевентейкер, а так, які яшчэ юзаюць прям эстэтыку, ну, вось на хуткую. Трэба падумаць. Ну, я мог бы назваць бы Пейнкілер, але ўсё ж такі там наратыў ён з рэлігіяй так ці інакш звязаны. Ён менавіта звязаны, як герой, ён спрабуе з гэтай чысцечы, кажам так, выбрацца, але ўрэшце-рэшт трапляе ў пекло і там перамагае д'ябла, Аластора, вось, вярхоўнага дэмана. Вось, і таму так, каб на хуткую... Не ведаю, акрамя Хевентейкера на хуткую, на жаль, напэўна, і не падкажу. Так, я зараз нават у сваю гэту бібліятэку з тым зайшлі, каб пачэкаць, што ў мяне ёсць такіх гульняў. Божухна, тыпу... Божухна. Нешта з такой вот... Таксама, бо Хелтейкер, ён сразу просто ў галаву якраз такі перападае, бо... Ён яскравы і пры гэтым дужа божухна. Дужа, ну, я б не сказалі казуальны, але ён прям такой дужа просты ў разуменні, з дужа яскравымі вобразамі, вось. Не, ну так, там усё ж такі візуал такой забаўненькі, я б нават бы сказала. І анімешны дужа. О, все, я успомнила. Нейкая гульня ў мяне ў віш-лісце ёсць. Божухна. Пра нейкія... Зараз. О, нет. У сэнсе. Мне ўсё патрэбна, не дзе только скідоны, калі ласачка. Так, божухна, у мяне ёсць нейкая... Божухна, если такое, то... Божухна, зараз... Ну, так, тому що тут брейншторм. Просто, калі б у мене б засталася б моя колекція гульняў, якая була ў Мінску, я мог бы нават просто зараз тут дыскі пагартаць. Нанхолі, у мяне ў віш-лісту гульня пра анімешных манашак, якія ходзяць і ідёт забіваюць нейкіх дэманаў. Ну, я не здзіўлены.
чамусьці таму чаму што гэта менавіта анімешка я вось не ведаю таму што вельмі часта вось такія гульні яны менавіта такі маляваныя. Дарэчы, я нешта прыгадаў, ёсць нейкі сімулятар пекла, дзе ты... Да, сімулятар пекла, дзе ты просто трапляеш у пекла, і цябе з гэтага асяроддзя пекла трэба збяжаць. Але, ну, кажам так, там нічога такого прям глыбінна-рэлігійна я для сябе не знаходжу, хаця хутчэй за ўсё там ёсць нейкі сэнс, то што ты вось можаш з пекла збяжаць заўсёды і так далей. То бок пры вялікім жаданні можна гэта ўсё праінтэрпрэтаваць, так? І нават паглядзець, можа быць, нейкі дзённік распрацоўшчыка, можа ён нешта ў гэта ўкладаў. Але калі ты глядзіш трэйлер гэтага, ну там літаральна ты трапляеш у нейкую прастору кішок, дзе ходзяць паўголыя бабы, і якія хочуць цябе ці згвалціць, ці забіць. О, я яшчэ знайшлі. Cult of the Lamp. Ну, Літаральна в віш-лісце типу гульня пра авечку і культ. Не, ну вось, дарэчы, Cult of the Lamp, якую я, дарэчы, прайшоў по рэкамендацыі майго навуковага кіраўніка, яна вось сапраўды з вялікім сэнсам, і там нават ёсць цікавая метафара паўстання монатэізма. Ну, то бок, таму што што, там, умоўна кажучы, авечку вось гэтую робіць Богам што? Вера паслядоўнікаў, яна яе ўзмацняе, яна за лік веры там атрымлівае нейкія дадатковыя спылы, паляпшае, кажам так, сваю, кажам так, крэпасць і гэтак далей, так? Вось, і чым больш паслядоўнікам, тым яна мацнейш. І гэтая вера дазваляе, гэтая вера яе ж робіць, ну, не літаральна, а чараўніком у пэўнай вось гэтым сусвеце, дзе яны вось далёкія землі, яна, здаецца, называецца, так? І яна канкуруе з іншымі постасямі, якія прэтэндуюць на, кажам так, на месца Бога. А гэта хто? Гэтыя біскупы, як яны сябе называюць, а яны ж літаральна просто моцныя чараўнікі. І пасля, калі ягня даходзіць да вярхоўнага, так, кажам так, свайго збаўцы, вось гэтага той, хто чакае, там же ж ёсць выбар, ці прысягнуць яму на веру, ці, кажам так, пазмагацца з ім. І калі ты яго змагаеш, ты яго знівергаеш да ўзроўня просто мікрачэліка, які цябе ўзмацняе. І ты там сам апынаешся самым моцным чараўніком, перамагаючы ўсіх іншых чараўніком, і ты застаешся адным чараўніком. То бок гэта такая форма тэамахіі, дзе чараўнікі змагаюцца адзін з адным за права быць Богам. І ў выніку, рэшце-рэшт, застаецца толькі адзін чараўнік. Усё прыходзіць да думкі, што чараўнікі гэта богі. Ну, таму ж анталогія гэтаму спрыяе. У пабудову сусвету, пабудову магіі, то бок, ну, у магічных гульнях гэта вельмі часта так, то што, ну, Богам ці з'яўляецца сусвет, ці сусвет нараджаецца ад Бога, а ўсё, што ўнутры сусвета мы ідэнтыфікуем як багоў, гэта, хутчэй за ўсё, кажам так, просто вышэйшыя нас па іерархіі там чараўнікі. І таму, звычайна, чараўнікі ў саміх гульнях, яны тэаскептыкі. Яны самі па сабе ў нічога не веруць. Яны, наадварот, ставяць пад сумнёў боскасць іншых вось гэтых башкоў. Цікава, цікава. Так, і апошняе пытанне з гэтага блоку у нас: чаму людзей так вабяць рэлігійныя вобразы і сюжэты? Ну, чаму вабіць? Усё ж такі рэлігійны досвед гэта адзін што самых першых досведаў. І тут такая ёсць антрапалагічная гіпотэза, чаму і гульні, і рэлігія, так? Самай першай формай, кажам так, гульні гэта быў рэлігійны рытуал. Але нават як яго апісвае адзін з даследчыкаў, Дэвід Мейсон, калі не памыляюся. І ён кажа, што тэатр, гульні, рытуалы, яны ўсе паходзяць з першаснай творчай формы асэнсавання сусвету, якая мае назву сакрус людус, то бок, ну, калі з лацінскага такая святая гульня. І пасля гэта сакрум людус, яна разбівалася на розныя вельмі блізкія паміж сабой, кажам так, культурныя формы. І за гэтага першыя гульні, якія мы ведаем, яны вельмі падобныя на рэлігійныя рытуалы. Рэлігійныя рытуалы падобныя на гэтыя гульні. Вось, але з цягам чалавечай гісторыі яны ўсё далей
далей адасабляліся. Мгм. І таму нават псіхолагі з расійскай імперіі, Мгм. нават такі як Ушынскі Канстантин, яны казалі, што гульні яны прыносяць досвед. Чаму гульні эфектыўны як сродак адукацыі? Мгм. Таму што яны ўзмацняюць досвед, робячы яго Мгм. ледзь не рэлігійным. Вось. То бок Мгм. гэта першаснае пачуццё, першасная культурная форма, і таму Мгм. людзей да іх цягне, таму што гэта Мгм. сапраўдная форма, якая аддзелена ад Мгм. працы, ад штодзённасці, якая гэты досвед не прыносіць. Мгм. Мгм. Неблага, неблага. Я прапаную на гэтым зрабіць маленькі перапыначак, недзе Окей. на хвілінаў 10-15, вось, і пасля гэтага мы вярнемся і працягнем. Окей. Тады окей, зробім перапынак, а я тут пакуль не ведаю, можа пазабаўляю гледачоў. Пум-пум. Окей. Так, хвіліначку, я зараз тут гэта тык-тык-тык. Так. Ага, тын-тын-тын. Всё. Перапыначак робіцца. А пакуль гледачы паспрабую ўсё ж такі, можа быць, нарэшце сябе вывесці. Вось. Таму што меня гэта ўсё забаўляе вельмі. Так, где у нас захват окна? У меня вось праблема, таму што ў меня акно іншае не хоча выдзяляцца ад слова зусім. Хоць бяры яго, уключай, блин. А можа я, дарэчы, так і зараблю? А вось што, калі я сапраўды зараблю гэта так? Так. Вось. Ці будзе яно ў мяне працаваць? Нет, яно не будзе так працаваць. Ой. Яно не будзе так працаваць. Дарэчы, у меня чамусьці в ОБС чат залагаў, таму я не ведаю, ці гэта просто... Таму што я часам бачу паведамленні, які піша наступоўца, але яны пасля знікаюць. Я думаю, што гэта, кажам так, просто фільтр на лаянку. А вось, я жывы, я добра, кажам так, інтэлектуальна размаўляю, спрабую, кажам так, з вами размаўляць. Так, давайте я пакуль тут пад буцер пагляжу. Так, пытанне хлопчыка я задаў, забіваць. Дарэчы, да, Пейнкілер гэта сапраўды просто мясны шутер, дзе уключаеш летава і ідёш, кажам так, рабіць контент. Вось. Дао была легендай, конечно. Дао. Я вось, дарэчы, не памятаю, што за гульня. Таму, калі прыгадаеце, буду ўдзячны. Яшчэ адзін альтабыецца. Так, альтабаюсь, таму што ў меня няма другога манітора. Хаця, напэўна, я думаю, што для манітора трэба, напэўна, у меня ж просто адзін манітор 32-дюймовы, і я думаю, можа быць, на час стрымоў яго разбіваць на 2 экрана. І каб у меня быў адзін экран з, кажам так, стрымом у Ютубе, каб я мог яго маніторыць, і адзін вось так. І гэта, дарэчы, можа было зручна. Але вось то, што ў меня адначасова нельга, кажам так, камеру і праз ОБС, і праз Discord пускаць, гэта вельмі кепска. Яшчэ вельмі кепска то, што ў меня зараз захоп экрана не хоча працаваць на Google Chrome, таму што я ж стрымлю, у меня, кажам так, у майго суразмоўцы, у меня ж выява ёсць. Але і як бы вы бачыце, там на сярэдзіне стрыма яна была, але ў меня чамусьці у далейшым Chrome, як браузер, дзе моя выява ёсць, яна перастала выдзяляцца. І гэта мяне раздражняе. Дарэчы, дзякуй за пажаданне смачна есці. Ось. Так, що тут у нас, дарэчы, цікавага? Карацей, тут, ладно, нічога цікавага пакуль. Прасунь панству я бы з радасцю, але чалавек у Беларусі жыве, таму
Я Олега раить там не буду. Дарэчы, ем буцер з авакада, манга і сырам. Вельмі смачны буцер. Мне прыгатаваў Гадзюшкін. Нічога цікавага ў сэнсе таго, што фрэна не будзе. Ну, адвечны наступоўца. Я табе скажу так, то што не ўвесь сусвет, на жаль, на фрэне сышоўся. Хаця я разумею, што ён зараз, скажем так, цэнтр нашай увагі. Ну, скажем так, як хто сябе прэзентуе. Мне размаўляць цікава, прынамсі. Я думаю, що Норак прыгатаваў. Норак мне максімум можа, кажам так, прыгатаваць гэты буцер, ведаеш, калі б ён бы гэты буцер з'еў бы, прайшло бы хвілін 20, і ён бы яго бы, кажам так, выдаў бы ў сваёй версіі. Карацей, пасля, калі я зразумею, як стрыміць сваю, кажам так, веб-бачку на 2 канала адразу, і в OBS, і Discord, то тады выява будзе. Дарэчы, слухайце, гледачы, а можаце гэта аператыўна загугліць? І, можа быць, каротенькую інструкцыю напісаць. Да нават не гугліць, напішыце гэта ў чат ГПТ. Чат ГПТ напіша інструкцыю. Будзе клёва. Можа быць, дакавыряюсь з гэтым усім. Дарэчы, забаўляе то, што калі я пачынаю з чацікам размаўляць, людзей прыходзіць больш. Я шо, такой добрый суразмоўнік? Так, не, чаму у меня гэты... Таму што пачакайце. Таму што у меня быццам, у меня быццам гэты Google Chrome завіс. Дарэчы, калі я гэту спасылку закіну ў гэты броўсер, будзе нешта? Нічога. Ладно. Карацей, неразумела. Ладно, пакуль загуглю я, як бы я мог бы гэту праблему паправіць. Так. Так, так, пакуль мы гэта пытаем у ГПТ, што бы яшчэ бы вы маглі бы сказаць, гледачы, таму што я тут пакуль так ляжу, так, ты гей 10/10, ну, геймер, да, гейл меряеш, ну, часам прыходзіцца, геймер з 0 год. Дарэчы, адвечны наступоўца гэта не рофл, ты пазнаёміўся з гульнямі адмаль ад нараджэння, ці не? Таму што ты, мне здаецца, прыватна казаў нешта іншае. Вось. Так, госцем у нас з'яўляюцца куткі. Вось. Вядзе падкаст і ўвогуле сябе на пачатку стрыма гэта прадстаўляла.
Ось. Так, 40 дзяцей ад розных жанчынаў. Завітаў на хвілінку, цікавы стрым з таго, што ўжо бачыў. Ну, дзякуй, калі цікавы сапраўды стрым. Праўда, ён трохі тэхнічна паламаны, але ну раз ён цікавы, ну то дзякую. Першы нацпераход. Цяжка. У школе навучылі любіць Джэрыс Тоталі Спайс. Не ў школе, тэлевізор. Ці заўважылі вы выплеск беларускамоўнага кантэнту 22-м, які затух, і толькі цяпер яно стала ўзнаўляцца? Я вось, дарэчы, усплёс беларускамоўнага кантэнту пабачыў, напэўна, раней, нават крыху раней, нават да 2020 года, калі на тое пайшло. Вось. Але гэта які год для мяне быў? Это, ведаеш, гэта нават не ўсплеск, гэта хутчэй год асабістага знаёмства з беларускім кантэнтам. І прытым, ведаеш, гэта знаёмства адбываецца на некалькі ўзроўнях. Спачатку гэта знаёмства, скажем так, першаснае, пасля, калі ты там залезаеш у больш глыбокія, скажем так, межы інтэрнэта. І вось зараз, скажем так, з беларускім ніжнім інтэрнэтам знаёмлюся. Вось. Мяне досць рана пазнаёмілі з гульнямі. Не, ну гэта ж не казаць, што кепска. Я наадварот лічу, што трэба з гульнямі ўсё ж такі як патэнцыйнай лічбавай прасторы знаёміць рана, але, кажам так, не дазваляць дзіцёнышу толькі ў ёй сацыялізавацца. Таму што калі чалавек будзе, кажам так, грайсмейстерам толькі і майстрам усіх рукаў толькі у лічбавай прасторы, а ў, кажам так, аналагавай прасторы ён не будзе сябе ніяк праяўляць, ну, то будзе трохі такое се. Скажем так, несацыялізаваных інвалідаў у нас хапае. Ну, да, я пра што і кажу. Добра. Шаша-шмоўш. Да, я шаша-шмоўш. Кулуарні перамовы. Стрым наладу. Ну, першы стрым заўсёды стрым наладу. Вось. Так, ну мы тут пра гучку размаўлялі. А, дарэчы, гаспадар Георгій, ён тут чы не? Блин, баюся абнаўляць гэту спасылку у ВДО Нінья. Тому що чаму сапраўды яно не хоча бачыць акно? Таму що не, ну, каб вы разумелі, так, УБС галоўна не вырубіць. Крыніца медыа, захоп экрана. Ну вось, калі я зраблю захоп экрана, во, дарэчы, да, то вось, у меня гэта, і вось і вы можете бачыць, у меня-то ёсць гэтая штука, але не працуе нешта. Так, ладно, захоп экрана выдаляем. Ну, пра WoW ты распавядаў вельмі шмат. Да, і, дарэчы, хацеў цябе ўдакладніць, раз ты ўжо тут пра WoW пачаў. А ты што думаеш наконт, нават не наконт, ты ўвогуле сябе нейкі мерч з WoW-ам калісьці хацеў? Там, я не ведаю, фігуркі адпаведны, ці, можа быць, нейкія карцянкі па WoW-у, калі яны існуюць, ці нешта такое. Вось. Там цішоткі, постары. Таму што я вось, напрыклад, я па гульням памятаю заўсёды па самаскруткам хацеў, і калі я нарэшце дарваўся да, кажам так, мапы з калекцыйнага выдання да PlayStation 3,
Я быў вельмі шчаслівы, хаця саміх па сябе ў мяне, кажам так, артэфактаў з мерчам гульняў няшмат. А ну як няшмат, тых, які я люблю. Але пасля з'явілася яго шмат па гульням, якія так іх 50-50 ўспрымаю, таму што я прыехаў на Gamescom у 24 годзе. Вялікая гэтая выстава была в Кёльне, і там мне як даследчыку, у меня ж быў інвайт даследніцкі, дык я туды, карацей, адтуль вельмі шмат шмота пананёс. Вось. Хацеў, але гэты час ужо прайшоў. У меня былі 2 майкі. Ну, але мне яго не купілі. Угу. Ну, то бок, просто пытанне такое. Гіпатэтычна, калі бы цябе бы зараз бы падарылі, я там не ведаю, там гіганцкую статуэтку трала з гумавым малаточкам. Цябе бы такое парадавала ці не? Мне вось проста цікава, наколькі вось увогуле людзі, у якіх ёсць нейкая улюбёны, кажам так, сусвет гульнявы, наколькі яны па сённяшні дзень хочуць мець нейкі мерч гульнявы і менавіта што такі статуэткі. Я вось, напрыклад, сябе бы хацеў бы, не ведаю, нешта на тэму скруткаў мець. Але нешта такое больш паважнае, што можна было бы выкарыстоўваць у здымках. Напрыклад, шчыт. Мячы не, таму што як людзі, якія ў мяне дома бываюць, ведаюць, што ў мяне... У меня ж камеры няма, я ж не покажу, что у меня есть. Пакуль няма, мячоў. А які твой персонаж улюбёны? Таму што траў, прынамсі, у 3-м варыке, ён мне здаваўся, прынамсі, больш-менш адэкватным. Хаця, безумоўна, руская агучка Артаса, яна, кажам так, назаўсёды ў сэрцы. Проклятие, утр! Чи що там еще было? Этот город должен быть разрушен. Так, я чую вас. Так. Ну що, я вас вертаю? Окей, конечно. Я так-то водохлёб, так тому і п'ю толькі падчас стрыма збольшага. Пратэінавы коктейль. Не, я, дарэчы, такое не п'ю звычайна, хаця таму што ў меня і няма патрэбы, кажам так, у наборы мышачнай масы і такой фізкультуры. Таму што я не ведаю, я бы колькі бы не спрабаваў, кажам так, намацаваць мышцы, у меня нешта не атрымлівалася. Можа, таму што ем мала, не ведаю. Таму што у меня як максімум быў 65, так і вышэй за 65 за сваё жыццё і не траплял. Зараз недзе каля 60 важу. Просто зупинилися. Угу. Не, ну, ўсё ж такі, калі, кажам так, няма, кажам так, масы, індекса масы цела ніжэй за 16 з паловай і вышэй за 21 ці 22, то гэта значыць, што здаровая норма, жыць можна. Менавіта. Так.
Ну так. Ну, я вас я мгм, мгм. Я вас тады, напэўна, вяртаю, калі ўсё нармальна. Так, я вас вяртаю. Раз, раз, всё, я вас павярнуў. Тады я таксама вяртаем, так. Ну, спадзяюся, што я ў вас на запісу не глючу. Ну ты зупыніліся, так, зупыніўся. Ўсё ж такі гэта не толькі ў мяне, таму што я проста гляну, што ў меня проста выява на адной карцінке прыпынілася. Добра, тады патрэбна, відаць, перазапусціцца. Окей, зараз Перазапусціць гэтую вэбку, я не ведаю. Ну, зараз тады Так. паспрабую. То бок Тады гэта выходзячы з гэтага пакою, я так разумею. Ну выхадзіць вось з гэтай штучкі-дручкі або перакінуць мне спасылку можа. Так, Я не можа я А. зраблю. Трэба О! было проста пераўключыць гэта. Боже, з гэтымі Мая! тэхналогіямі, ну. І цяпер мне вось цікава, ці будзе бачыць цяпер хрома. То я хацеў проста, а то я ўвесь стрым сяджу, кажам так, з гіфкай сябе, а не сабой, таму што ў меня проста не бачыць, кажам так, гэтай, як яго там, OBS чамусьці Google Chrome. ОБС не бачыць Google Chrome. Які жах. Да, і таму я Які сижу сум. без свайго твара. Але мне вось цікава, ці пабачыць ён зараз. Ой, гэта не тое, так. Таму што я хацеў захоп акна паставіць. Бэм. Так. Ясна, ён, карацей, не бачыць гэтай хром, таму ладно, буду далей з гіфкай сядзець. Прынамсі, маі гледачы з гэтага не асабліва сумуюць. Галоўнае, што, кажам так, вас бачна, а мяне яны яшчэ пабачаць. Ой, да. Ну, мяне яны таксама могуць калі-небудзь пабачыць. Вось, калі-небудзь. Чэсна, тэарэтычна яны могуць яшчэ раз мяне пабачыць, калі гэта выйдзе, ну, як бы, відэа-варыяцыя гэтага падкаста. Ну І так. там, як бы, спасылачкі ўсе я пакінем, пасылачкі ўсе я дашлем. Таму... Пум-пум-пум-пум. Пум-пум. Так, ну, Усё, Так. мы працягваем нашу цудоўную дыскусію. Ну так, высокадухоўную. Высокадухоўную, высокамаральную і так далей. Так, цяпер мы па-ціхаму пераходзім з рэлігіі да сацыялогіі трошачкі, больш ужо такое больше пра мараль, грамадства і так далей. Вось гэта больш, магчыма, нават філасофскага трошачкі. Окей. А як ты думаеш, ці соцыум уплывае на гульні або наадварот? Ну, гэта ведаеш, гэта пытанне з кшталту, што першасць не было, кажам так, курыца ці яйка, да? Ці у, кажам так, такой больш культуразнаўчай перспектыве, што першасна, чалавек ці культура. Вось. Хаця звычайна кажу, што ўсё ж такі чалавек, таму што чалавек стварае сераду, а ўжо пасля гэта серада фармуе іншых людзёў. І таму, калі інтэрпрэтаваць гульні, як, кажам так, ці спецыфічную субкультуру, ці проста частку больш глобальнай культуры, то, ну, першасна заўсёды чалавек, то бок чалавек стварае гэта, таму што, ну, і з улікам таго, што ўсё ж такі гульні, відэагульні гэта лічбавая прастора, так, то спачатку, чалавек сацыялізуецца ў іншых сацыяльных гульнях, так, то першасным з'яўляецца, кажам так, сам чалавек як прадукт першаснай сацыялізацыі, а пасля ідзе ўжо сацыялізацыя ўнутры гульняў. І ўжо пасля гэтага ідзе стварэнне гульняў. То бок, кажам так, гульні з'яўляюцца толькі пасля сацыялізацыі ў іх. Ці можна на гэта паглядзець і, ну, тыпу, напрыклад, з кантэкстам, бо можа гэта перспектыва залежыць ад таго, калі ты сутыкнуўся з гульнямі, бо мне здаецца, перспектыва ў чалавека, які, напрыклад, ну, тыпу, калі, напрыклад, чалавека, які стварае гульні, чалавек, які як гэта, спажывае гульні,
яны Мгм. ў розных пазіцыях. Ну так. Тыпу, калі, напрыклад, мы ў дзяцінстве гуляем у гульні, яны ўплывалі на тое, як мы як бы глядзім на свет вакол нас. Мгм. Але дакладна потым, калі мы сустракаемся з іншымі, мы можам зрабіць так, каб гульні змянялись. Мгм. Не, ну я вось таму і кажу, што ну гэта безумоўна ўсё так, то што мы вось спачатку бярэм гэты досвед, набіраемся яго, сталеем, а пасля з гэтым досведам можам і самі гульні змяняць. Гэта безумоўна так. Просто і таму, калі ты ўжо чалавек, кажам так, які народжаны ў працэсе гістарычным, так, то выяўляць, што першасне ты ці культура, якая цябе сфармавала, ну гэта трохі такое. Хаця калі мы да гэтага ўжо падыходзім больш з такога тэалагічнага пункту гледжання, то ўсё ж такі першасным з'яўляецца чалавек, да? Вось, таму што ўсё ж такі падчас сацыялізацыі з'яўляюцца твае сацыяльныя ролі, тое, як ты Мгм. праяўляешся, так? Але тваё невымоўнае нішто, яно толькі падчас сацыялізацыі, кажам так, назапашвае спосабы Мгм. гэтага самапраяўлення. Хаця само па сябе, ну, яно культура не ствараецца. Ствараецца яно, ну, калі вам так заўгодна, Богам. Ну так, дарэчы, цікава, што калі лічыць момант з'яўлення Бога, што чыста тэарэтычна ту же самую, ну, як лічыцца, тыпу, што нават чыста тэарэтычна, ну вось, калі існуе такая штука, як Бог, Мгм. нават калі лічыць, што ўсё ж такі рэлігія, мне Мгм. здаецца, гэта ўсё-такі інтэрпрэтацыя Бож'іх нейкіх установак усё ж такі. І нават так дуже складана казаць, што культура, ну, тыпу, рэлігія часць культуры, дуже Мгм. складана, што Бог стварыў культуру, і Мгм. таму мы тыпу, што ну ўсё ж такі не чалавек стварыў культуру, Бог стварыў культуру, і мы тыпу кіраваны культурай, якую стварыў Бог, бо ўсё ж такі рэлігія як частка культуры, яна інтэрпрэтацыя слоў Бож'іх. Ну, дарэчы, гэта вельмі слушная заўвага, таму што яна, ну, у пэўнай ступені адпавядае, ну, праваслаўнай інтэрпрэтацыі стварэння, назовем гэта так. Таму што ж як? Бог стварае як гулліва і сусвет і чалавека, як яго частку, ён заклікае да гульні. І вось гэты працэс камунікацыі чалавека Бога, ён з'яўляецца гульнёй, а часам нават той же Хёйзінга ён казаў, што гульня гэта ну, аснова культуры як такой, таму што культура ствараецца ў гульні. І калі ўявіць то, што, кажам так, Бог стварае іншага, кажам так, суб'екта, то бок першага чалавека Адама для гульні, то можна сапраўды, кажам так, сказаць такое, то што спачатку з'яўляецца чалавек, а пасля кантакт Бога і чалавека стварае культуру, то бок першую гульню. І ў пэўным сэнсе Бог з'яўляецца, так скажам, сааўтарам першай культуры. І праз гэтую першую культуру ён так ці інакш удзельнічаў у далейшай чалавечай сацыялізацыі. Ну, я б больш гэта намывалі не як, ведаеш, сааўтар, а больш як такі зламаны тэлефон больш. Бо мне здаецца, так або інакш чалавек інтэрпрэтуе словы Так, Бож'і, ну і ад можна. гэтага фармуецца яго культура. Ну так, таму што ну, чалавек ён ж гуляецца не толькі з Богам, а са стварэннем. А Ну так, стварэнне ствараецца словам, як мы ўсе ведаем. так, Так. так. Пачатку было слово, слово было у Бога, і Богам было слово. Так? Вось. І сам Бог жа ён ж з'яўляецца ў словах, і таму ты просто спрабуеш гэты досвед боскага стварэння інтэрпрэтаваць і і сапраўды ён як зламаны тэлефон, і таму ў гэтым зламаным тэлефоне ты ствараеш такую культуру, як інтэрпрэтацыю вось Мгм, гэтага, кажам так, досведу ўзаемадзеяння з Богам і з усім тым, што Бог мгм, стварыў, у тым ліку і людзей. мгм, мгм. Я... Блін, мяне гэта думка зачапіла. Ну во. Патрэбна будзе, патрэбна будзе, патрэбна тут будзе потым падумаць пра гэта, бо
Добра. Не, Я ну потым не, ну калі павернуся такая да гэтага. думка з'явілася і то, што можна, то ну заклікаю, кажам так, ну і да прагляду некаторых маіх відэа, а можна і пачытаць. Так, так. Ну калі такога больш акадэмічнага, то Мгм. Хёйзінга у межах Мгм. хрысціянства гэта абмяркоў Хуга Раннер, ну у тым ліку Мгм. я, у меня гэта ўсё ж таки па-беларуску Мгм. напісана, перакладзена, можна Мгм. мае публікацыі пачытаць больш старэнькія. Мгм. А вось, ну і збольшага ты, ну так, то бок Хойзінга, Раннер, я. Ну, Мгм. ёсць такое нешта ў француза Рэне Мгм. Дэшэна, але там больш духнява. Мгм. Мгм. І Так. на тэму духаты, Ага. адвечны наступоўца, паважаны глядач. Мы ўсё ж такі, у нас тут трохі навукова-папулярны акадэмічны канал. Калі ты душышся, то ты сам ведаеш, што ты прыйшоў душыцца, кажам так, лічбавым прасвятленнем. Душимся за навуку. Менавіта што. Душимся дзеля прасвета. Ну так. Ей. Так. Вяртаючыся да тэмы гульняў. Мгм. На тваю якая гульня здзівіла цябе сваімі нейкімі этычнымі дылемамі? Ці можаш нешта прыгадаць такое? Этычныя. Ну вось якраз такі паталоджык, вось гэты другі мор у топе, таму што там увогуле асноўная думка, што ты ж типа ўсюды не паспееш, і то бок ты павінен разлічваць, кажам так, і свой час і намагацца ў адпаведнасці з наяўнымі рэсурсамі нешта добрае рабіць, а нават часам ісці на нейкую змову з сабою, каб усё, ну ведаеш, чымсьці паахвяраваць меншым, каб для нечагосьці большага, і то бок ну, у залежнасці ад тваіх этычных каштоўнасцяў, ты там з'яўляешся больш за традыцыю ці там за умоўны прагрэс. Вось, то бок вось гэта гульня сапраўды на такое можа, кажам так, на падумаць. Таму што іншы этычны выбар у іншых гульнях, ну я вось прыгадваю Dragon Age, але Dragon Age я неяк, кажам так, больш-менш відавочна прагульваў. Як і, дарэчы, вось што любіць вельмі часта казаць адносна гульняў такіх ралявых, дзе ёсць типа вельмі шмат які выбор, New Vegas Fallout, так? Таму што я New Vegas, ну, у меня ніколі не было ідэі паспрабаваць прайсці New Vegas Легіон Цэзара. Ну, вось у мяне ніколі такой ідэі не было. Я праходзіў яго за незалежнасць, я яго праходзіў за гэтага, за Хаус, ну, за Хаус і за Есмена. Я праходзіў яго за НКР. Вось, але я ніколі яго не праходзіў за Цэзара, таму што мне ён, ну, я то бок разумею яго матывацыю. Ты калі прыходзіш у першы раз да яго ў лагер, ён там тебе, канешне, прыгожа сцеліць то, што да, вось, умоўна кажучы, лепей культуры чалавечай, там, кажам так, падтрымліваць на такім трохі дэградацкім узроўні, жорсткай рукой, інакш людзі зноў разаб'юцца і адзін аднога пераб'юць, калі не папуляюся. Але, ну, боже, мне это ніколі не было асабліва блізка. Ну, вось. Нават НКР са сваёй сапсаванай дэмакратыяй, карупцыяй і, кажам так, працягам тых жа праблемаў да ваеннага сусвету, яны больш неяк, кажам так, мяне прываблівалі, чым ті ж легіянеры. Вось, хаця трэба адзначыць, што візуальна легіянеры яны клёва выглядалі. Мужыкі ў спадніцах клёва. А так, калі вяртацца яшчэ да этыкі, ну я вось прыгадаю, ну у Mass Effect'е таксама не казаць, што там былі у другім, прынамсі, не казаць, што былі нейкія складаныя этычныя выбары. Хаця вось складана было, кажам так, пад канец, калі ў цябе некаторы, кажам так, з тваіх кампаньёнаў паміралі. А я заўсёды вось гэтую, кажам так, чувіху, якая заўсёды вымушана хадзіць у гэтым процівагазе, забыў яе імя, я заўсёды яе ахоўваў. Вось, таму што ў меня яна была такім улюбёным персанажам з гэтай усей кампашкі. Да. У мяне дуже падобная была гра. І мне здаецца, з этычнымі пытаннямі шмат чаго, магчыма, ў простых нейкіх сюжэтах робіць такую асаблівасць, твой асаблівы этычны нейкі
кодекс, Ну і так. у меня была прышпільная штука, звязаная з Dragon Age. Ага. Калі мне ну я для кантэкста я спрабавалі прайсці Dragon Age дуже шмат разоў, але ў мне Окей. ніколі гэта не атрымлівалася. І у мяне у перыяд той была ідэя фікс зарамэнціць з Алістарам. Ага, окей, окей. У меня была ідэя фікс зарамансіць з Алістарам і каб зарамансіць Тек, каб у нас ім был хэппі-эндинг. Ага. Хэппі-эндинг, каб быў у нас ім. Ага. Каб, тыпу, я былі эльфам, я Ага. такі, я павінны зарамасіць з Алістарам, і пры гэтым мы павінны не здохнуць у канцы, а жыць доўга шчасліва, як бы мне хацелось. Дык вось, там цікавы момант праходзіць уже ў канцы. Ну, па-перша, 2 этычных выбара, якія ты можаш сустрэць, плюс-мінус звязаныя з Алістарам і яго сюжэткай. Гэта першае, рабіць яго каролём ці не. Мгм. І для мяне гэта быў выбар з разрада, тыпу, магчыма, з аднаго боку, тыпу, ці павінны я вымушаць чалавека рабіць тое, што ён не хоча. І з іншага боку, калі ён стане каралём, а я як бы эльф, Мгм. як бы, ну, нет. Ну, збольшага, вядома, грала тое, што, ну, вымушаць чалавека рабіць тое, што не хочуць, гэта кепска. Ну так. І другі момант, гэта там пад канец гульні, там ёсць афігенны выбар з разраду. Я не ведаю, гэта нейкі выбар, ну, для мяне гэта быў выбар без выбара, бо літаральна я павінны былі зрабіць адну, тыпу, зараз я паспробую растлумачыць. Мгм. Карацей, там у канцы ёсць тыпу выбар. Вы павінны драцца з гэтым дэманам, самым агульным, вось гэтым злым злом, і, тыпу, каб ты не памёр, або не памёр нехта, тыпу, каб не памёр Алістар, патрэбна, па-перш, выбраць, патрэбна або не браць яго ў паці, Ну так. або патрэбна, карацей, там ёсць нейкая сюжэтная лінія, звязаная з тым, што патрэбна душу вось гэтага дэмана, або што, тыпу, перанесці ў дзіцё. Ага. Сэнс у тым, што калі б, напрыклад, я гралі за мужика, я павінны былі бы пераспаць з Морган для гэтага. Ага, окей. У сюжэтцы, дзе я жанчына, эльф, Мгм. і дзе я не маю магчымасці рамансіць Морган, Ага. у гэтай сітуацыі, нават калі я не рамансю Морган, я маглі бы гэта зрабіць, Ну калі бы так. былі мужиком. Але ў сітуацыі, калі я жанчына і ёсць, у гэтай сітуацыі атрымліваецца, што Алістар патрэбны пераспаць з Морган, бо ён страж, я страж, з нас дваіх як бы, ну, лагічна, хто бы змог. І тут у мяне была дылема з разряду, як же, гэта же мой каханы, як я можам яго адправіць да Морган, Морган же класная, але як же, маі каштоўнасці, як, гэта же зрада. Потым, калі я трошкі падраслі, я такія, Мгм. полигамия, классно, офигенно, мы же свет ратуем, иди, гэта нічога не значыць. І я такі, тыпу, я доўга не маглі прайсці гульню праз гэты цяжкі выбар, а потым я такі, мы мір ратуем, гэта лепш, щоб ты просто здохнеш, давай, мне нормально. І там ёсць дуже цудоўны дыалог про то, што гэта нічога не значыць, усё нормально. У типусе я такі, все нормально, я разумеем, доўг, абавязак, иди, давай. Галоўнае, каб ты не здох. У выніку все цудоўна, моя мара збылася. Мы жывём доўга і шчасліва. І у эпілоге яго не паказалі, і я просто хацелі разабраць гэту гульню, бо я хацелі эпілог шчаслівы, як мы жывём шчасліва, а нам ні хрена не паказалі. І я такі, фу. Але гэта значыць, што вы, скажем так, перамаглі саму гульню, тым самым, што зрабілі нешта, што было не прадугледжана. Можна сабе ў ачылку запісаць. Ну, магчыма, так, ну, магчыма, так. Магчыма, ніхто так, магчыма, гэта не было перадугледжана, ніхто не так не любіў Алістара, як я, хаця
Боже, як я ненавидім яго гучку ў расейскай гучцы, боже. Да? Ён гучыць так жудасна там. Ён гучыць як нейкі, я не ведаю, вось гэты нейкі стэрэатыпны гачамен. Вось які тыпу я калі паслухалі яго ў арыгінале, я больш не маглі ўключыць расейскую агучку. Я просто такі божухна. Я не можам і просто ведаеш, калі ты падчас рамантычных сцэн не атрымліваеш асалоду, а крынжуеш, нешта не так, мне здаецца. Не, Калі ну гэта так, гэта ёсць такі прыкол з гэтымі з рускімі агучкамі, кажам так, ну не старых гульняў, а гульняў, кажам так, эпохі нулявых і да канца 90-х ёсць такой прыкол, што некаторыя гульні ты за агучкі некаторых сцэнаў ты не мог іх адэкватна ўспрымаць. Ну так. Хаця я вось Dragon Age такіх момантаў не памятаю, шчыра кажучы. Ну, не, вось Dragon Age я такога не памятаю. І у меня ўвогуле збольшага асацыяцыя з агучкамі старых гульняў, яны, кажам так, больш пазітыўныя. Мне вось, напрыклад, агучка Геральта ў першым Ведзьмярэ больш падабаецца, чым у далейшых, там, другім і трэцім. Мне нужен спірт. Але, дарэчы, я ўсё яшчэ першага Ведзьмара не прайшлі. Я ўсё яшчэ ў гэты вось... Я, тыпу, зупыніліся на вось том першым горадзе, і я такі, усё, на гэта моя гульня скончана. І я тыпу... Мне б дуже хацелася дапрайсці яго зноў, але зараз нават у мяне магчымасці такой няма, тыпу... Просто зарабіць гэта фізічна. Ну, магу зрабіць. А чаму? Типа камп'ютары нешта ці што? Не, з камп'ютарам нармальна. Нет, я можам, тыпу, зрабіць гэта акольнымі шляхамі магічнымі. Але, тыпу, ну, ты разумееш, я думаю, пра якія шляхі кажам. Але прамым шляхам я не можам гэта зрабіць, бо гульня мне не прадаецца. Я прыняў, окей. Ну, дарэчы, яна не прадаецца, а у мяне дыск, дарэчы, калісьці быў, таму, калі, ну, праўда, калі б ён быў бы ў Мінску, то можна было бы нейка перадаць гэты дыск, карыстайцеся, прыкольна. Вось, а так, ну да, трэба ўсё ж такі трохі галаву памарочыць з гэтым. Ну так. І, дарэчы, наконт першага Ведзьмара, вось, дарэчы, першы Ведзьмар — гэта яшчэ адна гульня, у якой, я без памятаю, нейкія складаныя этычныя выбары былі, але я вось не разумею, ад чаго яны былі складаны. Ад таго, што я быў малым прыдуркам і не разумеў, што мне трэба рабіць. Таму што я памятаю, я спачуваў спачатку вартаўніку гэтай Вызімы, а пасля і вельмі працяглы тэрмін часу нават не хацеў верыць, што гэта типа ён збаграў сваю дачку гэтую типа склеп. Вось, і там яшчэ былі нейкія моманты, збольшага звязаны з гэтымі, типа з выбарам ты там за каго будзеш, типа з гэтых Скаятаэлі ці вось за гэты ордэн ружы, таму што, ну, я спачатку, ну, сапраўды ордэну сімпатызаваў, але чым далей яно ішло, тым больш яны з'яўляліся, ну, нейкімі прыдурачнымі для мяне. І пад канец гульні я ўвогуле, типа, іх усіх кінуў. Я, атрымліваецца, як бы ў працэсе асноўнага праходжання, кажам так, Скаятаэлі мяне асабліва сябраваў, а пад канец я просто разругаўся з гэтымі, ну, таму што, ну, я перастаў разумець цалкам іх матывацыю, яна просто здавалася нейкай максімальна ненавісніцкай да ўсяго. Зразумела, так. Бывае такое. Боже, ну у меня матывацыя была ў Ведзьмары, калі я там у нейкі апошні раз яго запусцілі, я такі, ну, у гэты раз я ведаем сюжэт, у гэты раз у мяне мэта будзе сабіраць картачкі з жанчынамі. Вось гэта моя матывацыя асабістая. Не, ну, картачкі з жанчынамі, ой, я памятаю, да. Калі мой баця праходзіў, і калі картачкі выпадалі, я спакою выходзіў. Дарэчы, гэта у меня быў адзін з такіх геймерскіх страхаў, што калісьці ў мяне на экране, калі я гуляю, выплыве нейкі 18+ контент, і таму я памятаю, я у гульнях, дзе такі контент быў, я яго скіпаў.
А чаму скіпаў? У меня ж мамка, яна, кажам так, хатняя гаспадыня, не працавала і заўсёды дома. Ну і таму, кажам Мгм. так, заўсёды была рызыка, што нешта нехта пабачыць і пасля па галаве пастучыць. Вось, і таму, да, я, кажам так, увесь гэты такі пікантны кантэнт скіпаў. Мгм. Добра, адыходзячы ад выбараў, наколькі выбары гульцоў тых жа, ну, гульняў RPG-шных, напрыклад, ну, зноў ж такі, з такой магчымасцю, адлюстроўваюць іх характар? І ўвогуле, як яны паводзяць у жыцці, як ты думаеш? Ну, кажам так, усё ж такі гэта такое дыскусійнае пытанне, на тэму якога трэба проста даследаванні пэўныя пачытаць. Я гэтым на самой справе не вельмі цікавіўся. О, пабяжала тарпеда. Чаму? Таму што ёсць такая, кажам так, два кшталту ў гэтым. Ёсць, умоўна Мгм. кажучы, людзі, якія, кажам так, настолькі выхаваны і настолькі ўспрымаюць NPS-аў як сапраўдных людзёў, што яны баяцца іх крыўдзіць. І таму яны Мгм. заўсёды будуць адгулёўваць максімальна добрых людзёў. Дарэчы, я да гэтага Мгм. кшталту гульцоў стаўлюся, таму што я заўсёды думаю, што калі я буду учыняць нейкую, кажам так, нават у межах эксперымента нейкую, кажам так, лухту, то Мгм. на меня пакрыўдзіцца лічбавы персонажа, і за гэта мой геймплей пагоршыцца, што за мной будуць бегаць. Ну, то бок, я сам себе выдумляў механікі, Мгм. якую у самой гульне не было прадугледжана. Вось, ну таму што мне сапраўды страшна было. А ёсць гульцы ж наадварот, якія прыходзяць у гэтую прастору і, кажам так, нават не адлюстроўваючы свой светапогляд, проста эксперыментуюць, абы каб Мгм. пар выпусціць. Ось памятаю, як сярод маіх аднакласнікаў было папулярна праходзіць той жа Нью-Вегас і іншыя гульні беседкі. Просто ведаеш, як GTA, просто прапісаць мільён чытоў і просто, ну, з мільярдам чытоў учыняць генацыды, напрыклад. Ось. Нешта такое. І таму, калі казаць, якую стратэгію гульцы абіраюць, ну, это трэба асобна правадзіць. Я тут адразу не скажу. Я просто скажу, што ёсць два кшталта гульцоў, Мгм. але ў выпадку другіх ён больш цікавы. Чаму? Таму Мгм. што відэагульні гэта ўсё ж такі прастора пазнання самога сябе праз кантакт з сябе Мгм. іншым. То бок ты ў відэагульне, ты праз свайго аватара, як канструюе мае, можаш Мгм. адгульваць тыя сацыяльныя ролі, якія ты ў сапраўдным жыцці не можаш адгулёўваць. Ну, гэта як у Мгм. Выгодскага, то бок гэта зона бліжэйшага развіцця, Мгм. так звана. І вось, і ўплыў гэтага досведа на цябе, то бок Мгм. нейкія ўрокі і гэтак далей, ён тым Мгм. мацнейшы, чым менш ты, кажам так, маеш, кажам так, Мгм. гульнявога алібі, то бок чым, кажам Мгм. так, ты меншую мяжу паміж сабой і сваім гульнявым персанажам выбудоўваеш. Мгм. Вось. То бок для мяне гэта больш было цікава, то што вось у межах гэтых эксперыментаў людзі, яны па факту яны проста пашыраюць я на тыя формы, на якія яны пашыраць сябе не могуць. У тебя там батарейка, Да, батарэйка. піш. Батарейка. Батарэйка ў камеры. Ну, я прынамсі магу пілікаць як ёсць. Боже, усё не слава богу. Да, ладно, хай яна тут падзарадзіцца, таму што яна ўсё роўна ў мяне на акумулятары, таму магу пакуль хвілін 5-6 пасядзець, а там далей яно наладуецца. Хаця, можа быць, і нават менш, я зараз пагляджу. Так, я, здаецца, з'явіўся. І ўсё. Де? Всё, Де? нормально. Мгм. Ну так, таму што зарад пайшоў ад павербанка. Дзіўна то, што яно гэта ўсё ж такі перабіла. Бывае, бывае. Я не ведаю, тыпу, калі я думаю пра сябе як пра гульца, Мгм. мне здаецца, я дуже часта, ну, як бы, таксама трошачкі больш, магчыма, свае нейкія тыпу, я спрабую і свае нейкія маральныя, тыпу, каштоўнасці адлюстроўваць на персанажа, і пры гэтым, тыпу, свае нейкія хацелкі. Вось, а апошнім часам я, тыпу, спрабую, напрыклад, калі RPG-шка Мгм. нейкая, тыпу, стварыць у галаве свайго персанажа нейкага, і, Мгм. тыпу, такія: я буду паступаць як гэты персанаж, і, тыпу, спрабаваць рабіць выбары, адлюстроўваючы характар гэтага персанажа. Магчыма, гэта звязана, што я дужа часта, тыпу, граем усякі так,
РГшкі. Ага, окей. Вось, і таму гэта маё такое адлюстраванне, бо ўсё ж такі НРГшкі і РПГшкі, яны падобныя падобныя нечым. Не, ну я тут разумею і я вось, дарэчы, сам напэўна магу па сябе сказаць, чаму я вось, напрыклад, у гульнях сам не эксперыментую асабліва, таму што у меня вось гэта алібі паміж мной і, скажем так, маім персанажам, яно мінімальнае, і таму я звычайна у гульнях, нават у нейкіх пастаноўках каля фільмоў, я заўсёды адгульваю ў першую чаргу ролю сябе. Вось, таму што я не магу сябе чамусьці паставіць на месца іншага. У меня з гэтым ёсць пэўныя Тыпу, ты гэты праблемы. той самы інсерт character, Так, які так, так, тыпу у інсерт, так. Ну, то бок, ну, таму што я сябе адчуваю максімальна камфортна толькі ў ролі сябе. А вось узяць ролю нейкую іншую, у меня з гэтым сапраўды вельмі вялікія праблемы былі, ну, таму што я проста гэтага не ўяўляю, і мне максімальна некамфортна. Я нават памятаю, з якога гэта моманта было. Это, напэўна, клас 8. У нас тады ў школе, я памятаю, была сцэнка, і мне далі ролю Челентана. Боже, як я не хацеў адгулёўваць ролю Челентана, да? І мне там казалі нейкі тэкст вывучыць, а я ўсё роўна паводзіў на сцэне, ну, як бы я бы паводзіў. І за гэта, я памятаю, наш сацыяльны педагог-арганізатар так з гэтага бамбіў за таго, што я не магу рэалізоўваць менавіта ролю, а ведаеш, а проста сам крыўляюся. Ну так такое бывае. В Ну, першую чаргу не ўсім гэта дано, на жаль. ну так, так, так. Ну і таму у меня і з гульнямі такая відэагульнямі такая праблема, што ну як праблема, просто хутчэй стыль гульні, што я калі заходжу ў відэагульню, то звычайна я там паводжу так, як бы я бы сябе паводзіў у сапраўдным жыцці. Гэта, скажем так, адносна маральна нормісна, скажем так. Мгм. Таму я ўсе гульні прахажу на гуд-эндінгі. Або на нейтральныя эндінгі, або прям ты ж як чалавек можаш паводзіць сябе не прям ідэальна. Ну, Ты ж не ідеальны не, ну чалавек. прям не ідэальна, але ўсё ж такі геймінг, ён чым адрозніваецца ад жыцця? Ён канструіруемы, і ты там можаш, і асабліва калі ў тебя ёсць нейкі час на, скажем так, на падумаць перад Падумаць. дзеяннем, да? Ты можаш 20 разоў абдумаць, як ты можаш зрабіць добрым чынам, і як бы, ну, як бы ты бы у ідэале бы зрабіў. Мгм. А вось. І я вось заўважаў, што калі мне стало там гадоў 14, у меня гэта пачало Мгм. праяўляцца мацней, чым, кажам, у гадоў Мгм. 11-10, таму што у 11 я нават мог нейкі, кажам так, вось гэты рэнегацкі чырвоны варыянце ў Mass-эфекце абіраць. А калі стаў уже 14, не, у меня прям нейкі этычна-маральны блок, усё, што, кажам так, на злую карму, нет, нет, нет. Ось. Бывае, Тут, бывае. дарэчы, адзін глядач напісаў наступна. Праблема ў тым, што ў сучасных РПГ няма РПГ. Ты не можаш стварыць сябе і падобную гісторыю. Ты ўжо прывязан да таго, што было прапісана. Я, вось, дарэчы, з гэтым тэйкам, ну, я згоден у тым, што ў большасці экшн-RPG, асабліва у якіх персанаж прапісаны, ты так ці інакш ты ідзеш па тым рэйкам, якія цябе задаў, кажам так, сцэнарыст гульні. Добры сцэнарыст, праўда, прадугледзіць там вельмі шмат сцэнарыяў, так? І то, як можа гісторыя пайсці. Але рэсурсаў вельмі часта на такое не хапае, вось, і таму у гульнях вельмі часта сапраўды выбар ён такі выбар паміж нейкімі архетыпамі, а не, кажам так, поўная воля свайго дзеяння. А ў нейкіх, напрыклад, з Elder Scrollsах як такога гэты выбар ён наогул адсутнічае, таму што ў тебя, кажам так, галоўная сюжэтная лінія, яна толькі адна, і там толькі адна канцоўка. Ты не можаш у Абливіоне стаць, кажам так, прыхільнікам Мэрунуса Дагона. Ты так ці інакш адводзіш Марціна над гэтай цмочай агні, і так ці інакш іх запальваеш і замыкаеш вароты Абливіона. Просто у тебя шляхі да гэтага могуць быць трохі розныя, да? Выбар метадаў, так званых. І у гэтым, дарэчы, усе скруткі. То, што яны прапануюць тебе, ведаеш,
Паліварыятыўнасць калідораў. Ты можаш прайсці гэта і гільдыю вароў, і гільдыю байцоў, гільдыю магаў, але яна сюжэтна лінейна, там просто розныя Мгм. варыянты праходжання квестаў, асабліва чым адрозніваецца, скажем так, Мгм. цёмнае братэрства. Это не Нью-Вегас, дзе ёсць як мінімум 5-6 сцэнараў, вось, і дзе ты можаш сябе па-рознаму праяўляць. Два з якіх гэта сцэнар хаоса і сцэнары цалкам незалежнасці есмена, там ты сапраўды, скажем так, можаш вельмі, скажем так, вялікую салянку сабраць. І то, мне здаецца, гэтая салянка яна вельмі абмежаваная. Таму што, здаецца, нават калі ты незалежнасць робіш, то ты пажадана, напрыклад, тое ж братэрства сталі знішчыць. Калі не так, то папраўце мяне, калі ласка. До речі, наконт вибора, типу, я, на жаль, не гралі в Барду третю. Я ўсё жадаем у яе пагуляць, вось гэта ўсё. Але я чулі, што там з выбарам даволі цікавая штука, типу, там ёсць выбары, якія дае табе сама гульня, ёсць выбары, типу, скрытыя. То бишь, выбары, які, типу, ты, ну, напрыклад, там нейкай з пячэрай, здаецца, там быў квест нейкі з пячэрай, і, типу, ты можаш гэтую пячэру, ну, типу, звальніць карцей, здаецца, там табе кого-то патрэбна звальніць з гэтай пячэры, і, типу, ты можаш звальніць яго, каб дагаварыцца, ну, типу, дагаварыцца, каб табе дапамаглі, ты можаш там яшчэ нешта зрабіць, і гэта табе кажа сама гульня. Але есть яшчэ прикол, пра які ты можаш дагадацца, типу, сам як гулец, і гэта, типу, прадугледжана механікай. Гульня цябе ў гэта не тыкае, але, напрыклад, ты можаш так пракачацца, што ты можаш просто сам разбіць гэты, типу, преграду і вызваліць самастойна. І гэта ты можаш зразумець толькі калі ты ведаеш механікі добра гульні. Ты ж самы ДНДшныя механікі і так далей. То бишь, таксама дуже цікава. І гэта пра тое, што час ад часу гульні могуць абмяжоўваць твой выбар, бо тут якраз такі твой выбар таксама залежыць ад таго, што ты ведаеш як чалавек, не як персанаж. Ну, Зноў ж просто такі. ў гэтым і сэнс, што гульня, яна так ці інакш, яна мае правілы, ну, таму што фенаменальная мяжа паміж рэчаіснасцю ў гульню менавіта ў правілах. Толькі ў відэагульні гэта яшчэ і код, які стварае, кажам так, гульнявую, кажам так, лічбавую гульнявую прастору. Але, кажам так, гульня як працэс, яна вельмі часта, нават не часта, гэта яе сутнасць, яна пабудавана на выпрабаванню гэтых правілаў, так? То бок, і наколькі ты іх можаш абысці. Дэвід Майерс гэта назваў антыформай, то бок, наколькі ты можаш дадзеную сітуацыю, кажам так, інверсаваць і зрабіць над ёй надбудоўку свайго разумення, як ты павінен гуляць, так? Ну, гэта як, напрыклад, і стварыць сваю гульню над гульнёй. Ну, гэта як з шахматамі, то бок, ты вось там у шахматы спачатку гуляешься, пасля задумляешься, блин, а што, калі шахматным фігурам даць магічныя спылы? Опа, у тебя нараджаецца аўтачес. Дарэчы, мы такую аперацыю з маім, кажем так, сябрам з лецішча прыдумалі, калі нам было гадоў 11. Мы прыдумалі аўтачэс, калі яго яшчэ не было, і да яго выхаду там было яшчэ гадоў 10. Гэта было вельмі забаўна. І вось, і просто чалавек, ён сам па сабе хоча больш варыянтаў, больш варыянтыўнасці, каб усё ж такі на падставе гэтай варыянтыўнасці стварыць нешта сваё, стварыць свае правілы. Калі гульня, яна занадта цябе абмяжоўвае ў правілах, да, гэта можа выклікаць пэўнае раздражненне. То бок правілы яны павінны пафармаваць фрэйм, але гэты фрэйм не павінен цябе душыць. Асабліва ў тых выпадках, калі гульня сябе пазіцыянуе ралевая. Ось. Ну, таму я вось, дарэчы, не называю, кажам так, The Elder Scrolls паўнавартасна ралявымі. Гэта ўсё ж такі, кажам так, экшн у першую чаргу RPG. То бок у тебя ў першую гэта прыгода, то бок вось гэта вандроўка, так? У якой ёсць нейкая паліварыятыўнасць. То бок як ты, то бок у тебя адна вандроўка, але ты гэту адну вандроўку можаш прайсці рознымі, кажам так, шляхамі. І ў гэтым цалкам, кажам так, сутнасць большай частцы, кажам так, РПГ-гульняў. РПГ-гульні, якія прапаноўваюць цябе менавіта, што розныя вандроўкі ў межах, кажам так, адной, кажам так, гістарычнай гісторыі,
гэта ўжо, кажам так, ну, меншасць. І калі такая меншасць ёсць, то звычайна гэта аўтары вельмі таленавіты. Таму што я вельмі часта буду рабіць спасылкі на скруткі беседкі. Мгм. Беседка, яна ўсё ж такі таленавіта у, кажам так, мікрастолітэлінг, то бок калі маленькія Мгм. лакацыі і маленькія, кажам так, прасторы, яны распавядаць адну вялікую гісторыю, так? А вось, Мгм. яны не прафесіяналы ў будаванні, кажам так, разгалінаваных, вельмі там, ведаеш, там шмат узроўневых Мгм. гісторыяў. Вось, і таму мы маем такую сітуацыю. А вось што браць там, я не ведаю, кажам так, CD Projekt Red, яны, як я бачу, яны могуць, кажам так, у стварэння некалькіх, кажам так, і, кажам так, аповедаў у межах аднаго гістарычнага Мгм. кантэксту. Яны ў гэта могуць, але Мгм. наколькі яны гэта дэталёва адлюстроўваюць, ну, я думаю, што яны таксама ў гэтым сэнсе дэталёвы. У гэтым сэнсе, напэўна, распрацоўшчыкі CDR-ов, Мгм. яны, напэўна, у света нарацыі больш таленавітыя, як апынаецца. Мгм. Працягваючы гэту тэму пра адно падарожжа, як ты думаеш, чаму часам распрацоўшчыкі робяць ілюзію выбару? Ілюзію выбару? Мгм. Ну, потому что гэта банальна цікава, і таму што калі ў тебя ёсць адчуванне таго, на што ты на нешта ўплываеш, ну, гэта падвышае трохі заахвочанасць, ну, і цалкам дае быццам тебе пачуццё, ведаеш, такое, то, што ты ствараеш гісторыю, тебе надае гэтую суб'ектнасць, вось. Правда, калі гэта апынаецца такое ўяўное, гэта, канешне, сумна, але менавіта ў гэтым і сэнс, што ты, ну, то бок, у гісторыі і ў гульнях з улікам іх інтэрактыўнасці самае прыемнае гэта стварэнне гісторыі, то бок геймплей гэта літаральна, кажам так, як бы сказаў бы адзін наш знаёмы талкініст па імя Андрэй, калі Андрэй паглядзіць гэтую трансляцыю вітань, гэта міфапаэзія. Ну, а ў сэнсе грэцкага паэо ствараю. Вось, і калі цябе дадзена, кажам так, магчымасць больш ствараць у гэтым, Мгм. цябе гэта больш задавальнення прыносіць. Мгм. Вось. Таму што гульня гэта творчы акт, а творчы акт ён, ну, кажам так, ён палягае на пэўным, кажам так, стварэнні чагосьці. То бок мы падчас гульні ж ствараем нешта, Мгм. ствараем. Толькі гэты працэс стварэння досведа, я бы нават бы гэта так Мгм. апісаў. Вось. І таму распрацоўшчыкам выгадна даваць гэта пачуццё таго, што мы самі ствараем гэты досвед, а не то, што гэты досвед знешне сканструяваны. Але ж у канцы канцоў гэта ж расчароўвае, Гэта што па расчароўвае, факту так. ты нічога не ствараеш. Але гэта магчыма ад таго, вось як ты пра гэта павёў, што мы ствараем гісторыю, але мы прыходзім да аднаго канца, гэта больш пазітыўна. Калі пра гэта думаць так, ты ўсё роўна зрабіў нейкі ўклад, тыпу ты стварыў свой шлях да канца. Гэта Так, гучыць так, так. пазітыўна, ад гэтага ўжо неяк расчаравацца не хочацца. Так. Неяк Ужо нават і хочацца пагуляць некалькі раз і прыйсці да аднаго і таго ж цмока. Не, менавіта так, то бок тут рацыя цалкам, то бок я тут нават дадаць нічога не змагу. І, дарэчы, тут да нашай дыскусіі дакінулі знову паведамленне. Як быццам такое адчуванне, што ў сапраўдна РПГ можа быць толькі ў пашагавых стратэгіях, таму што зараз усе буйныя студыі не могуць яго пабудаваць. У іншых жанрах толькі ўспамін пра New Vegas і Outer Worlds. Ну, Outer Worlds першы, таму што другі, як я ведаю, яго вельмі моцна ругаюць за тое, кажам так, за тое, што яны пайшлі, кажам так, трохі шляхам бесезды ў гэтым сэнсе, так? А New Vegas, ён сапраўды, кажам так, ну, гэта таленавітая гульня ў сэнсе светанарацыі, я тут не спрачацца не буду. Але што тычыцца пашагавых стратэгіяў, вось пытанне дыскусійны, ну, таму што, напэўна, меліся на ўвазе гэтыя пакрокавы RPG, дзе, кажам так, геймплей крокавы. Калі не так, то калі я памыляюсь, то глядач па імя Алесь, калі ласка, папраў, так? Вось, калі маюцца на ўвазе вось гэтыя пакрокавыя,
То ну я не ведаю, наколькі моцна ўплывае менавіта Мгм. гульнявая, кажам так, актарнасць. То бок Мгм. як ты дзейнічаеш і ў пэўным сэнсе перспектывы, то бок як ты назіраеш, так, за досведам, які канструюецца. Разумею, што ўплывае, але мне здаецца то, што спецыфіка актарнасці, то, што ты учыняеш крокі, кажам так, не in real time, а па крокам, не ведаю, у меня тут, здаецца, ёсць сумневы. Гэта вельмі дыскусіўна. Таму што як мне здаецца, яно не павінна ўплываць. Вось як мне здаецца, таму што ну вось М. як яно павінна ўплываць? То, што ты зрабіў крок, пасля машынка гэта ўсё падлічыла і змяніла Мгм. стан сусвету. То бок то, што проста ў пакрокавай сістэме гульня як сістэма можа улічыць больш акалічнасцяў, таму што яны не вылічваюцца in real time, а вылічваюцца, кажам так, ну, сапраўды пакрокава. Ну, не ведаю. Мне не ведаю. Мне здаецца, гэта сумнёўны тэзіс. Ну, мне здаецца, у стратэгіях усё ж такі, нават калі мы кажам пра стратэгіі там, ну, скажу так, будаванне сваёй імперыі, назовём гэта так. Ну, напрыклад, тыпу, навіть там, мне здаецца, ёсць нейкія скрыпты, нейкі тыпу, ну, тое ж самае, тыпу, як ты падзееш, то і будет. І тыпу, у них таксама ёсць свае абмежаванні. І чыста тэарэтычна мне здаецца, што праблема мне так здаецца, што праблема, магчыма, не ў тым, што людзі не могуць рабіць стратэгіі, а здаецца, магчыма, што попыта на стратэгіі не так многа, як на тыя ж RPG-шкі. Вось, бо RPG-шкі тыя ж, яны больш масавыя. І зноў ж такі, ну, скажем так, асацыяваць, то есть чалавеку лягчэй асацыяваць сябе з нейкім персанажам, бегаць і пуляцца, чым зноў ж такі стаяць і будаваць сваю імперыю. Не, Вось так або інакш. Не, ну у гэтым сэнсе праўда, стратэгіі яны больш нішавы жанр, гэта праўда, і праўда тое, што стратэгіі так ці інакш маюць свае скрыпты і маюць свае правілы, дарэчы, які складаней абыходзіць, так, і там трэба мець усё ж такі вельмі добрыя веды гульні, каб іх абыходзіць, так. Ну, скрыптованы стратэгіі гэта як тая ж Хойка, Еўропа Універсаліс, там ёсць нейкія івенты, да нават у Тоталварах ёсць нейкія гістарычныя івенты, якія прадвызначаны самой гульнёй. Вось, гэта так скажу, але тут напэўна глядач нават не напэўна дакладна меў на ўвазе гэтыя пакрокавыя гэтыя РПГшкі, як той ж Baldur's Gate. Пакрокавыя. Так, як Fallout 1.2 і Baldur's Gate 3, так. Таму што ён Пакрокавыя. Так, таму што ён напісаў, ну я проста статыстычна пра тое, што ўсе добрыя і вядомыя RPG у пакрокавым жанры, ну, пакрокавы геймплей хутчэй, пачынаючы з Fallout 1.2 і скончваючы BG3. Просто, на жаль, мой досвід з пакрокавымі, тыпу, быў, магчыма, толькі, божухна. Тыпу, калі ў класічным фактары гэта, тыпу, была нейкая, божухна, як яна называецца? Нейкая RPG-шная піксельная гулька. Зараз, магчыма, я знойдзем. Ну, магчыма, першая гэта была, тыпу, ну, калі параўноўваць, гэта чыста тэарэтычна пакрокавай можна лічыць, тыпу, ну, не тое, каб лічыць пакрокавай прям, але можна лічыць гэта, тыпу, чыста тэарэтычна пакрокавай я бы маглі лічыць Dragon Age Origins, бо там ёсць рэжым, тыпу, ты зупыняеш гульню, выбіраеш, як дзейнічаць, зупыняеш гульню, выбіраеш, як дзейнічаць. Ну, так. І пры гэтым ты можаш гуляць і ў рэальным часе, і пры гэтым нет, магчыма, праблема ў тым, што я, тыпу, жудасны гулец, але час ад часу ну, так, тыпу, сэнс у тым, што я дохлі там столькі разоў, нягледзячы на тое, што я там спрабавалі сабраць сабе розныя паці, розныя там камбінацыі.
Літаральна, мені здається, час ад часу мне дапамагала не тое, што я там дуже цудоўны гулец, а Мгм. просто мне шансіла Мгм. выйграць, і я там просто чалавека дабівалі. Не праз тое, што я прыдумывалі новую тактыку, просто што я там выбіралі новы шлях. Нет, я просто, тыпу, мне шансіла, і я просто білі гэтага. Вот я навіть помнім гэту сцэну. А, Там была нейкая сцэна ў пячэры, дзе Мгм. нейкі мужик такой стаіць і такой: "Я вас не пушчу да гэтага цьмука, Мгм. там всё, я вас заб'ю". І адзінае, што мне перамагло, гэта проста мне пашансіла, я дабілі яго хутчэй, чым ён дабіў мяне. І я М, не мянялі тактыку. Я і тыпу мянялі тактыкі, я спрабую, проста мне пашансіла. І мне здаецца, гульня мне не тое, каб асабліва дапамагла. Тыпу, гэта быў проста нейкі выпадак з разряда оп, Ну, всё. не, ну, дарэчы, наконт Dragon Age і пакрокавасці я хачу адзначыць, што ён сапраўды бліжэй да такіх пакрокавых RPG-шак па типу Fallout. Ну, прынамсі, гэты першы. Так, чаму? Таму што я нават памятаю, што там перамяшканне паміж вялікімі лакацыямі арганізавана таксама, як у першых Falloutах, то бок праз мапу. Ты там літаральна ідзеш. І у тебя літаральна таксама могуць адбыцца проста пасярод мапы вось гэтыя івенты, калі на цябе нападаюць вось гэтыя параджэнні цьмы. Я вось гэта вельмі добра памятаю. Ну і баёўка таксама, яна ў Dragon Age, як было адзначана, яна можа быць пакрокавай. Я ведаю, што людзі часцей яе менавіта ў такім пакрокавым стылі і катаюць. Вось. А я А, не разумею, а як можна граць у Dragon Age, тыпу, не пакрокава? Пачакайце. Тыпу, мой баця так катаў. Ён проста ніколі не выкарыстаўся гэтым рэжымам паўзы і проста і ён не мікраменеджмеў гэтымі іншымі, кажам так, чальцамі паці. Ён толькі сабой кіраваў. Ну а гэта так, а так можна? можна, ну хто забараняў. Я нават скажу так, я ось калі гуляў калісьці, я таксама, ну, збольшага так і гуляў, таму што я збольшага гулец у экшн RPG і звык толькі аднім, кажам так, а не складам. Не, О, просто чисто тэарэтычна, ну, я разумеем, ладно. Тыпу, мне здаецца, што такім досведам можна нармалёва прайсці толькі калі ты нейкі маг-хіллер. я за гнома катаў. Просто, ну, я без гэтага. Я без вось гэтай цудоўнай жанчыны-хіллера, Ну я так. нікуды не ішлі. Яе бралі з сабою такія: "Ты ідзеш наперад, я ідзем ззаді". Не, ну у меня, дарэчы, быў адзін момант падчас нейтральнага івенту, калі мяне вось калісьці так вось параджэнні цьмы недзе, типа падчас перамяшкання пад лакацыям дасталі, і я там адзін момант не мог, напэўна, тыдні 2 прайсці. Ну там проста гэтая атака, але, блин, там столькі гэтых мабоў моцных было. Я не ведаю, што з імі рабіць, але неяк справіўся, памятаю. Вось. А калі пытацца, ну, павярнуцца ўсё ж такі да гэтага квэшана пакрокавасці стратэгіяў і іх, кажам так, большай дасканаласці, ну, я збольшага, ну, я проста ўспрымаю пакрокавасць у часы фалаутаў хутчэй як механічную неабходнасць, пры якой можна вялікую колькасць матэрыялу абгуляць, вось гэтую поліварыятыўнасць і гэтак далей. У больш далейшых часах я ўспрымаю гэта хутчэй менавіта як даніну пэўнаму стылю геймплея, у якім, ну, які тебе падабаецца, у які ты гуляеш, таму што, ну, сапраўды досвед он трохі іншы у адрозненне ад гэтых in real time action RPG. Але я думаю, што скажем так, in real time RPG яны могуць быць таксама дастаткова поліварыятыўныя і гэтак далей, просто на гэта, разумела, трэба больш рэсурсаў тэхнічных менавіта на рэалізацыю, чым я там не ведаю яшчэ чагосьці. Таму што, ну, ўсё ж такі Вядзьмар 3, ён вельмі шмат кім улюбёны, менавіта за нейкую, кажам так, поліварыятыўнасць, якой любілі вельмі моцна ганарыцца аматары Ведзьмара на фоне таго ж Скайрыма, калі той выйшаў. А вось. Я не можу знайсці гэтую класную гульню. Фу-фу-фу. На. Не можу знайсці эту прекрасную піксельную гульню.
Боже, я можам яе апісаць, Ну божахна, так, так, так. нафіга мне гэта назва. Мгм. Карацей, ты там гуляеш за некалькіх персанажаў, тыпу Ага. некалькі фіктыўных персанажаў, за якімі ты ходзіш. Мгм. Тыпу, ты мяняешся з гісторыі да гісторыі, або выбіраеш, тыпу, праходзіць гісторыі па артыкулам. Мгм. І там, тыпу, таксама пашагавыя вось гэтыя, тыпу, як гэта, тыпу, пашагавая гульня, вось гэта ўсё, тыпу, ты б'еш, Мгм. і якраз такі гэта гульня, яна даволі-такі лінейная. Тыпу, нягледзячы на тое, што яна пакрокавая, але яна здаецца, тыпу, там вы сустракаецесь, тыпу, сфармуеце сваю каманду і Мгм. ідзёце ратаваць свет. І не тое, каб там, тыпу, асабліва, божа, там асабліва, тыпу, выбараў не было, здаецца. Ну, таму што я кажу, гэта ўсё пытанне сцэнараў і таго, Ну як у так. цябе пабудавана гэта, як яна стакаецца з Мгм. геймплеем. Вось. І Мгм. я думаю, што таленавіты геймдызайнер, сцэнарыст, ён Мгм. зможа палучыць, умоўна кажучы, гэта in real time, кажам так, працэс гульнявы з нармальным сцэнарам. А Мгм. не таленавіты, ну гэта не палучыць. Таму што зноў жа, як і плюс калі ўсё ж такі вяртацца да прыкладаў Baldur's Gate, Fallout, вось Fallout. У Fallout ўсё ж такі не ўсё пакрокавы, там пакрокавы збольшага толькі Мгм. баёўка. А па лакацыях ты ж бегаеш і на рэал-тайме. Ну Там так, тебе ж нічога не так. абмяжоўвае. Просто зноў жа ну, і баёўка яна менавіта пакрокавасць там менавіта, што абмежаванне менавіта, што тэхнічнае. Вось. Хаця я разумею то, што умоўна кажучы, у такіх пакрокавых, калі ўжо абмяркоўваць баёўку, у пакрокавых баёўка яна можа быць трохі прыгажэй, таму што ты там, кажам так, можаш прадугледзець большую колькасць анімацыяў, якую не Мгм. трэба стакаць з выглядам ад першага ці трэцяга выгляда, таму што ў тебя будзе персанаж каставаць з пылы, як у стратэгіях, то бок з выглядам зверху, і там можна вельмі шмат прыгожых анімацыяў накаставаць. А у, кажам так, экшн RPG, як там, ну, Skyrim ці Вядзьмар, усё ж такі Мгм. набор анімацыяў для эканоміі рэсурсаў і таго, каб у тебя мадэлька не багавалась, ён павінен Мгм. быць максімальна аднастайным. То бок у Скайріме гэтых анімацыяў было там штук 8, у Аблівіоне іх літаральна было 2. То бок вось калі вось ты вось так вось спэл кастуш, вось так вось рукой махаш, ці вось калі ты вось так вось рукі прыкладаеш. І усе эфекты на сябе, вось так ты типа кулачок падымаеш, і ўсё. То бок 3 анімацыі. Ось. То бок, Дарэчы, ну так, так, так. я ўспомнілі адну пакрокавую таксама гульню, але у якой пакрокавасць, тыпу, гэта не стоп-моушн. Ага. Тыпу, называецца гэты, здаецца, Dance of Necrodan... Не, стоп, не, стоп. Божахна, я зноў забыла, як называецца гульня. Фу. Зараз. Crypt of Necrodancer. Па-перше ўсяго, гэта рытм гульня. Мгм. І гэта рагалік. Мгм. І сэнс у чым? Тыпу, ты павінны, тыпу, у рытм музыкі хадзіць. Ага. І пры гэтым, пакуль ты не паходзіш, твой вораг не паходзіць. Ага. І тыпу, Ага. ты ходзіш, і ты пры гэтым павінен рабіць гэта ў рытме. І, ну, заўважваць тое, што табе патрэбна пахадзіць так, каб пабіць ворага, каб ён цябе не пабіў. І пры гэтым, тыпу, рабіць гэта ў рытм, бо калі ты робіш гэта не ў рытм, ты можаш згубіць здароўе. Ну гэта такой музычны батлер хутчэй. Не, ну ну гэта, дарэчы, проста цікавая, кажам так, гульня з пункту гледжання геймплея. Ну так, так. Яна забаўная. Яна даволі прышпільная, там яна мяне дуже злуе, бо там ёсць некаторыя босы, якія мяне проста забіваюць, і мне прыходзіцца праходзіць усё з ноліка. Ну, усе гэты рытм гульні, яны, кажам так, яны ў пэўны момант пачынаюць раздражняць. Я памятаю, у мяне знаёмая была, якая любіла стрыміць вось гэты рытм гульні, а там такая, дзе ты там гэты, кажам так, плашкі перасоўваеш, як, не памятаю, як называецца, але яна вельмі папулярна была ў 17-м годзе, ты там я не ведаю, канешне, гэта забаўна, але я, як, кажам так, смоўш,
ўсё ж такі чалавек трохі затарможаны, мне такой геймплей не пасуе слова зусім. Так. А, далей, раз мы перайшлі ў гэту абмежаванасць, Мгм. трошачкі пра пытанне выбару, ці маюцца гульні, дзе адсутнасць выбару Мгм. гэта галоўная механіка або важная частка цалкам, ну, гульнявога геймплею або тэмы? Ну, кажам так, умоўна кажучы, гэта проста такая тэма, што гульні, у якіх няма выбару, яны пра гэту адсутнасць выбара не будуць казаць асабліва. Ну, яны просто будуць тебе даваць, скажем так, такой калідорны геймплей, просто інтэрактыўную гісторыю. Вазьмі, прайдзі, так, ты ж Call of Duty і так далей. Але гісторыі, які спрабуюць, скажем так, не варыятыўнасць зрабіць, скажем так, фішкай і кажуць вось то, што вось у нас няма варыянтаў, гэта клёва, это уже, скажем так, такая больш філасофская праблема метагеймінга, так, на тэму таго, чым ёсць агентнасць. І гэтая агентнасць, яна ўздымаецца не Undertale, пачакай. Дельтарун? В Дельтаруне, так, в Дельтаруне. Вот в Дельтаруне яна ўсё здымаецца. Вось гэта пытанне, типа, а ці мы робім дзеі, ці, ну, то бок, ці хоча персанаж як аб'ект гульні, каб ім мы гулялі, так? Вось. Вось гэта там пытанне агентнасці і адпаведна, кажам так, вось гэтай свабоды выбара, не выбару ў гульнях. Вось гэта гульня цалкам пра гэта. Тут, дарэчы, у Кракаве был нават семінар на гэтую тэму, на тэму агентнасці і на то, як гульні на гэту тэму разважаюць. Я, на жаль, кажам так, большую частку прэзентацыі, якія там былі, забыў. Вось, але такія гульні ёсць і, блин, калі быў бы запіс гэтага семінара, я мог бы ім нават падзяліцца. Да, шкада, што запіса няма. Ну. Плачам. Ну, калі толькі магчыма пашукаць, магчыма, нешта ды знойдзецца. Але дужа цікава, калі мы ўзгадваем Undertale, нягледзячы на тое, што ў Undertale тыпу ёсць выбар, ну, тыпу, там ёсць выбар, але пры гэтым мне дужа падабаецца, што як бы не лечы таго, што ты можаш зрабіць там выбар, вакол самой гульні тыпу ёсць нейкі мета-арыёл, што тыпу у гэтай гульні ёсць правільнае праходжанне. І калі ты не будзеш праходзіць яе правільна, мы цябе забулем. Сапраўды, тыпу, многія стрымеры, якія тыпу пачыналі праходзіць Undertale, літаральна не ведаючы пра што, ну, тыпу, ёсць такі, тыпу, досведы людзей, якія, тыпу, проста кідалі гуляць ігру, бо іх у чаце пачыналі проста буліць за тое, што яны там пачыналі праходзіць, тыпу, нейтрал, напрыклад. А каб праходзіць нейтрал, магчыма, патрэбна некага забіць. Або яны гралі ў генацыд. І літаральна сам фэндом, у яго з'явіўся наратыў, што ёсць, тыпу, правільнае праходжанне, і калі ты праходзіш неправільна, то табе кабзец. Гэта дужа цудоўна, гэта дужа іранічна, сходзячы з таго, што якраз такі у адрозне ад Дельтаруна больш Undertale, ён больш сфокусован на тваём выбары як чалавеке, хаця, мне здаецца, для мяне асабіста Undertale ён больш не пра выбар, а больш такі пра, ну, скажам так, сыходзячы з таго, што ўсё ж такі, мне здаецца, што ўсё ж такі у Undertale, нягледзячы на тое, што на ўсю яго варатыўнасць, у Undertale, на маю думку, ёсць правільнае праходжанне, але ты можаш па-рознаму прыйсці да гэтага правільнага праходжання. То есть ты можаш прыйсці да пацыфіста па-рознаму. Рознымі шляхамі. Ты можаш прайсці праз нейтрал, праз генацыд да пацыфіста, але твой апошні шлях, каб поўнасцю пражыць гэтую гісторыю, зразумець, гэта скончыць на пацыфісце. Так або інакш. То бишь ты ўсё роўна так або інакш дайдзеш да пацыфіста, бо сама гульня цябе
падлаштоўвае прайсці да пацыфіста. І Ну пры так, гэтым так, так. для мяне асабіста проста гэта яшчэ і раскрываецца ўвогуле. Ну, то бишь, знаешь, это все равно выбор без выбора. Все равно иди проходить пацифист. Типу, так, ты можешь пройти пацифіст пасля геноцида, і гульня скажа табе а-та-та, але ўсё роўна ты скончыш пацыфістам. У меня, дарэчы, з такой, скажем так, поліварыятыўнасцю ў дарозе, але з адным вынікам, з такіх ўсё ж такі, калі абмяркоўваць індзі-гульню, і адна гульня ўсё ж такі, якую я прыгадаў з гэтай кракаўскай канферэнцыі, это, карацей, была нейкая гульня типа сімулятар польскай мамы. Это забаўна гучыць. Яна такая піксельная, але там, карацей, сутнасць у тым, што ты типа цяжарная жанчына, полька, так? І ты павінна, карацей, у цыкле 9 месяцаў, а кожны, скажем так, геймплейны лоб гэта адзін дзень, так? Ты мусіш у межах гэтага там зрабіць нейкі, скажем так, задаволіць патрэбы. Там іх усяго 4, там типа ежа, сон, чысціня і рэлігійная патрэба, малітва, то бок, да? Вось, але там так геймплей збудаваны, што ты ўсе гэтыя патрэбы адначасова збудаваць не можаш. І пасля, калі ў тебя ідзе працэс фармавання эмбрыёна, у тебя залік таго, якія ты патрэбы не задаволіў, у тебя ёсць на выбар, скажем так, пэўныя мутацыі эмбрыёна, так? І ўрэшце рэшт па выніках 9 цыклаў у тебя нараджаецца дзіцёныш, але гульнёй, скажем так, задумана так, што так ці інакш у цябе дзіцёныш народзіцца нейкім уродцам. На што гэта, скажем так, на якую тэму гэта сацыяльнае выказванне, я думаю, усім тлумачыць не трэба. Кажем так, асуджэнне за прыгоньванне, типу, за хатняй гаспадаркай. Дарэчы, паведамленне, якое таксама пачынаецца са слова «дарэчы». Пра гульні без выбару. На думку адразу прыйшла Spec Ops The Line. Знаёмая рэч, але не гуляў. Там якраз лінія прахадзіў, што з самага пачатку мы сябе паводзілі так, як за менталку галоўнага герою. Хаця, па сутнасці, гэта лінейны шутан, напэўна, маецца на ўвазе. Так, толькі дайце я яшчэ раз прачытаю сэнсую. Там якраз... лінейнае праходжанне, што з самага пачатку мы так паводзілі за менталкі галоўнага героя. Окей, я прыняў. Окей. Напэўна, прыняў. Ну, окей, дзякую за кейс. Окей. Я яшчэ самі не зразумелі трохі. Типу, мы паводзілі сябе так праз менталку галоўнага героя. Ну, то, што я думаю, я тут думаю, гаворка ідзе пра тое, што там, умоўна кажучы, лінія сюжэта і праходжання, яна адносна, кажем так, можа здавацца поліварыятыўна, але поліварыятыўнасць гэта абумоўлена, кажем так, не самым здаровым псіхічным станам пратаганіста. Хаця сам геймплей, ён лінейны. Таму што гэта шутер. Ну так. Так, ну що ж, далей. Ці маюцца, на твою думку, гульні, які караюць гульца за яго выбар? Ну, Паталоджык 2, мор, ён дае тебе зразумець усю адказнасць выбар. І ўвогуле ўсе такія гульні, якія маюць трохі ралявы складнік, так, і яны могуць тебе караць. Гэта не то, як там, напрыклад, там, сталкеры, так, яны не асабліва тебе за выбар караюць, так, ці, я там не ведаю. Да нават кіберпук, я думаю, што ён тебе за выбар усё ж такі трохі шпыняе. Хаця вось гульня, якая сапраўды шпыняе тебе за выбары, это, вось мор утопія. Вось яна тебе шпыняе. І гэта самы такой для маёй галаве яскравы прыклад. А вось могуць быць, магчыма, ты сустракаў такія гульні, у якіх, тыпу, я не ведаю, ёсць выбар,
Але по сюжэту вот патрэбна табе зрабіць вось гэты канкрэтны выбар, Мгм. а ты яго не робіш, і гульня табе карае. Можа быць такое. Не, такое сустракаецца, але я зараз не прыгадаю. Такое ёсць відавочна. Такое ёсць відавочна, але нешта на хутку не прыгадаю, на жаль. Ну, вось. Может быть, нехта ў каментарах прыгадае, Ну магчыма, да, вы да, нешта да, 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 такое, да, да. да, Не, напэўна, ведалі, прыгадаюць. сустракалі. Ну, не, такое, напэўна, прыгадаюць, таму што такое шмат, але чамусьці зараз проста, як гэта ў сімсах малпа з гэтымі, типа, талеркамі. Таксама бывае, Мгм. бывае. Так, ну што ж, цяпер моя улюбленая рубрика. Бліц, бліц, Бліц. бліц, бліц, бліц. Звычайна гэта рубрика, дзе я задаем, тыпу, Мгм. два слова, выраза, прадмета, і патрэбна выбраць адзін з них хутка. Мгм. Але сёння мы трошачкі паграем з гэтым фарматам. Я Окей. прапаноўвам табе... Мгм. Карацей, у меня есть список гульняў, з Окей. якімі ты павінны быць знаёмы, і Окей. твая задача паразважаць, якую рэлігійную мараль гэтыя гульні нясуць. Вот што добрага, цудоўнага можна ў гэтага гульняга знайсці, такога вот. Окей. Позаймаемся морализаторством. Да, да, Окей. маралізатарствам, да. Фантазія, да. Першае. Sims. Любая гульня з серыі. Що я накажу у сэнсе рэлігійнага, ну яна збольшага пра рэлігію нічога не кажа, то бок, а мараль, ну што, умоўна кажа, геймплей сам спадвігае да таго, што типа мейце здаровыя сямейныя стасункі, і тады вы, кажам так, ваш род працягнецца, і вы будзеце шчаслівы сям'ёй. Глобальна так. Гэта вось, дарэчы, у Sims Middle Age, Sims 3 Middle Age, вось гэта асобная гульня. Medieval? Medieval, да, Medieval. Вось там нейкая рэлігійнасць была, але яна там хутчэй такая, хутчэй фонавая, магічная, таму што там, ну, ёсць уяўленне аб Бозе, але Sims, прынамсі, увесь час намякае, што гэтым богам ёсць сам гулец. Вось, як, кажам так, нерухомы рухавік. Вось. А міфічныя істоты, яны проста існуюць. Вось. А вось, ну вот, вот я не ведаю, я калі заўсёды, вот я недавно думалі просто пра Sims, я нечым падумалі, што праз гульню ў Sims мы можам, магчыма, я не ведаю, тыпу, чыста тэарэтычна, мы можам, як ты ведаеш, ёсць, я не ведаю, я просто дуже часта чую ад нейкіх там агностікаў, бо тэістычных вось гэтых вось колах, што калі б Бог бы існаваў, ён бы нас вылікаваў ад сех тыпу хваробаў, вось гэта ўсё, тыпу, ён бы не зрабіў жыццё такое жудасным. Але калі ты паставіш сябе, як у Сімсе гульца, што ты першае зробіш, калі ты стварыш персанажа, і калі ты збольшыць, што робяць маі там знаёмыя, якія гуляюць у Sims? Яны бяруць Сімса, яны яго закрываюць у пакоі і даюць яму здохнуць. І я такія, цяпер вы можаце зразумець, як гэта працуе, правільна? Ну, ладно, калі быць максімальна шчырым, але ўсё ж такі ніхто, я спадзяюся, не пакрыўдзіцца за гэтага моманту, але паколькі я ствараў, кажам так, сем'і, вось, у Сімсе, то я іх не забіваў і гэтак далей. Там было дзве функцыі. Ці я іх адпраўляў у агарод, ці я іх адпраўляў займацца сексам у басейн. Прытым часцей другое. Ты рабіў усё прагматычна, або вось працягваеце род, або ідзіце вырошчваць ежу. Ну так, хаця не, і там нават не для стварэння дзетак гэта было ў басейне, гэта просто так. Да. Ну, гэта таксама трошачкі дзіўна, не так дзіўна, як мароць Сімса без ежы, але... Не, я, дарэчы, пра то, што людзі забіваюць Сімсаў, так, і ўвогуле там ствараюць, кажам так, пакоі з печкамі, кажам так, Зоненхайт,
дзіцячы лагер Зоненхайт. Ш- Не, ну без дзяцей там ніхто ўсё ж такі іх не таго, не. Але я ведаю людзей, якія стваралі просто, кажам так, будынак максімальна шчыры, максімальна непрыгожы. Як, дарэчы, гэта вокладка рамштайнаўскага канцэртнага альбома Ліхспільхаус, што перакладаецца як кінотэатр, так прыкладна такая ж нейкая максімальна індустрыяльная страшыдла. І вось у яе ў асобнай камеры запіхвалі сімвал з 5-8 печкамі. Іу! Вось такіх знаёмых я ведаў. Іу! Таму маі забаўкі з басейнам на фоне гэтага, гэта, кажам так, максімальна па-чалавечы яшчэ. Мои симсы помирали толькі выпадкова. Ну, а я сваіх ніколі не марыў. У меня, дарэчы, Sims паміралі ці ад старасці, ці 2 разы яны померлі ў данжах, таму што я наступаў там на нейкія, кажам так, Мне пліты і іх спальвала там нейкая гэтая пастка. збольшага мои гінулі ад таго, што ў них пліта загарэлась. Дарэчы, ёсць такі сцэнар, але не, я заўсёды за гэтым мікраменеджміў. Я заўсёды цяпер, тыпу, калі робім кухню, я заўсёды ставлю гэтую піпікалку. Ну, Тыпу, каб піп-піп-піп, і яны адразу ўсё пачыналі, тыпу, тушыць. З дварэцкім вельмі зручна. Пасяліў сябе яго, праўда, там яму 2К ў тыдзень трэба адсыпаць, але ён, дарэчы, усе гэтыя, кажам так, функцыі аператыўны сам выконвае, то бок і гэта і патушыць, калі што, і накорміць. Вось бы мне ў рэальным жыцці дварэцкага, каб ён за мяне гатаваў і пажары тушыў. Ну, дарэчы, я сам, калі быў малы, я памятаю, марыў, што вось калі вырасту, вось стану там кімсьці багатым, вось зараблю сябе 3-пакаёвую хату, адным пакой з якіх будзе сядзець такі дварэцкі. Але, ну, пакуль мне 27, я да такога не дажыў. Вось, так. Былі бы ў нас чыты, як у Сімсе, ўсё бы было. Ну, чыты не ведаю. Але- Вось можна было бы сябе падсяляць багачэй, іх, кажам так, грошы забіраць і высяляць. Хаця Гэта пачакайце, ўсё ж такі сучаснае, кажам так, свецкае заканадаўства, кажам так, у галіне шлюба ў пэўным сэнсе гэта дазваляе, але гэта вельмі амаральна. У кожнага свой шлях. Ну, так. Мы не асуджаем або абмяркуем. Ну, так. Далей, наступная гульня Хітман. Боже, я у Хітмана апошні раз катаў, калі мне было гадоў 6, 7, 8, недзе тады. І гэта яшчэ былі тыя старыя Хітманы. І я нават сюжэт іх не памятаю. Я просто памятаю агульную канцэпцыю, што ты ось у тебя ёсць лысы, ёсць лакацыя, і ёсць вельмі шмат варыянтаў таго, як тебе знішчыць сваю мэту, цэль. Вось, у тебя ёсць вельмі шмат варыянтаў і ўсё. А сюжэт я нават не памятаю, як сам гэты лысы стаў 47-м. Я не памятаю, таму я тут, на жаль, нічога не адкажу, просто таму што не памятаю. Добра, як ты думаеш, як яго лысіна? Што нам кажа пра яго лысіна? Што нам кажа пра яго лысіна? На адным аранжавым сервісы быў прыгожы вельмі актор, які быў вельмі папулярны ў пэўных мемах у мінулым дзесяцігоддзі. Вось што я магу сказаць. То бок у фільм, кажам так, для фармата відэа, які выходзіць на аранжавай пляцоўкі, самае тое. Ну, а що, ні? Дуже морально, дуже скрепно. Не, хотя у меня с Хитманом был один просто улюбённый мем, то просто с гэтым шрифтом импакт надпись «Лысый абсолютно». Ці гэта быў нейкі типа фаргусаўскі пераклад Хитмана.
Я уже не памятаю. Це Рамон, ёбать. Ну, буває. Добре, наступная гульня. Life is Strange. Ох, я гэта ўсё ж такі нават сам праходзіў. Ну, кажам так, гэта ўсё ж такі з катэгорыі гульняў, якіх я іх адношу, кажам так, да ілюстрацыі рэлігіі без наяўнасці трансцэндэнтнага. Там ж як такога, типа, ну, трансцэндэнтнага, акрамя вось гэтага ілюзорнай прысутнасці лёсу, метафары якога з'яўляецца вось гэты летуценнік, яго ну, там і асабліва няма. І там сапраўды гэтая ну, здольнасці галоўных гераіняў, што Максаму, што там пасля не памятаю імёнаў іншых, кажам так, персанажаў, але я ва ўсе так ці інакш Life is Strange згуляў, і Beyond of the Storm, і там умоўна гэта другі. І там, дзе вось гэта типа мексіканец малы быў, які там з тэлекінезам валодаў, да? Там ж гэта сапраўды яны валодаюць магчымасці не таму, што таму яны там нейкую боскую энергію знайшлі Бог даў ці. Это сапраўды просто Deus Ex Machina. Вось. І гэтыя гульні яны просто спрабуюць разважаць на тэму таго, вось дайце дэфолтнаму дзіцёнышу ці падлетку сілу. Вось што ад з гэтага атрымаецца, так? І вот падумай над этычнасцю гэтага. То бок не дарма в Life is Strange іх менавіта што называюць такімі, кажам так, падлеткавымі дылемамі, я бы напэўна так бы гэта сказаў. Таму што гэта сапраўды гульні для падлеткаў, якія распавядаюць пра падлеткаў, і яны закранаюць праблемы менавіта збольшага падлеткаў, што булінг, што там, кажам так, не вельмі спрыяльная, кажам так, сацыяльная серада, кажам так, траплянне ва ўмовы, калі там увогуле ты пазбаўляешся ад бацькоў, і ты па выніку жывеш па-за, кажам так, інстытуцыянальнага поля. Во што ты, як чалавек з уразлівай групы, будзеш рабіць са сваёй сілай. То бок гэта хутчэй гульні на праверку падлеткаў і на праверку іх, кажам так, этычнай маралі. Вось. Хаця першы Life is Strange, ён у адрозненне ад гэтага Life is Strange, дзе ты, умоўна кажучы, за гэтага гуляешся за гэтага мексіканца, так? Ён, кажам так, больш філасофскі, таму што тут ты сапраўды паўстаеш перад выбарам ці абраць каханую сваю, вось гэтую блакітнавалосую, так? Ці ты абіраеш усё ж такі чалавецтва. І наколькі я памятаю, магу вельмі моцна памыляцца, распрацоўшчыкі ўсё ж такі, не гледзячы на то, што яны стату выбару збіралі, яны палічылі, што кананічнай канцоўкай будзе менавіта ну, знішчэнне вось гэтай Аркадіі Бэй. І калі гэта заснавана на менавіта выбарах гульцоў, а не проста, кажам так, сцэнарным рашэнні распрацоўшчыкаў, гэта ўжо нешта кажа аб сістэме каардынатаў сучаснай моладзі, якую гэтую гульню гуляў. А з улікам таго, што там, кажам так, гендерны ухіл, ён усё ж такі у аўдыторыі гэтай гульні, ён усё ж такі наяўны відавочна, так? А вось, не гледзячы на то, што я нават як чалавек мужского гендеру гэта гуляў, усё ж такі гэта ўсё ж такі людзі, якія сябе асацыююць з жанчынамі збольшага гулялі, да? А вось, то гэта можа быць аб чымсьці казаць. Кажам так, пакінем гэта пытанне адчынена для інтэрпрэтацыі, наколькі наша, кажам так, сучасная культура індывідуалістычна. Ну так, так. Наступне. Майнкрафт. Ох, Майнкрафт... Я не магу проста адасобіцца да аднаго факта, вельмі цікавага з Майнкрафтам. Я просто нават не ведаю, наколькі яго можна агучваць на Ютубе, але ладно, паспрабую вельмі, кажам так, аддалена прыгадаць. Ёсць жа тэорыя, кажам так, што Майнкрафт ён з'яўляецца, прынамсі да продажы ночы Майнкрафта Майкрасофту, ён з'яўляўся вельмі насычаным на элементы юдэйскай міфалогіі, менавіта традыцыйнай юдэйскай міфалогіі і магіі, і, кажам так, адзіныя наяўныя людзі ў сусвеце Майнкрафта
Гэта юдэі. І гэта заснавана просто на нейкім, кажу так, тэорыі, што там калісьці ноч сказаў, што ну вось вы глядзіце на знешні выгляд жыхароў з Майнкрафта, так, і жартуеце на такі-то, такія-то тэмы. А ведаеце, а вашы вы жарты маюць рацыю. Чаму? А вы падумайце, а чаму іх ахоўвае голем? А голем гэта ж персанаж менавіта юдэйскай міфалогіі. І я гэта даведаўся літаральна тыдзень-паўтара таму. І калі гэта сапраўды так, і гэта не байка, то можна спрабаваць Майнкрафт інтэрпрэтаваць менавіта праз гэтую, кажам так, прызму юдэйскай міфалогіі. То, што типа вось Стів закінуты ў сусвет, як Адам, і яму Бог даў сусвет, як кавал гліны з запытам: стварай шчасце сабе сам. Вось. А цмок у дадзенай выпадку, ён і як эндер сусвет, ён ілюструе сабой, кажам так, вось гэту, кажам так, хаатычную матэрыю, якая не падлягае апрацаванню чалавекам, вось гэтай творчаму апрацаванню. То бок тое, што ты не можаш асэнсаваць і апрацаваць, то бок нешта настолькі хаатычнае і несвядомае. То бок так можна было бы пры вялікім жаданні Майнкрафт інтэрпрэтаваць. Але гэта ўсё вельмі камплементарна, таму што тая тэорыя, пра якую я казаў, яна таксама і кажа пра тое, што ноч у гэтым сэнсе ён, кажам так, базавічок, і ўсё гэта інтэграваў з негатыўнай канатацыяй. Іу. Дэ. Таму наколькі гэта, ну, зараз у эпоху майкрасофтскага Майнкрафта гэта, ну, несправедліва ад слова зусім, таму што, ну, зараз і розныя жыхары ёсць, розныя іх мадэлькі, скажем так, да, і ўсё ж такі там нейкі глыбінны лор з'яўляецца з улікам нават гэтых фільмаў, якія, ну, кажам так, іншымі франшызі. Вось які, і вось гэты A Telltale, гэтая, кажам так, гісторыя. Але з імі ўсімі, кажам так, з пашыранай, кажам так, з пашыраным сусветам Майнкрафта я, на жаль, не азнаёмлены, таму я за діп-лор Майнкрафта не ведаю. Хаця я б вельмі хацеў бы, каб, кажам так, тэорыя з тым, што Майнкрафт гэта, кажам так, інтэрпрэтацыя юдэйскай міфалогіі, яна працавала, таму што тады б для мяне Майнкрафт быў бы нашмат глыбей і цікавей. Гэта не проста тэорыя, гэта гульнявая тэорыя. Ну так. Так. І апошні гэта Half-Life. Выбірай, які табе больш падабаецца, які хочаш. Не, я цалкам Half-Life люблю, і увогуле Half-Life гэта улюбёная гульня маёй сям'і. Гэта мой дзед любіў, гэта мой баця любіў. Мой баця нават чакаў, пакалі Half-Life Алекс выйдзе, але калі даведаўся, што ён на VR, ён расчараваўся. Вось. Ну і мой дзядзька. Не, Half-Life гэта легендарная штука. Вось. Наколькі яны рэлігійны, я вось, дарэчы, Half-Life ніколі не спрабаваў інтэрпрэтаваць рэлігійна, таму што, ну, ўсё ж такі гэта такая вельмі добротная навуковая фантастыка, так, гэта вельмі добротная навуковая фантастыка з вельмі глыбокім лорам, але, ну, окей, можна спрабаваць глыбінна, рэлігійна праінтэрпрэтаваць усё ж такі асобу Джимена, так, але вельмі шмат чаго у Half-Life кажа, што ўсё ж такі Джимен гэта нейкі прадстаўнік іншай расы, так, вось, але і нацягваць, кажам так, нейкую саву на глобус не вельмі хочацца, да і плюс, наколькі я ведаю у Half-Life, у людзей як такой нейкай рэлігіі і рэлігійнасці, ну, асабліва няма. І адзіны вобраз рэлігійнасці, які я памятаю з Half-Life, гэта айцец Георгій. Вось з Half-Life другога, які там, кажам так, пасвіў сваю паству, вось гэта, кажам так, усіх зароджаных хэдкрабамі людзёў і адстрэльваў іх з, кажам так, драбавіка. Пра якога яшчэ хацелі, кажам так, невялічкі спін-офф да другой Халфы рабіць, вось, як ён выжывае ў Равенхольме.
Можна, канешне, меркаваць, што рэлігійнасць усіх персанажаў, акрамя, кажам так, галоўных, там, кажам так, Ілая, Алекс Вэнса і Гордана Фрімана, яна і ўсяго гэтага супраціву, яна праваслаўна. Ну, таму што ўсё ж такі за аснову бралі, кажам так, праваслаўную Сафію, горад у якасці Сіці-17. І як мы бачым па Равенхольму, а ён там недалёка, і там святар гэта праваслаўны. Значыць, гэта ўсё ж такі нейкія праваслаўныя Балканы. А вось, то бок, ну, гэта зноў жа ўжо нейкія дадумліванні у той ці іншай ступені. Таму што так ці інакш там людзі сваю рэлігійнасць не праяўляюць. Але, ну, а як можна было б апісаць уторгненне альянса з рэлігійнага пункту гледжання? Ну, там, блін, гэта ўжо сапраўды пачнецца нацягванне савы на глобус. То, што вось, гэта Гогі і Магогі, а Брін гэта такой антыхрыст, а Фріман, ён гуляе ролю, кажам так, такога хрыстафорнай асобы, як, дарэчы, гэта апісваў Франк Босман у сваёй кніжцы New Systematic Theology of Video Games, Gaming and Divine. Вось, ён же там літаральна вось апісваў Артёма з метро 2033, Фрімана, як такі асобы хрыстафорныя, то бок асобы, якія не з'яўляюцца Хрыстом, але носяць на сябе вобраз Хрыста, ахвяруюць сабой і робяць добрыя дзеі. Вось, і тым самым яны типа прамаўляюць аб хрысціянстве. Але калі з метро 2033 гэтая трактоўка, яна яшчэ справядлівая адносна, таму што там літаральна выбар ён такой трохі рэлігійны, і ён суправаджаецца вельмі вялікай колькасцю рэлігійнай сімволікі праваслаўнай, там іконы піхаюць, там ж літаральна ў канцы, там, калі ты там вырашаеш чыйсьці лёс, здаецца, гэта не ў самім 33-м, а ў працягі, калі ты там вырашаеш лёс нейкага, кажам так, персанажа, які тебе здрадзіў, ты літаральна робіш гэты выбар каля царкоўнага аналоя пад іконай, кажам так, Хрыста Збавіцеля, які даруе грэх. І то бок у тебя тут літаральна выбар, ці упадобіцца Хрысту, яму дараваць усё, ці не упадабляцца яму. Але ты тады выходзіш там на бэд-эндинг. А ўсе мы ведаем, што ў метро, кажам так, гуд-эндинг залежыць ад таго, колькі ты там вось гэтых неабавязковых івентаў зрабіў па-добраму, гэта раз, і два, ад таго, колькі ты лакацыяў зачысціў мірным шляхам. У Half-Life гэтага ўсяго няма. Вось, і таму я не схільны інтэрпрэтаваць, кажам так, Half-Life як нейкае, ведаеш, такой, кажам так, квазі-евангелічны тэкст. Вось. Ну, з іншага боку, ёсць жа людзі, якія вераць, што што іншапланецяне, яны яны выконваюць роль Бога ў нашым свеце, што вось яны прыляцелі, нас на землю паслалі. Не, ну наколькі вера ў існаванне іншапланецян з'яўляецца рэлігійнай? Не, ну сёння пакуль, кажам так, не даказана, што іншыя формы існавання, кажам так, іншых формаў жыцця з'яўляецца фактам, яно сапраўды пакуль з'яўляецца такім аб'ектам веры, да? І з-за гэтага, дарэчы, кажам так, шмат хто з'яўляецца прыхільнікам традыцыйна нават авраамічных рэлігіяў, сапраўды уяўляе гэта, як, кажам так, такое не вельмі прыемнае рэлігійнае ўяўленне. Чаму не вельмі прыемнае? Ну, таму што, кажам так, напрыклад, з пазіцыяў таго ж хрысціянства. Калі ты прызнаеш факт таго, што існуюць іншыя формы жыцця, і яны ў той жа ступені суб'ектны, ты так ці інакш ставіш пад пытанне антропацэнтрызм хрысціянства і авраамічных рэлігіяў. Таму што, ну, хрысціянства, оно само па сабе антропацэнтрычнае, оно ставіць у цэнтр чалавека. А калі ты кажаш, што суб'ектам ёсць нехта акрамя чалавека, так, напрыклад, нейкі там, я не ведаю, ніберыйцы, назовем гэта так, да, то ты ставіш сам наратыў аб стварэнні пад пытанне, ну, у сэнсе, типа, а ў сэнсе ёсць нехта разумны, і ты ставіш пад пытанне, як да гэтых іншых ставіцца, ці разумець пасля катэгорыю чалавека максімальна шырока тое, што мае розум, так, ці адмаўляць, скажем так, у адэкватным стаўленні вось гэтым іншапланецянінам. Таму я, дарэчы, люблю жартаваць, што ў касмічным сэнсе хрысціянства, калі бы фактычна існавалі іншапланецяне, яно было бы формай касмічнага фашызму.
Таму што ну літаральна яно бы казаў бы, што яны яны не суб'екты, у іх няма так званага духа. Мгм. Яны гэта. Дарэчы, гэты матыў у Мас-эфекце абгулёўваецца. Там ж літаральна у Мас-эфекце першы можна знайсці звесткі, што каталіцкая царква на нейкім саборы прыняла пастанову аб тым, што катэгорыю чалавека трэба разумець алегарычна, таму што іншыя расы яны таксама прэтэндуюць на права нашэння духа Божага. То бок ужо у Мас-эфекце прадугледзелі тое, што каталікі будуць разумець, кажам так, у якасці носьбітаў духа, і то бок тых, каго стварыў, кажам так, Бог кажам так, на апошні дзень стварэння, так? Не толькі як людзей, а як там вось гэтых калаверійцаў і гэтак далей. І вось так. І там, дарэчы, за гэтага можна далей ісці, ну, праўда, гэта ўжо самастойна трактаваць. А ці быў, ну, гістарычна-то разумела, што Христос быў чалавекам, але можна было бы далей казаць. А вось што, калі гэта проста чалавечая алегорыя? Што, калі Христос быў не ў рымскай імперіі, не рымскай правінцыі Юдэі і не на зямле? Ён увогуле быў прадстаўніком іншай расы. То бок Мас-эфект гэтыя думкі пакідае вам на падумаць, што забаўна. Вось. А Half-Life не. Half-Life не. То бок ён проста дэманструе, што ёсць іншапланецяне як факт. Окей. Так, і апошняе пытанне бліца. Дранікі ці паспаць? Я паколькі люблю гатаваць, я за дранікі. Добра. Я не іранічна, то бок у меня не іранічна, кажам так, патрэба спаць, яна недзе, кажам так, такая на задніку. У меня за гэтага ёсць джинсоўка, на якой напісана «Money never sleep». Гэта ў пэўным сэнсе маё, кажам так, не крэда жыцця, гэта, кажам так, той лайфстайл, у якім я, можа, трохі вымушана, але жыву. Добра, і зараз мы будзем паціху падводзіць нейкія вынікі. Першае, што бы ты мог парадзіць, магчыма, людзям, якія жадаюць, магчыма, больш пацікавіцца гісторыяй рэлігіі, або ўвогуле больш паспрабаваць, ну, скажам так, аднасіцца да гульняў, магчыма, больш з аналітычнага пункту зору? Ну, увогуле гэта, дарэчы, у гульнязнаўства складана зайсці, так? Я таму што тут нават не ведаю якую кропку, таму што калі ты пачынаеш глядзець на Game Studies, перад табой узнікае, кажам так, не самы вялікі, кажам так, шэраг аўтараў, але яны вельмі грунтоўныя, яны збольшага англамоўныя, так? І яны, кажам так, яны полідысцыплінарныя, так? Але ёсць класікі, якіх вельмі цяжка абмінуць, то бок той жа Арсет, яго кніжка тэксталогіі, дзе ён разглядае гульні як аградычныя тэксты, то бок Яна Богаста, вось гэта канцэпцыя, кажам так, працэдурнай рыторыкі, яна таксама базавая. Вось. То бок гэта ўсё як бы трэба чытаць, а вось нейкі такі уваходны тэкст. Ёсць руская кніжка на рускай мове, якую напісаў гэты даследчык, навёў яго прозвішча, але яна вельмі лёгка гугліцца, калі напішаш проста гэта па-рускі іградром. Таму што ён дае кароткі ўводзіны ва ўсе гэтыя базавыя гейм-стадіс штукі. То бок для чалавека з постсаўка гэтая кніжка, ну, яна сапраўды можа быць простым уваходам. Хаця, калі ты яе ўжо чытаеш пасля літаратуры, яна здаецца трохі прымітыўненькай. Ну, вось, галоўнае не лезці адразу, кажам так, у псіхалогію. Таму што калі ты палезеш у псіхалогію гульні, ты задушышся. То бок пачынае з, кажам так, гульнядрома, а пасля, калі ты зразумееш, з якіх пазіцыяў і што цябе менавіта ў гульнях будзе цікавіць, ты там далей уже гугліш аўтару. Таму што, канешне, я мог бы, напрыклад, для даследавання рэлігійнасці ў відэагульнях параіць каго? Гэта Босман, якога я агучыў, гэта нямецкамоўны аўтар Ольвер Штефан, і гэта Ларс де Віль. То бок вось гэтыя трое, гэта база. Ну яшчэ чацвёрты Уільям Бейнбридж. Вось гэтыя чатыры, гэта база. Калі разглядаць гульні з антропалагічнага пункту гледжання, там я мог бы параіць відавочна гэта Дэвіда Мейсона, Дэвіда Майерса,
шмат Давідаў і адну спадарню са прозвішчам Лейбавіц. Гэта такі больш метатэарэтычны, такі антрапалагічны твор, які я мог бы параіць. А вось. Это калі мы кажам пра хто як бы да гульня пачаць падыходзіць аналітычна з літаратуры. Але калі менавіта самому пачаць, трэба проста ў гульне заўсёды задаваць пытанне. А што ты хочаш мне сказаць? Што ты хочаш да мяне данесці, так? І пасля ўжо задаваць пытанні такія больш дробныя. А як ты паказваеш вось нешта? Вось задаеш, вось, напрыклад, што ты кажаш аб рэлігіі, што ты паказваеш аб рэлігіі, задумляешся, так? Вось, і пачынаеш гэта аналізаваць. А каб гэтыя пытанні задаваць і задаваць іх правільна, вось для гэтага патрэбны богас, таму што, кажам так, працэдуральная рыторыка – это наша ўсё. Так, магчыма, у цябе ты можаш згадаць, магчыма, нейкіх творцаў, крыейтараў, можаш засяродзіцца на нейкай, вось, не ведаем, тройке, пра якіх ты мог бы апавесці, парадзіць, каб там нашы гледачы пазнаёміліся з новымі людзьмі для сябе. Так, зараз я падумаю. З творцамі, калі, мы, я так разумею, пра беларускамоўных кажам, так? Так, вядома. Бляха. Каго бы так параіць? Зараз, каб умоўна кажучы, яшчэ нікому не ствараць праблему. Таму што, да. Зараз я падумаю. Wait a minute. Я для гэтага нават у Тэлеграм зайду. Вось. Усё ж такі я заўсёды, калі раю... Я ведаеце, што скажу так. Я заўсёды раю падпісвацца ўсё ж такі на папачкі і шукаць тое, што сябе трэба. І, дарэчы, вось ёсць такі вось канальчык прышпільныя коміксы. Вось там, дарэчы, і адміністратар, ён можа вам, дарэчы, падказаць і адчыніць цэлы сусвет беларускамоўнага кантэнту. Вось, таму што ён, сапраўды дае вам доступ да папачкі, там вельмі шмат цікавых аўтараў. Дарэчы, вось адзін з аўтараў, якога я магу параіць, гэта вось Сакрал, якога я, кажам так, паглядваю перыядычна. Вось у нас нават з ім, кажам так, узаемарэпосцік быў. Вось, такі больш агульны гістарычны канал, там, Нарачаўшыны. Яны, дарэчы, таксама ўсе ў папках ёсць. Вось, такое нешта. То бок вы падпісвайцеся збольшага на папачку, вось праз прышпільны комікс вы яе знойдзеце. І у вас там будзе увесь кантэнт, які вас можа зацікавіць. Вось. Таму што я мог бы, канешне, казаць, што менавіта я гляджу, але за пэўных прычынаў цяжкасць. Складанасці. Але магу, канешне, зрабіць рофл параду. Ёсць такі гісторык Роман Кунігас. У яго маленькі канал, можаце, канешне, паглядзець. Дарэчы, для гледачоў, слухачоў, у мяне ёсць выпуск падкаста з аднім з аўтаром прышпільных коміксаў. Якраз першы выпуск, які мне ўдалося зрабіць, таму, калі цікава падрабязней пазнаць пра коміксы, хутчэй да першага выпуска падкасту. Там усё падрабязна апаведзена. Вось, дарэчы, калісьці трэба было бы, кажам так, са спадаром, аўтарам гэтых прышпільных коміксаў, трэба было бы калісьці асабісты, нават так, у фармаце такога шырокага падкаста паразмаўляць. І я, дарэчы, не іранічна, таму што агулам калісьці трэба, я буду арганізоўваць, можа быць, для такога нашага беларускага ніжняга інтэрнэта розныя паігрулькі на, кажам так, сваім канале, да. Толькі трэба будзе дакладна разабрацца з ОБС, каб не было сённяшніх праблем, будзем арганізоўваць. Можаш гэта, званочак, тэлефоночак? Не, так, я буду, кажам, будзем, кажам так, гэта паведамляць усім. Праўда, я зноў жа зараз больш гуляюсь у гэту стратэгію, Dawn of War першы, вось гэту, кажам так, РТС-ачку, вось, хаця можна было бы і ў Героі 5 Мяча і магіі, вось.
Здаецца, нават я не ўпэўненая, але здаецца, на герояў пятых, здаецца, беларусізатар ёсць У нават. нас, дарэчы, мяне зараз глядзіць аўтар беларусіфікатараў розных спадар Георгій. Калі спадар Георгій, то адкажы, калі ласачка, ці ёсць на героі пятыя беларусіфікатары. Калі ёсць, то мы абавязкова паставім, і калісьці можа быць, калі нас набярэцца патрэбная колькасць, а гэта 4 чалавекі, можа быць і ўчынім размоўны гульнявы стрым па героям. Ось, дарэчы, дарэчы, можна параіць і спадара Георгія, таму што ён вельмі часта з'яўляецца. Чаму, праўда, я не ведаю, наколькі яго інтэрпрэтаваць як блогера, але ён мае YouTube-канал, вось, ён там робіць відосы пра свае, кажам так, дасягненні ў справе стварэння беларусіфікатараў гульняў. Таму раз ён тут быў, раз ён усё ж такі гэта, я думаю, ён бы хацеў бы, каб яго прыгадалі, то вось яго прыгадваем. Вось. Ну, дарэчы, гэта таксама дужа класна. Тут жа маецца ўвазе не проста крэейтары. Пад крэейтары мы маем усіх, хто робіць уклад у беларускамоўную культуру. Ну я Я яшчэ, думаю, ну так, таму калі так шырока браць, то ўсё ж такі магу ну, параіць. Ёсць у нас суполка праваслаўных беларусаў у Варшаве, і мы нядаўна выдалі, кажам так, альбом з царкоўнымі беларускамоўнымі спевамі. Вось, ён быў запісаны прыхаджанамі нашай царквы, капліцы святога святапакутніка Рыгора Перадзе, гэта такі польска-грузінскі святы. І мы на базе гэтай капліцы запісалі цэлы альбом духоўных спеваў на Пасху, вось, па-беларуску. Дарэчы, калі ведаеце такой гурт, як Батюшка, то можаце злавіць, кажам так, вайбы Батюшкі, толькі беларускамоўныя. гэта выпадковы не рок-бэнд, не? Батюшка гэта дэс-метал праваслаўны. У меня нават я магу Я іх слухаю, у меня есть іх песні. Я нават скажу больш. Вось калі будзе бачна на запісы, гэта альбом патрыярха, гэта які называецца гэта прарок Ілія, а ён, дарэчы, прысвечаны беларусу, што вельмі цікава, таму што на Падляшшы польскім кажам так, у 20-30-е гады мінулага стагоддзя жыў такі мужык, як Ілья Клімовіч. І ён калісьці перад першай сусветнай вайной спачатку наслухаўся Яна Кранштадтскага ў Піцеры. Пачалася вайна, ён паехаў на вайну, пасля вайны першы сусвет павярнуўся ў свой калгас на Падляшшы. Але ён тады злавіў, кажам так, прадбачанне тое, што ён з'яўляецца, кажам так, летні старазапаветным прарокам Іллёю, што хутка канец сусвету. І пачаў, кажам так, усё гэтае Падляшша, якое тады было ў складзе Польшы, кажам так, прапагандаваць яму вось гэту ідэю канца сусвету. Але ён быў, кажам так, аўтарытэтным, ён збіраў грошы на будову царкву, і вось ён збудаваў царкву для польскай аўтакефальнай праваслаўнай царквы. Збудаваў яе, але калі яго хацелі зрабіць там архімандрытам настаяльнікам гэтай царквы, прыйшлі бабкі і пачалі казаць, што святы прарок Ілля. Яму па выніку царкоўнае кіраўніцтва сказала ультыматум: ну ты ці будзеш адмаўляць тое, што кажуць бабкі, ну ці мы цябе ад царквы адлучым. Ён па выніку выбраў, кажам так, быць з бабкамі. Яго адлучылі ад царквы, і ён, карацей, пачаў распаўсюджваць сваю рэлігію, нават не рэлігію, а секту сярод усяго Падляшша. І ён назбіраў вельмі шмат, кажам так, вернікаў, да такой ступені, што, кажам так, ільяшаўцы, яны былі самай буйной хрысціянскай сектай 20-го стагоддзя. Самай буйной, адгалоскі якой былі яшчэ, кажам так, у сацыялістычнай Польшы да канца 90-х гадоў. У 60-е нават вернікаў, які верылі ў прарока Іллю, былі. Вось, яны збіраліся, яны адбудавалі вёску такую, Вершалін. Вершалін па-беларуску гэта вось гэтая верхушка гэтых ялінак сосен. Яны адбудавалі яе. І там была, натуральна, беларуская секта, такая беларуска-польская праваслаўная секта, якая існавала да 39-го года, пакуль 17 верасня адбыўся вызваленчы паход чырвонай арміі на ўсход, у межах якой землі заходняй Беларусі і яшчэ Беластотчыны часова былі прыяднаны да савецкай Беларусі ў той час. І ў той момант
невядомым чынам прарок Ілля знікае. Але веруючы ў яго не знікаюць, яны пачынаюць чакаць яго, кажам так, другога прышэсця. І, магчыма, нават усё яшчэ чакаюць некаторыя, таму Ну, апошняя этнаграфічная выведка, якая была Мгм. Вершалін, гэта была гэта якой год? Гэта быў 11 год, там жыў толькі Мгм. адзін дзед, ён там уже гэта ўсё парасло лесам, ён жыў у нейкай хібары і развадзіў, здаецца, вужэй. Дуже па-беларуску развадзіць вужэй. Ну так. Сапраўды. Вось. Дарэчы, пра гэта была мастацкая кніга напісана на беларускай мове, Вершалінскі рай называецца. Выйшла яшчэ ў 72 годзе. Вось, і таму раю Абавязаны пачытаць. гэта знайсці. Секты, ды па-беларуску яшчэ, божа, усё сышлось. Так, таму раю пачытаць. Боже, я так абожніваем вось гэты тыпу праваслаўны або так неважна, рэлігійны металік рок божухна. Я не ведаем чаму гэта настолькі вайбова, нават сыходзячы з таго, што я не рэлігійны чалавек, але гэта проста. Ну не, бацюшка гэта Гэта вельмі вайб. добрая бацюшка, гэта вельмі добрая музыка. Ну а вось гэты альбом прарок Ілля, ну ён мне вельмі падабаецца, вось. Ну таму там, дарэчы, трэк на беларускай мове ёсць, гэта 6 па чарзе. Усё, патрэбна слухаць. Ну так, таму на Spotify можна паслухаць спакойна. Так яны ёсць на Spotify, я проста Ну, я проста не так зарыналася ў гэта ўсё. Я ну. тыпу такі: "О, песня падабаецца, Не, ну я дадаем". сам, але просто калі тут настолькі глыбінны лор, ён звязаны, скажем так, з Ой. нашай бацькаўшчынай, то я лічу грашно не ведаць. Да, можна хадзіць і казаць ім: "У нас у нас была свая беларускамоўная секта, гэта не вашы вот ты там заходні вось гэты, наша, родная". Ну так. Так, класна. Так, і будзем, так сказаць, сканчваць увогуле. Як табе нашая гутарка? Не, мне вельмі спадабалася, Увогуле. кажам так, не душна, то бок, ну, у нас же дыялог атрымаўся, і калі, Так, ведаеш, мы так. пераскоквалі ўсё ж такі тэма з тэмы, гэта сведчыць аб тым, што размова была трохі жывой, і таму, ну, я буду спадзявацца на тым, што і ў будучыні такі перыядычныя размовы будуць, таму што я папілікаць люблю, вось, на розныя тэмы, і, ну, мне вельмі прыемна. Добра. Мне таксама дуже спадабалася. Я спадзяюся, нашым гледачам таксама спадабалася. Вось. Ну, у меня гледачоў ўсё ж такі з улікам таго, што гэта першая трансляцыя, там вар'явалася ўсё ж такі некаторыя, ўсё ж такі нават зараз нехта глядзіць. Вось, нават не гледзячы на то, што там нехта задушыўся. Я не памятаю, колькі максімум было, таму што калі я чэкаў гэта апошні раз, быў максімум 8. Ці было больш за 8, ці нават 9, ці было больш за 9 адначасовых гледачоў, я не ведаю. Але я лічу, што 9 адначасовых гледачоў для першай трансляцыі гэта вельмі, офігенна. да, гэта добра. Так. Калі што, трошкі пазней выйдзе, ну, скажам так, скажем так, больш такая відэафармат гэтага падкаста. Вось, таму вы нічога не страціце, калі вы прапусцілі гэты цудоўны эфір. Ну і магчыма, калі я зможам з гэтага контента зрабіць блуперсы, магчыма, таксама будуць. Ну так, калі будзе я абавязкова рэпостну, ну а гэта, кажам так, чарнавы запіс стрымы там недзе там валяецца. А гэта для тых, хто самы асаблівы, в якой ёсць час, Ну з так. усім адразу. Так, менавіта так. Таму, ну, было вельмі прыемна. Мне іх нават лёгка, я нават не заўважыў гэта колькі. То бок, гэта... Прайшло колькі? 4... Калі мы пачалі? 4,5 гадзіны у меня ОБС піша. 4,5... Да, 4 гадзіны і 2 хвіліны. Ну, вось. Таму, кажам так, нармальна атрымалася, вось.
Калі скончым, то пойду, напэўна, пакавыряюсь яшчэ з гэтымі сцэнамі в УБС. Каб у наступным разам не было праблемаў. Ну, першы раз з пачынам, так сказаць, стрымавым. Ну так. Усё. Всё. Тады я пойдзем, магчыма, ужо спад, бо ў мяне ўжо 00. Ну так, а у меня час на Таму вячэру. Я звычайна каля 11 так. вячэру. Тады да пабачэння Ну так, і да пабачэння гледачам. Да сустрэчы так, і да наступнага выпуску. так. Ну ўсё, дзякую і да пабачэння. Іть. Чух. І акошка я замыкаю. Так, я гледачы ад вас пакуль што гук адключу, і пасля і з вамі развітаюся. Так, я, карацей, з вамі, напэўна, на гэтым моманце паразвітаюсь. Я б хацеў бы, канешне, з вамі бы яшчэ бы гледачы паразмаўляць, але, кушаць хачу моцна. Таму усім дзякуй, хто быў на гэтым стрымчанскім. Нягледзячы на ўсе цяжкасці тэхнічныя, я лічу, што ён атрымаўся, таму што, кажам так, памехаў не было, а з, кажам так, камерамі і картамі захопа я яшчэ разбяруся. А Уладзіміру, я не ведаю, ці ён дасядзеў да канца, наўрад ці, усё ж такі раю за нейкія рэкамендацыі і парады з УБС. Вось, таму усім слімачкі дзякуй, а я папоўз па сваім смаўжыным справам.